я вось літаральна яго правадзіла і толькі прыбегла да хаты, вось зараз прыбегла і буду стрыміць, бо ўжо паабяцала. Я спецыяльна спецом заанансавала, каб у мяне не было магчымасці саскокнуць пасля. Ой, божах, ну всё. Мову ў гульне памяняла, а гэта значыць, што мне капзда. Ну, калі добранька, гэта цудоўна, гэта файна. Так, трэба закінуцца вадзічкай. Всё. Уф, пагнали. Вітанкі, вітанкі, вітанкі. Сёння... Так, дарэчы. Дайце срач схаваю. Всё, схавала срач, вы нічога не бачылі. А, за колай файна. Файна табе колы. Вось, сёння я тэматычная. І стрым у нас тэматычным, таму што сёння, як я абяцала, будзем стрыміць Kingdom Come Deliverance, але паколькі я не шукаю простых шляхоў у гэтым жыцці, вядома, то мы будзем стрыміць Kingdom Come Deliverance на чэшскай мове, то бок на мове арыгіналу. Як яно пойдзе, ну я ўжо гэта не першы раз раблю, але мінулым разам было трошки трагічна. Вось. А боже, так. Здаецца, нешта зламала. Чамусьці у мяне у бок пайшла камера ў тик-току. Хоба. Ну няхай неяк так будзе. Халера з ёй. Зараз цяжка нешта наладжваць, ужо калі стрым пачаўся. Я шчыра, я не валодаю чэшскай мовай. Я веду па-чэшску, напэўна, прыкладна кшталту 10 словаў. Гэта слова півечка і піва. 3 словы, якія азначаюць котак. Гэта кочка, кацоўр, кацятка. Пасля я ведаю, як будзе картопля. Я ведаю, як будзе павітацца, развітацца, як прабачце. Вось. І на гэтым мае веды ўсё. Таму гэта будзе трошки хардкорненька. Так, у мяне пытанне, ці у вас ўсё нармальна, ці не завісла, таму што у мяне трошки АБС падвіс. І, паходзе, варта патэсціць. Не, ну штосьці ёсць. А гук ёсць? Цудоўна, цудоўна. Значыцца, не буду звяртаць увагу на свой АБС, які падвіс. І буду проста гуляцькаць. Не, ну все нормально, нормально. Насамрэч, калі што, вы не пужайцеся. Насамрэч, як паказаў досвед, чэшская мова, яна не такая складаная, асабліва калі чытаць, калі вы ведаеце беларускую лацінку, а беларуская лацінка была створана на падабенстве чэшскай, то бок все нормально. Сонце свеціць. Хоба. Я зараз трошки паласаценькая. О, як мне ў боку свеціць. Добра, трэба неяк будзе перажыць гэта захад сонца, пасля зажывем. Добра, я запусціла гульню, я пераключыла яе на чэшскую, а гэта значыцца, што пачынаецца праграма «Помры ці помры». Давайте я выключу пакуль што музыку. Усё адно мова не дапаможа даведацца, як быць з гэтымі мечамі. У нас ёсць эксперт у хаце, які зараз, канешне, заняты. Ён не можа дапамагчы сваёй экспертнасцю. Вось. Ёсць у хаце чалавек, які займаўся гістарычным боем фехтавальным на мячах. Вось ён дакладна ведае, як у гэта гуляць. Я, мабыць, не ведаю, а ён ведае. І яму вельмі падабаецца гэтая гульня.
Давайте налады гуку. Пра што гульня? Гэта гульня пра... Давайте все ж таки зачыню окно. О! Як стала лепш. Па ходзе. Гэта гульня пра сярэднявечную Чэхію і пра прыгоды пратаганіста, так бы мовіць, хлебчыка, сына каваля у гэтыя старажытныя сярэднявечныя Чэхіі, як ён там хаваецца ад рыцараў і все такое. Так. Ну і вядома, мы будзем чыста... Нам тут трэба... Наша асноўная мэта на сёння прасякнуцца атмасферай, таму што я казала, з якой нагоды мы гэта робім. Дарэчы, вось бачыце, я не Тэрэза, канешне, але я падрыхтавалася, як бачыце. У строі тэматычным. То бок магу нават так паказаць. Всё. Таму сёння на максімалках нам трэба прасекнуцца. Мне трэба вывучыць як мага больш чэшскай мовы, таму што я паслязаўтра еду ў Чэхію на дзень нараджэння сяброў Краша, а гэта значыцца, што мне трэба хуценька стаць флуент. І гэтым мы будзем займацца. Нам сёння ў гэтай справе дапаможа строй, гульня і, вядома, безалкагольная чэшская півечка. Зараз я яго адкрыю. Пагналі. Вось вам ASMR. TikTok і Twitch. Гэта безалкагольнае піва. Я не п'ю і нікому не раю піць алкагольнае. Безалкагольнае, калі ласка. Дзякуй вялікі на босса за вадзічку. Хэтхампер прыйшоў з цягніком. Пра difficult to speak Belarusian seriously. Гэта difficult, але як будзе складана... Як будзе difficult, калі мы яшчэ і чэшскую сюды ўвапхнем? Let's go. Значит, так. Я уже вывучила, як налады гульні читается. Так. Я подозрюю, что покрачоват, гэта значыцца працягнуць. Мы абавязкова выжывем. Будзем. Значыць так. Мы скончылі на тым, што хлебчык быў уратаваны Тэрэзай і млынаром, здаецца. І цяперака я не памятаю, што нам трэба рабіць. Так, тут напісана выламаць замок, мы гэта не будзем рабіць. Я не разумею, але размаўляю. Супер, будзеш экспертам. Як разумею, бета-пераклад вырашыла не спрабаваць. Я ўжо казала, што мэта гэтага стрыму, гэта каб я успомніла штосьці з чэшскага, і мы пакекалі. Я не буду пакуль спрабаваць пераклад на беларускай мове. О, вітанкі, Тэрэза. Už ses najedl? Яна запытваецца, напэўна, ці ты наеўся? Яшчэ не. Ještě ne. Tak si dej aspoň trochu. Ať máš pořádnou sílu. Мусіш набраць сілы, кажа нам Тэрэза па ходзе. Ой, давайте, а як тут... А, не, гэта спаць. Як увайсці ў інвентар? Гэта мапа. О, інвентар. Так. Насычанасць. Насычанасць гэта значыцца насычанасць. Лол. Ізі. Я флуент. Нам трэба пажэрці. Шо у нас? Їдло гэта ежа. Ізі. Ізі-пізі, лемон-сквізі. Вітанчкі, арыганы. Я гуляю на геймпадзе, таму гэта трошки складана.
Грушка па ходзе ўсё, але мы можам паспрабаваць з'есці грушу. Давайте паспрабуем зжерці грушку. З'есці. Нормально. Нормально. І давайте яшчэ... Що это? Галушка? Хлебчик, хлебчик. О, мы нажерліся, і мы абжерліся, мы атрымалі... А чаму у нас там шкілетик? Мы травануліся? Пачакайце. Бля, мы што, травануліся? Я спрабавала кіраваць імбрыкам кантролерам прасцей, чым клавамышай. Ось, і файна. Блін, паходзе, мы травануліся. Ну, не важна. Жыццё адно. І мы у ім травануліся. Ну шо, хадзем. Так, нам сказалі паесці, ну мы паелі і травануліся. Ну я ж гэта... Мне зажыдзілася. Я зажыдзілася. Блін, мы паходзе рылі паміраем. Мо трэба... Слухайте, давайте я загружусь. Так, у наград гру гэта значыць, напэўна, загрузіць гульню. Я не хочу пачынаць з таго, што мы памрэм. А нічога не зразумела. А, ратайскі млын, гэта наша. Нормально, нормально, нормально. Сейвскамим. Мы только распочали, можно и сейвскамить. Так, давайте есть. О, вось хлебчик. Вось наш хлебчик. Вось чего нам треба было поесть. Хам. Так, а вам нормально чутно? Вам усе... Давайте, мабуть, вам гучней трошки зроблю. Бо я бачу... Що... Нормально. Подтвердить. А, ну. О! Значится так, мы вучым слова на чэшскай. У нас амаль адукацыйны стрым, наколькі гэта мажліва, з тым, што я не ведаю чэшскую. Добра, мы вучым першае і галоўнае слова па-чэшску. Кочка. Слово кочка значыць котка. Вучым. Кочка. Котка. Хоуска. Не, вось вы вывучылі галоўнае слово. Лепшае за піва. Таму што піва гэта піво. Значыцца все. Цяпер вы ведаеце, як будзе котка. Кочка. Не, не кочка, а кочка. Вось, кочка. Гэта котка. Не ведаю, як качка. Тут мае веды настолькі далёка яны не прасціраюцца. Вы вывучыце ўвесь мой слоўнікавы запас, карацей. Што ведаю я з вами сёння, напэўна, падзялюся. Кочка. Так. Як яно пішацца? К-о, пасля сі літара з птушачкай, ну як у лацінцы ч. Пасля к і а. І гэта будзе кочка. О. Стражэнны обсаг активуван. Такая. Чакайце. Вось галоўны гук гэтага стрыма. Кочка. Кочка. Вось. Правильно, мега по-азерски. Кочка. Все правильно написал. Добра, насамрэч, там яшчэ ў чэшскай мове ёсць такія пазнакі, яны падобныя на націскі, але я не ведаю, як гэта працуе і як правільна пісаць. Напэўна, гэта там, дзе націск яно азначаецца, але ці доўгі гук насамрэч, а не націскны. Але тут трэба ўжо ў краша пытацца. Я настолькі далёка я не заходзіла. Ну так гэта... Гэта, напэўна, з гусітамі звязана, не з гусямі. Так, гэта, напэўна,
Я думаю, значит так, моя экспертыза у тым, што магчыма, гэта квесты. А, вось, мы адкрылі, гэта назвы DLC, я зразумела, гэта назвы DLC. А, тут напісана, што гэта DLC. Мы можам пагуляць у DLC. Цудоўна, мы можам зараз пагуляць у DLC за жанчыну. Я вельмі гэтага хацела. Всё, пагналі гуляць у DLC за жанчыну. Всё, 40 хлебчык. Я хачу пагуляць у жаночае DLC. Толькі спачатку трэба, напэўна, сказаць пані Тэрэзе, што мы поели. Пані Тереза. Sakra, mnie boli psycho. А, ти яшчэ хочаш жерці? А, божухна. Ён кажа, баліць мяне страўнік. Всё. О, не, там не Тереза. Цудоўненька. Не, ну калі мы не знойдзем пані Тэрезу, то я просто пойду гуляць у жаночае DLC, таму што мне вельмі хочацца. Я спадзявалася пагуляць у жаночае DLC, але вызначылася, што просто трэба было з млыну сысці, і тады актывуецца. Ну, гульня зразумее, што я прайшла пралог. О, песак! Я не ведаю, дарэчы, як сабака па-чэску. Ну, гэта, відаць, не вельмі важна. Там талерка намалявана, калі есці хоча. Ён яшчэ не ёсць. Гэта падоўжаная галосная. Зразумела. Гэта як у лацінскай мове. Там таксама падоўжаныя галосныя, але а не націскныя. Зразумела. Так, давайте уложыць. Гэта, напэўна, захаваць і скончыць. Ну, скончыць. О, мне хтосьці Бабл, гаспадарства Бабл адправілі мне 3 ружы ў тиктоку. Дзякуй вялікія за ружачкі. Дзякуй. Всё. Я спадзяюся, што я выйшла з гульні. Блін, яно захоўваецца толькі калі я цалкам выходжу з гульні. Так. Так, я зразумела цяжкасці. Хвілінку. Зараз я запушу. Мы так хутка не здамося. Пагналі. Півечка. Як мае справы? Больш-менш. Трошкі стамілася за сёння. На здароўе. Дзякуй. Гэта будзе куфаль з гаспадара Бабл. Тиктокскія Go Twitch, піша Малпачка. Калі хочаце тиктокаўскі, вядома, можете пераходзіць у Twitch, тому што там я ўмею чаго рабіць, ведаю, што і як. На тиктоку я новенькая, не шару. Скрымер Хедхампера не спрацавала. Так, давай Хедхампер, зараз все будзе. Дзе? Let's go. Няўжо ён у мяне не спрацуе? Яго трэба зрабіць таннейшым, бо неяк шкада, што не працуе нармальна, але гэта не моя віна, гэта ўсё кляты Twitch. Былі дранікі, усё правильно, усё як мае быць. Так, зараз мне трэба будзе... Ось, зараз я пераключуся знову на чэшскую мову, бо гуляць на іншых гэта проста. Мабыць, толькі на японскай, якой будзе яшчэ больш складана. Всё, мы перайшлі ў рэжым вось гэты. А гэта значыцца, што ўсё як мае быць. Значыцца так. Женскі удзел. Не, женскі удзел. Гэта жаночая доля. Са стімом ніякіх праблем з захаваннямі не ўзнікае пры гульне праз GF. Не. Толькі калі нейкая памылка здарыцца, але гэта рэдка.
І арегана не спрацювала. А ё-моё, давайте я арегану включу. Let's go. Хай музика глушить мої почуття, я губляю свой боль серед шерих дворов. Такі жаночий уділ. Так, ось. Перед історією, а зараз буде складано. Добре. Ага. Так. Що-то про Терезу. Выправень, гэта, напэўна, выцечка. Тыры-тыры. Все нормально. Яна шосьці з ёй, з Тэрэзай, у ратайскім млыне. Пасля мусім знайсці з Тэрэзай в ратайскім млыне. Мы яшчэ не... Стоп! Мне кажа, што мы не можам у гэта пагуляць, таму што мы мусім знайсці Тэрэзу ў ратайскім млыне. Мы гэта ўжо зрабілі, алло! Добра, давайте яшчэ раз гэта зробім. Некая лухта. Ну, гей, я ўжо пагаварыла з Тэрэзай у ратайскім млыне. Алло, дзе моя Тэрэза? Алло. А вось Тэрэза. Мы мусім, напэўна, з ёй пагаварыць, запытацца ў яе, што з ёй было, і тады запусціцца DLC. Было то моц добре. Bylo to moc dobrý. To spekla ty? Было дуже добре. Jsem ráda, že ti chutnalo. Не, ну спатканне, ну тады гэта занадта складана. Вітанкі, сержант Гайзер, вітанкі, Віктор. No, že se taky zastavíš. Нам трэба памыцца. Мы можем запытацца, як ты дала рады перажыць? То бок тут напісана, як się порадзіło przeżyć. Цудоўны настрой, стрым толькі распачаўся, вось зараз. Пакутуем. Ага. Вось, як ты дала рады перажыць? Co se ti vlastně ve Skalici stalo? Што з табой сталася ў Jestli Скаліцы? při tom útoku. Však víš. Je to dlouhý příběh a nebude zrovna veselý. Určitě to chceš slyšet zrovna teď? Ты дакладна хочаш ведаць, што адбылося? Я адкуль? Я з Беларусі. Парсюк. Вітанкі тиктокаўскія, кажуць, твічоўскія. Тиктокаўскія. Прывітанкі вам ад твічоўскіх. Хачу. Хцы. Гэта хачу. Tak dobře. Вось кубачак мой. Byl den jako každý jiný. Дзень быў як кожны інны. Пакуль Další файн. obyčejný ráno v mém obyčejném životě. Звычайна жыццё было. Пакуль файна, ідзе. Ну, ізі. Ізі, пагнали. Probudila jsem se za svítání. Dřív než Світанок. ostatní. Tyhle rána mám nejradši. Який цудовний день. Jak první paprsky vyhání noční chlad. Co je? Pojď se. Ночний хлад, ночная прохолода. Větřík sebou nese vůni orosený trávy, probouzejícího se jara. Гэта не польская, гэта чэшская гучка. Chtěla jsem mít všechno hotovo, než se zbytek domu probudí. Яна з'явілася адносна нядаўна. Tohle ráno k tomu bylo jako stvořený. Яна з'явілася, мені здається, альбо наприкінці минулого года. Hodit zrní slepicím, vytrhat. Альбо наприкінці минулого... Прабач, Тереза. Альбо наприкінці минулого года, альбо на пачатку гэтага. То бок гэта адбылося адносна нядаўна, і гэта вельмі кайфова. У мяне ў ЕГС версіі увесь... Так, варта, напэўна, пазначыць, што правільна, спадар Віктор, я не хачу гэта абразіць, але правільна пісаць Беларусь, а не Беларусія. І гэта вельмі важна, таму што тая вось назва з 2 «С» гэта не пра сучасную краіну. Вось.
такое. Насамрэч беларусы вельмі крыўдзяцца на такую назву. Вось, гэта факт цікавы, лепш ведаць. Так, наконт чэшскай. Я ўжо казала, я просто еду праз 2 дні ў Чэхію, і мне трэба успомніць все, што ведала, магчыма, даведацца нешта новае, каб увогуле ўразіць там усіх Краша і ягоных сяброў. Тым, што я такая, ведаю чэшскую, насамрэч ведаю 10 слоў па-чэшскай. Таму будзем як мага хутчэй спідраніць чэшскую мову. Яна не была на пачатку агучаная на чэшскай мове, таму што гэта нерэнтабельна, гэта невялічкая краіна, і я думаю, што яны вырашылі, што іх не было на гэта грошай, магчымасці і ўсё такое. Але гульня стрэльнула, і ўвогуле з'явіліся валантэры, якія самі пераклалі гэтую гульню, і яны не пераклалі яе цалкам, яны проста зрабілі гульнявы фільм і агучылі дыялогі, распрацоўшчыкі з імі скантачыліся, і з'явіўся сапраўдны тру пераклад. Ось. Дзякуй, Віктар, за тое, што напісалі. Беларусь. Так, безалкагольная півечка. Вось яно. Вось вам бясплатнае слова, не за лапкі. Півечка. Піўко. Півечка. Памяншальна-ласкальна ад слова піва. Гэта чэшская гульня. Чэшская, зробленая ў Багеміі. Так, Сталкер таксама быў не адразу на украінскай. Так. Збав дворик плевелі. Везьмі з зерні по... Добра. Збав двор по плевелі, гэта, мабыць, значыцца, што трэба сорныя травы сабраць. О, крапіўка. Бярэм. Мне здаецца, мы мусім сабраць крапіўку. Півечка. Нават не праз Е, а півічка. Півічко яно пішецца. Прапалоць гарод. Так, дзякуй мне па-азерскі. Таксама так падумала. Блін, у крапіву голымі рукамі, я спадзяюся, яна каля караню яе бярэ. Ух, пагналі. Так, крапіўка. Як яна пішацца, дарэчы, я нават не звярнула. О, так. Копріва. Копріва. Мабыць, гэта не копріва, а копрыжіва. Таму што вось тут гэта ре, мабыць, гэта ржі. Я не шару. Нам трэба эксперт. Але вось бачыце, калі ведаеце беларускую лацінку, ізейшы. Проста ізі. Так, пелынак. Гэта, мабыць, палын. О! Ізі мова. Мы зараз Містер Ворлдвайд. Палыннік. Файна вам папрацаваць, спадарства. Паехалі, палын. О! Гэта сабачак, так. Пахваліць. Hodnej pejsek. Файны пёсак. Песак. Песак? No jo. Песак? Гэта значыць сабака? Канец дыялогу. Песак. Флек. Яго клічуць. Флек ці флек? О, копріва. Ці копрыжіва. Пейсак. А, пейсак. Зразумела. Так, яшчэ палын. А ці мы на максімалках гуляем? Чаму ўсё такое? Пачакайце. Наставенне. Гэта я ўжо наставенне графікі. А, нізкія ў нас. Так, спадарства. Мы сябе, што, на сметніку знайшлі? Невядома, мы гуляем. Толькі на ультрах. Let's go. Зараз будзе прыгожа, спадзяюся. Уф, ці нешта выбухне, але не ў мяне. Пацвердзіць, карацей. Так, я зараз сябе, каб мяне дзьмула, уключу. Хоба, let's go.
Пейсик. Можем яшчэ раз пагутарыць. Чакайце. Пахваліць. Пахваліць. Hodnej kluk. Клук. Гэта таксама песик. No jo. Ну йо. О. Недавно я бачу собаку, що шпарка бігав по дворі, здається, я б йому Ні. Вітаю, what the fuck. Ну, я гуляю про стрімінг, тому можу собі дозволити. Так, похваліть. No to je můj kluk. Годний пейсик, сапраўдны пейсик. О, ми знову вивчили нове слово, значить це так. Фанати, аматори собаків. Пейсик. Собачка. Пейсик. Собачка. Так, да, розмова з чеськими собаками готова. Файно. Мені здається, там серед сяброў будуть люди з собаками. Вось. Тепер я ведаю, що до їх треба казати пейсик. Які соток з ружу бере собі TikTok? Ён увогуле з тобою гроші приносить. І мені здається, он, покуль гроші мені не принес, ён приносить нейкія бали, ну, унутры тиктокавую валюту. Мне здаецца, але я яе магу нейкім чынам вывесці. Але там, мне здаецца, літаральна нейкія цэнты даляраў, пакуль што. Мне не тое, каб дужа руж прыслалі, напэўна, за ўвесь час штук 5. Ну, таму, вось сёння 3, больш. Больш за ўсё. Так, Відзік завёў TikTok сабе, можаш прарэкламаваць. Ой, клас, файна. Так, на конец дыялогу. Конец, мабыць, нават. Конец гэта па-польску. Флек. О, копріва. О, все. Вы бачыце, які ў нас адукацыйны стрым? Гэта проста ачмурэць можна, ашалець. Мы ўжо вывучылі столькі словаў. Капріва, мабыць, ці капріва. Мне здаецца, гэта капріва. І пейсак. Прынамсі, гэтыя два словы. Пейсы... Пейсак адзін з іх. Ну, блін, вы бачыце, якая дарога? О, як у хаце. Ну, вы проста паглядзіце. Канон. Так, копрыжіва. Всё, капзда. Просто ідэальна. Так. Напэўна, мы усю крапівку вычысцілі. Хаця, мабыць, яшчэ варта вось такая хава. Так, пейсак, не лезь пад капрыжіву. Будзе смешна, калі высветліцца, што яно няправільна. Калі хтосьці шарыць за чэшскую мову, ведае, як крапіўка будзе па-чэшску, калі ласка выпраўце, а калі не, значыцца мы вывучым няправільна. Мы яе не збіраем, мы яе прыбіраем. Ну, і атрымліваецца, што мы яе гэтым чынам не збіраем. О, палын і капрыжіва. Вітаночки, рабануха. Палынка. Ну, яна падобная на палынку. Вы просто паглядзіце, дарэчы, якая прыгажосць на максімалка. Ці гэта максімалкі, сапраўды. Так. Зараз я праверу. Всё праверу. О, вось, ультры, яны тутака. Не. Пацвердзіць. Всё, вось цяпер дакладна ультры. Вы паглядзіце на гэтыя ультры. Паглядзіце. Якая прыгажосць. О, тут знову яшчэ капрыжіва гэта. Нармальна. У нас увесь геймплей будзе такі. Ну літаральна, сімулятар працы ў хаце. Ультрачэхі. Ну так. Мне вось цікава, ведаеце, паглядзець. Мы зараз знаходзімся... Гэта Ратай? Не, Ратай гэта куды мы прыехалі. А дагэтуль мы былі... Як гэтае месца называецца? Мы зараз знаходзімся... Дзе мы знаходзімся? Як гэтая першая мясціна называецца, адкуль Індра зваліў? Я забылася. Просто я ведаю, што Ратай
Гэта дакладна існуючае месца ў Чэхіі. А скаліца, дзякуй вялікі гаспадарства з тиктоку. Скаліца. Вось скаліцу я не бачыла, але карацей, калі я была пад Брном у сяброў, я бачыла цягнік у Ратай. І я мяне так спакушае, гэта можна прыехаць у Ратай. Паглядзець. Я зразумела, намёк. Поехали ў Ратай. Так, гэта DLC, так. Гэта DLC. На сёння чылім, збіраем крапіўку. Глядзім на сабачку, вучым чэшскую. Ну, калі атрымаецца, будзе файна зганяць у Ратае, паглядзець на Ратай. На Ратайскі палац. Уявіце сабе, паглядзець на Ратайскі замак ужывую. Капріва. Так, ці мы выканалі гэты квест? Ці яшчэ не? Не, здаецца, не выканалі. Вось гэта я разумею квесты, а не тое, што там ходзіць, махаецца сваім мечам Індра. У нас тру геймплей, мы збіраем капрыжіву. У мяне ў гэтай гульні быў лепшы сет брані, меч Ірда. Я, шчыра кажучы, не ведаю нават. Я не прайшла гэту гульню, я толькі распачала, таму я не шару. Голымі рукамі збіраць крапіву, ну так суровая. Кшталту беларуская жанчына, чэшская жанчына. Падкажыце, што гэта за гульня? Гэта гульня называецца Kingdom Come Deliverance. Я спадзяюся, яна недзе ёсць у апісанні стрыма на тиктоку. Калі не, вось можна тут, вось там унізе напісана зараз назва. Можаце яе знайсці ў Steam, у EGS, яна прадаецца. Вось, цудоўна, вельмі раю. Вось, асабліва, калі вам цікава вывучыць чэшскую культуру і мову, мне здаецца, найлепшы спосаб вывучыць мову, чыста запусціць гэту гулю і проста прасякнуцца. Не, гэта не пра Польшчу і не пра Беларусь, гэта пра Чэхію. Тут размаўляюць на чэшскай мове. Вось мы можам з сабачкам пагутарыць на чэшскай. Хадзі сюды, хадзі. Hodnej kluk. Годны? Ну ё. Трэба навучыцца вось казаць гэтыя ну ё. Hodnej kluk. Ну ё. Вось. Але яна проста такая падобная, ну, шталту вось тут гэтая добра, краявіды не дуже падобныя на Беларусь, але расліннасць тое самае. Ну вось глядзіш на гэтыя рэчкі, вось у Чэхіі, у Беларусі ёсць агульная рыса у тым, што у нас маленькія зусім рачулкі, і у Чэхіі зусім маленькія рачулкі. Гэта ў Польшчах усялякіх, там вялізныя такія рэкі, вялізныя, а ў Чэхіі яны смол. Ну, прынамсі, так кажа Краш, што ты куды ты песак? Пейсак. Так, гэта DLC, якое называецца жаночая доля, ці, так, жаночы удзел па-чэшску. Не, женскі удзел. Во. Всё, женскі, здаецца. Зараз мы ўсё вывучым. Так, мы прыбралі? Не, мы не прыбралі. Яшчэ, мне здаецца... Так. Квесты. Збав дворак Плевеля. Прибраць во двары. Ну, давайте далей прибирать во двары. Шо? Жыццё такое. Паціху прибираем у двары. Сонце толькі устало. Ранак. Трэба прибирать. Так, добра, до хаты не пойдзем. Табе не трэба збіраць гэту крапіву. У сэнсе не трэба яе збіраць. А што мне трэба з ёй рабіць, па-твойму?
Крапіва, по-твоему, гэта не гэта, не прыбраць? Вітаначкі. Гэта гульня называецца Kingdom Come Deliverance. Давайте яшчэ вам покажу. Вось тут унізе. Можна ў меню прачытаць ейную назву. Гэта гульня пра сярэднявечную Чэхію. Табе трэба прапалоць гарод. Ну слухайце, тут напісана на двары. Я пайшла на двары прыбіраць. Як не трэба чаго субварыць? База. Так, на тым канцы двара. Добра, мега па-азерскі. Ты паходзі шарыш больш за нас. Дзякуй, што падказаў. Але, ну добра, бачыце, што мы крапіву прыбралі? Так файна. Цяпер яна не будзе нам нічога перашкаджаць. Не, ну, я не магу на яе глядзець. На што яна тут? Так, бярэм на суп. На салатку. Ось. А чаго яна расце? Яна будзе па нагах потым біць. Потым дрынаў не напасешся яе біць. Не, трэба прыбраць. Палын-то, мабыць, можна і не прыбіраць, бо ад палына гэта камары адлятаюць. А вось цяпер рукі апечаны. Ну, жыццё такое. Не, ну, калі ведаць, як рабіць, то рукі будуць не апечаны. Трэба крапіўку браць за гэта. Калі карня, яна мусіць не печься. Всё, трэба проста ведаць, як рабіць. Всё нормально. Колькі? А божухна, малпачка, дзякуй вялікі за тое, што прынесла ў каціную сям'ю. Колькі, так, пачакайце. Чакайце. Колькі? Колькі? Тры падарункавыя сабы. Божухна, дзякуй вялікі, малпачка, мур-мур-мур. Дзякуй за тое, што прывяла ў каціную сям'ю на боства дракошу і анейра. Вітанкі, кацяняткі ў сям'і. Мяу-мяу-мяу. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, вам вельмі спадабаецца. Welcome to the club, buddy. Мяу. Цяпер у нас маленькія кацяняткі. Так, вялізныя кацяняткі. Хуценька, гэта... Лепшае месцы маленькім кацянятачкам. Яны зусім смол. Яны толькі-толькі прыйшлі да нас. Так. Арыгана, як адна са старэйшых котак. Такая, чаго? О! Ты хто? Збышак, добра. Ляжу сабе, Збышак. А можна, ну, яго крапіву збіраць? Пайшлі вошкі будаваць пастоваму прынцу. Што там гэтыя прынцы? А крапіўка сама сабе не пазбірае. Бярэм. Што гэтыя прынцы? Мабыць, ён яшчэ гэтым алканаўтам вызначыцца, нам не трэба. Так, ну што? Што нам трэба зрабіць? Прыбраць усялякае на гародзе. О, добра. Збіраем. У казках з крапіву можна было сплесці кашулю. Ага, толькі дагэтуль трэба гэта ажаніцца з прынцам. І там увогуле усялякія пакуты, кабзда дагэтуль. Мне здаецца, проста кашулькай з крапівы не абыдзецца. А яшчэ пасля гэтую пані, якая з крапівы рабіла кашульку, яе на гэтым, на пажарышчы хацелі спаліць. Таму не. Не тапчыся, прабачце, сорі, не тапчымся. Прабач, хэтхампер. Ідзем, асцярожна ідзем. Хоба. Куды? Дрэнны пейсак. Не. Што гэта значыць? Я не ведаю, што гэта значыць. Пейсак, я не настолькі адукаваная. Всё, не топчемся по капусте. Збираем, нормально, идея.
О, бач, хедхампер. З канаўтамі дамовіліся. У хедхампера фантомнай болі, що он вось що дваляць робяць, прабач, хедхампер. Я давно не была на агародзе, забылася базу. Tak, to by stačilo. Ні-ні. Zahrádka je zase hezká. Куди? Каже, вистарчить. Не вистарчить, там застався один сорт. Ти чого, Тереза? Алло? Так справи не робляться. Добре. Добренько. Що у нас далі? Квести. О. Візьмі з зерні про слепіце. Так, візьмі, гэта значыцца візьмі. Сі, гэта, напэўна, з зерні. Мабыць, гэта амбар нейкі? Про... Не, а мабыць, не. Про гэта, мабыць, быць пра. І слепіце. Не, ну тут яшчэ ёсць апісанне. Гладовы слепіцца снашет не будоў, радші бых ім мела насыпаць зерні. Нехала всем хове светніцы ў окна. Нешта каля акна. Куры! Вось яно што, нам трэба курак пакарміць, атрымліваецца. Так, дзякуй вялікі мегапазерскі. Вось што мы без цябе рабілі? Кабзда. Кола ванільнае, без цукру ці звычайнае. Б'яза без цукру. Хаця мусіць быць ванільна, напэўна, неблагая. А ведаеш што насамрэч, мапачка? Чацвёрты варыянт. Кофола. Кофола – гэта чэшская кола. Вось. Правильный варыянт на гэтым стрыме. О! А, мабыць, нам яйкі ўзяць? Бля, што я наказала? Візьмі зерні по... ну нам трэба іх пакарміць, таму што там напісана гладовы, а гладовы гэта, напэўна, галоднае, я ўжо зразумела. Значыць, нам трэба ўзяць ежачкі для збышак, няхай сабе пярдзіць ляжыць, спіць. Нам трэба нейкі корм узяць. А дзе яго ўзяць? Так, тут, напэўна, вось на Б. Вось. Ой, курачкі, мае курачкі. Піўка. Вітанчкі, Антось, вітанкі. Прабачце, калі я прапускаю штосьці ў чаце, і ён у мяне не дужа зараз зручна выглядае, таму што мне трэба сачыць адначасова за тиктокаўскім і твічоўскім, і яны ў мяне не цалкам разгарнутыя на экране, я магу нешта прапусціць, калі што, не крыўдуйце. Я вельмі стараюся ўсіх заўважыць. Так. У хаце, добра, дзякуй вялікі. Ну, тут я бачу адзнаку, таму... Нормально. Я яшчэ падаследую троху. Ух, вы просто паглядзіце, ух. Гэты водны млын. Вось гэта яны заможна жывуць, вось гэта я разумею жыццё. Добра, хатка. Ей! Так. Дарэчы, у мяне таксама так можа быць, пачакайце. Ова. Ой. Зараз трэба расправіць свою камізу, а то яна ў мяне гэта
Так. Ой. Камізочка моя, каміза. Амаль. Зараз технічний момент. Ой. Ех. До речі, тих, хто прийшов у чатик, як ваша справа? Як ваш день пройшов? Сподіваюся, сьогодні ви крапиву голими руками не збирали. Хто збирав, тому, звісно, моя повага. Ось. Це, до речі, слушно я не зробила. Треба копіювати у майстров і майстриць. Ось так. Нормально, нормально. Будем жить. Měla O. bych Fleckovi vzít kus masa. To bude pochoutka. Ага. Так. О, так. Магчыма, яна сказала, що треба для курочок їжу. Дурны тыдзень ад працы, голова квадратная. Вельмі спачуваю. Так, кавалак мяса. Магчыма, гэта для нашага песика. А вось для курочак мусіць быць не тутака, а... Чого ти виєш, божух, ну? Бу. Ти не вий, все нормально. А це хто? Ще некий мен. Так, это что? Так. Не, ну гэта нешта не тое. Ты хто? Шымак. Шыман. Шымак, добра. Шымак, ляжы сабе, пярдзі. Цтібар. Добра. Нам пакуль сюды не трэба, зразумела. Давай мужика курамску. Не-не-не, курам мяса не дамо. Я спачуваю дуже тобі, Арыгана, што ў цябе такое на працы, гэта пагана. Ну, затое файная навіна, што ўжо хутка, то бок заўтра пятнічка, гэта значыцца, што можна будзе адпачыць нарэшце. Так, галера, а дзе гэта курам гэта ўзяць па жэрці? Возьми з зерні про слепіцца. Гэта з зерні хованкі. З амбару нешта взяць. Але дзе амбар? Вось дзе пытанне. Поўны дом мужикоў. І не кажы, навошта там іх столькі? Іх жа не пракорміш. Завядзем потым сабе хлебчыка. Вось хлебчык. На стале у куце. Зараз, дзякую. Вось гэта. Сапраўды. Ось яна. Всё, зараз мы курачак пакормім. Всё будзе файна. Цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып. Поїхали. Цып-цып-цып-цып. Na, puťa, puťa, puťa. Puťa, puťa, puťa. Tu máte ho. Jen si dejte do zobáku. Puťa, puťa, puťa. Puťa, puťa, puťa. Гей, puťa, puťa. Все? Все. Ну, отрывливается, путю-путю мы зрабілі. Все нормально. Симулятор дзяцінства бабулі атрымліваецца у нас. Я зразумела. Давайте я косички свої звольню, а то нешта яны мне перашкаджаюць, калі яны сабраныя. Все, будуць косы. Будзе не зусім Тэрэза, але як ёсць. І як? Ці спадабалася курачкам? Ці яны ацанілі?
Я боюся, що ні. Здається, їм незнайома концепція цукру. Так. Поехали. Я не здивлена, что бабуля не сподобалась. А кому докладно? Чего лежишь там? Нібито помер. Не лежит, так, страшно. І у нас засталося квест апошні. Мы не покормили. Гей, бро. Флек. Накормить. Koukej, co tu pro tebe mám. Bude to mňamka. Будем нямка. Мнямка, мнямка. Пейсик есть. Годный пейсик. Годный пейсик. Годний пейсик. Ну, який ти годний. Pašák. Пащак. Ах, это, напевно, больше... No jo. Ну йо. Пащак. Пащак. Гэта, напэўна, больш нават файнае імя для пейсака. О, дзякуй, вялікі хэтхамперу. У цябе самая хуткая рука на гэтым, на дзікім усходзе. Дзякуй, дзякуй. Ну йо. Блін, слухайце, я заўважыла. Краш так кажа. Ён кажа, ой-о. Дык вось яно адкуль. Я думала, ён проста, не ведаю, як дзед гэта кажа, а гэта па-чэску значыцца. Вось яно чаго. О, прачнуўся. Гэта наш дзядзька ці што? Падобны на млынара артайскага. Так. Значыць, у нас яшчэ ёсць квестик. Промлув сі з отцем. З бацькам пагаварыць. Окі-докі. З бацькам, без бацькам. О, ну йо. Ну. О, гэта наш бацька. Терезо, по цим. Да, зараз. Я Тереза. Тата. Тата. Co je s tebou, Terezo? Dneska seš jak mátoha. Ти що, нічого. Значить, у нас варіант. Мужу ці неяк помоць? Ці магу я табе нешта зразумець? Бацька, адкуль у нас у хаце столькі мужикоў? Ну йо. І бацька такий, ну йо. Co potřebuješ, táto? Чого треба, тато? Hodí nahoru do vsi ke kováři. Udělal mi hřebíky. Tam Треба máš peníze. до коваля пайсці. Ještě něco, když už tam jdu? Už nic. Leda, že by se zastavila na trhu a něco nakoupila. Jo, a vzbuď Šimka, než půjdeš. Kluk zas nechce vstávat a ještě leží v posteli. Měl by si vzít příklad z tebe nebo z Tibor. Vás do práce nikdy nutit nemusím. Ale furt lepší, než ten budiš k ničemu Zbyšek. Může jedna lína. Ну, Pomocníka nám byl čert dlužnej. Nebejt jeho táty, Bůh mu buď milostivý. Tak jsem ho dávno vyhodil. ну, в прынцыпе, я нешта зразумела. Нам да каваля трэба ісці, гэта галоўнае. Вітаначкі, юзер 666. Так, я разумею, напэўна, адсоткаў 10, мабыць, 20, калі пашанцуе. Вось. Гэта вось, насколькі я разумею чэшскую мову. Так, не будь на ней так прыхізны. Гэта дакладная ржі. Всё, easy. Я ведаю гэтае слово. Гэта, паходзе, ён пра Індра. Ale no А tak, не, táto. не. Вітаначкі, Енгрі Раліф, вітаначкі, вітаю кацяняткі са скрынкі Енгрі Раліфа на стрыме, вітанкі. Про Збышка. Přesně tak. Ён що, хоче, каб ми са Збышком муцілі? Хоць фу, тату, ну ти чого? Obstaráš. Mám pro tebe takový malý překvapení. Ти чого? Куди? Куди? Фу, Збишек, фу, фу, Збишек.
Не трэба нам гэты ваш збышак. Фу. Нават калі гэта наш братка, фу. Вітанкі, як пагулялі, во што пагулялі, Ралеф? Так. А не chcesz mi to річтет. Не можаш тады мне гэта сказаць? Річ гэта казаць. Гэта я памятаю. Не chcesz, ну зразумела, не хочаш. Mi to річтет. Вітанкі з Менску, вітанкі! Як там у Менску сёння? У The Forest па пячорам коўзаліся. І як вам? Я памятаю, ты казаў, што Форест табе не вельмі падабаецца спужацца. Што там на пятнічку? Што на пятнічку? Відаю, багемка ў багемкі. Будзе сапраўдная багемка ў багемі хутка ўжо. Трэба будзе нейкі смешны відосік запісаць, фотачкі нарабіць. Вы не бачыце, я таму іх вам читаю. Все нормально, нормально. Jaký překvapení? Nechceš mi to říct už teď? Pospіх. Byla vždycky stejně uprsklá jako zvědavá. Úplně jako tvoje máma. Ty зусім як твоя маці. Nechal jsem pro tebe něco vyrobit. Až vratej. Oh, Ратай? co je to? Ne, to se dovíš až později. Teď hybaj všecko zařídit. Нормально. На дворі тое, што патрэбна. І гэта цудоўна. Файна, што калі на дворі файна. У нас сёння трошкі запекотна. А 18 па Менску. Гэта наступны стрым будзе? Так. Змешанае адчуванне яго. А в добрага больш ці дрэннага больш? Так. Што у нас па квестах? Цяпер патлумачце. Для тых, хто не зразумеў адразу. Вы зведні у ковары храбікі. Ну, я думаю, што нам трэба да каваля. І волітэльне. Гэта, напэўна, дадатковае. Попрошень збышка до працы. Гэта сказаць збышку пиздуе працаваць. І пробуць чімка, блин, ну гэта складана. Ой, матка боска. То бок гэтых мужикоў трэба зараз абудзіць. Як доўга ў стрымінгу? Амаль 2 гады. Я амаль 2 гады стрымлю на Твічы. Я дагэтуль спрабавала стрыміць, яшчэ калі я ва ўнівер вучылася даўно вельмі. Вось, але тады не пайшло. 2 гады пайшло. Таму. Ну што, тады хадзем. Нам спачатку трэба гэтых ёлупняў пабудзіць. Чаго яны спяць? Ось. Нам бы ветрыка таксама, не хапае ветрыка зараз. Спёка кабзіць. Я вось зараз у гэтым усім сяжу ў строі, а сама з мокрай сракай ад спёкі. Спадзяюся, канал будзе развівацца так жа, як і наш беларускамоўны YouTube і Twitch. Ну, я таксама спадзяюся. Ну, як? Ён вельмі файна развіваўся яшчэ год таму, зараз ён трошкі забуксаваў. Вось. Напэўна, таму што я проста стрымлю не тое, што ўсім цікава, але it's okay. Відаць, проста мае гульні не для ўсіх. Мабыць, сезон такі, што не глядзяць. 2 гады на Твічы, а яшчэ не скурвысілась? Не, я не ў кофце і майтках. Ты што? Арыгана, зараз пакажу. Ляжу, паказваю. Глядзі. Што на мне сёння арыгана? Так бы мовіць, лук багемны на сёння. Абсалютна багемскі. Я ў сукенцы. Тут у мяне цудоўная каміза і льняная сукеначка. Вось. Ну, вядома, з паясочкам, чаго гэта я не пані. Вось. Таму я паміраю ад спёкі. Тиктокаўскім не бачна, прабачце, я не наладзіла трошкі ваше
Я сподіваюся, ви нешта бачили. Ось. Тіктоківські, ось. Божухна! Малпочка, божухна! Я ще... Капздець, малпочка, ти чого? Дякую велике за подарунковые сабы, дякую велике, что занесла котяняту котину семью, и они были, ой, божухна, дякую великий, мур, дякую, капздец, это оказывается, что ты магнатка, шейхес, дякую велике, мяу, вельми приємно, дякую. Все, не дарма я вийшла така ось у строї. Файна, супер. Гэта файна. Твічовскія, хочаце гэту пужалку ці не хочаце пужалку? Кажыце, хочаце? Дякую вялікі. Ну, яно, насамрэч, гэта каля рэканскі лук. Насамрэч, гэта не тру рэканскі лук, таму што тут ёсць... так бы мовіць, паслабленні, вось, але гэта сшыта па канонах амаль па канонах. Ой, дякую вялікі, Владислав Найдов. Спадзяюся, там яшчэ гэта канец ці далей напісана, але я не бачу. Карацей, дякую, Владислав. Дякую вялікі. Карацей, вось сшыта амаль па канонах. Гэта шыла моя мама, я дапамагала трошачкі у 20-м годзе. Вось. Мы шылі на гульню, якой я ролевік. Мы шылі на ролевую гульню, але не атрымалася пагуляць у гэтую ролевую гульню, нешта здарылася. Вось, і цяпер гэтая сукенка проста, я прыгожая хаджу на сялякія фэсты ў ёй. І зараз яшчэ яе пацею. Яна чыстая была, памытая, а цяпер я яе зноwu прапацею. Ха-ха. Арыгана вырашыла пужалку включыць. Не, арыгана. Там ёсць у мяне на тиктоку напісалі іншую пужалку ў каментары. Хочаш пужалку? Гэта, канешне, няма магільшчыка, таму што магільшчык зараз у цягніку, я не можа сказаць, што яму трэба пужалку. Будзе стрым з летуцені? Не, на жаль, стрыма з летуцені не будзе. Летуцень, хто не ведае, гэта кракаўскі фестываль. Гэта кракаўскі фестываль. Я жыву ў Кракаве. Гэта фестываль беларусаў, вельмі цудоўнае свята. Вельмі люблю летуцень, але гэтым разам летуцень супадае з днём нараджэння маіх сяброў у Чэхіі, сябровак. Вось мы едзем да іх менавіта ў Чэхію, менавіта таму я зараз гуляю гульню на чэшскай, каб успомніць хаця б штосьці ў чэшскай. І вось у суботку я буду там. Таму, на жаль, на летуцені я не буду, не гледзячы на тое, што мне дужа хацелася. Мне дужа хацелася на канцэрт хэдлайнера ў гэтым годзе, але, на жаль, не атрымаецца. Вельмі шкадую. Так, я згодна, лепшы фестываль у Польшчы. Але, на жаль, не. Так, гэта наш братка, Збышек, гэта, так, ці не, вставай, брашко. Šimečku, vstáváme, je bílej den a ptáčci zpívaj. Так, белый день, птушки співають. Něco k jídlu, než půjdeš do dolů. No jo, mami. Вось, їдла не буде, коли не устанеш. Dneska bude hezky, co? Пробачте. Rybníku. Забулася. Už teď musíš do práce. No jo, třeba se po obědě zvládnu vytratit. Žádný vytrácení. Dobře víš, že si na tebe Nemoj stěžoval. Tehda, jak jsem Tondovi pustil vědro na hlavu, to byla nehoda. A to nebyla zdaleka první, co? Йому відро на голову? Když dneska odejdu dřív, aspoň se nikomu nic nestane. A zítra můžeš k obědu udělat rybu. Ty si trdlo, Šimku. Stejně se u toho rybníka jen váží. Chytneš leda, tak No tak. až si všimneš, že seš zase fuč. Ale co? Když už nejseš malej kluk, tak si to pak Prostě. srovnáš sám. Jako vždycky, ne? Нормально. Нормально. Все. О, мы можем сами легче спать. Добре, не можем. А що тут є? Тут... О, а давайте
пенензу возьмем на всякий випадок. Все, пенензики будуть наші. Гроші, то бок. Я не зразумею, а як ти обрала іншага перса? Гэта DLC. Гэта DLC, якое называецца «Жаночая доля», ці у арыгінале «Женскі удзел». Ось. Таму я зараз гуляю за Терезу. О, яблык. Don't mind if I do. Яблык нам трэба. А, ўсё? У нас не хапае месца, ці што? Не, месца, Ну, Так, мэта на сёння. Успомніць хаця б нейкія чэшскія словы і навучыцца казаць каб я пасля стрыма падышла да Краша, сказала, гэта абсалютна кананічна і аўтэнтычна, каб ён ачмурэў. Ну, вось цяпер ведаеш, гэта у мяне вось каралеўскае выданне, там яно ёсць. Жанчынам было сумна ў сярэднявеччы. Ну, а як ты? Вядома, сумна. Фемінізм у гульнях, ну, атрымліваецца, так. Насамрэч, файная тэма, калі разглядаць пункт гледжання феміністычныя крытыкі, вялізную колькасць гульняў, гэта, насамрэч, вялізны, так бы мовіць, прадмет для даследаванняў. Таму гэта цікава. Сапраўды. Калі без жарцікаў. О, флек. А, вось гэты чалік. Ты хто? Цтібор. Не, гэта не наш дзядзька. Не, мне ўсё адно, што ты там патрабуеш, не патрабуеш, хадзі. Так, мы разбудзілі Збільшыка. Нам трэба... квесты. Нам трэба попросіць Збільшыка, каб ён папрацаваў. Ну што, Збільшык? Чаго лынды б'еш? Зараз мы з табой разбярэмся, Збільшык. Ты дзе тут? Збільшык? А што даследаваць? Усіх даследчыкаў паскарачалі ж у кампаніях. У сэнсе. Ну, так, мігранцкія пытанні. А ты карыстаешся картай кракоўскай? Не, я не карыстаюся картай кракоўскай. Я не карыстаюся грамадскім транспартам штодзённа, таму мне, шчыра кажучы, без патрэбы карта кракоўска. Ой, гэта што? Вучым слова на чэшскай! Цудоўна! Значыцца так, мы з вамі ўжо вывучылі слова для коткі. Але што, калі вы сустрэлі кота, які ідэнтыфікуе сабе, ці вы ідэнтыфікавалі яго як кота, так бы мовіць, мужскога полу? Вы не можаце назваць яго кочкай. Правільна? Правільна. А гэта значыцца, што вам трэба яго назваць котом. І кот па-чэшску будзе кацоур. Паўтараем. Кацоур. Кот па-чэшску гэта кацоур. Котка гэта кочка. Кот кацоур. Кацоур. Так. Годны кацоур, файны коцік. Кацоур. Дзякуй, мега па-азерскі. Па некаторых прыкметах можна вызначыць, кот гэта ці котка. Напрыклад, большасць рудых коцікаў гэта каты. Не ўсе, але большасць. Большасць трохкаляровых коцікаў гэта таксама коткі. Але не ўсе. Гэта таксама важна пра гэта памятаць. Але з найвялікшай верагоднасцю трохкаляровая котка. Руды кацоур. Так, кочка і кацоўы. Наступнае слово я магу вас навучыць, як будзе кацянятка. Самыя галоўныя словы, як я кажу. Так, мел byś jít do práce, каже Тереза. Táta říkal, že se zase flákáš. Jestli to takhle půjde dál, tak tě vyhodí. Ale co by mě vyhazoval?
Pak by mu tady zůstal jenom Ctibor a ten se taky... Мені пишуть у Тіктоку, що я копія дівчини, яка є на екрані. Я не думаю так, ми по-разному виглядаємо, але дякую велике. Яна пригожа, тому мені приємно думати, що така ж пригожа. Дякую велике. Так, Люцівел. Ми вучимо яшчэ слова на чэшскай, і гэтае слова кацянятка, як я паабяцала. Значыцца так, калі... Ой, ватачка, дзякуй вялікі за сэрцайка. Што там? Там дыямант нейкі. Дзякуй вялікі, ватачка, за сэрцайка. Мур-мур-мур, дзякуй. Няма лапак. Ну, значыцца, прыйдзецца на... Слухай, атрымліваецца, што ты закінула гэта, каб вывучыць яшчэ слова на чэшскай. Я могу яшчэ слова на чэшскую вспомнить. Значыцца так. Слово на кацянятка. Кацянятка. Котятко. Вельмі проста, правда? Кацятка, то бок. Котка – гэта кочка. Кот, кацоур, кацятка. Кацятка – гэта кацянятка. Все проста. Кацятка. Ну, хутчэй за ўсё там не ц гук, а котятко, ну, то бок там Т мягкі, то бок котятко. Вось, котятко, гэта кацянятка. Вось, для ватачкі яшчэ... Ну, ватачка кінула 2 донаты у Тіктоку, а гэта значыцца, што мне трэба ўспомніць яшчэ 2 словы. Значыцца так, я зараз могу памыляцца, але я вельмі зараз пастараюся сказаць правільна. Таксама вельмі важнае слово, якое магу адразу успомніць, гэта бульба, ну вядома, картопля. Важнае слово? Важнае слово. Значыць так, брамборы, гэта бульба, ну, у множным ліку, бульбачкі. Брамборы. Брамборы, гэта бульбы. Брамборы. І... яна так брокамі парабіла, я таксама так магу. Карацей, брамборы, бульба. І яшчэ адразу бонусам дранікі. Таксама ёсць там дранікі, але гэта насамрэч тое, як яны робяць дранікі, гэта вялізны гігадранік яны робяць, то бок вось вялізны дранік. Гэта ў іх так дранікі ядуць і робяць. Як... Мехапаазерскі напісаў кацятка, правільна, котятка. Брамборы – гэта бульбіны, а брамбарак ці брамборак – гэта вось гэты вялізны дранік. Дзякуй вялікі, Мега-Паазерскі. Вось у нас на Твічы Паазерскі. Давайте я вам уключу, спадзяюся, тиктокаўскім будзе зручна, калі я уключу вам чатик з Твічу, тиктокаўскім. Твічу, боже, простое, што назвы на Т, я трошки блытаюся, вось я зараз магу уключыць вам тое, што там пішуць у тиктоку, вы можете зараз убачыць, вось, таму што там спадар Мега-Паазерскі піша, як гэта ўсё пішацца. Так, карацей, брамборак, гэта вялізны дранік. Вось, і гэта бонусам. Ну, давайте яшчэ дакіну. Блін, чыпсікі? Мне здаецца, мяне краш вучыў, як будуць чыпсікі. Але я не памятаю, тут прабачце. Брамбаракі – гэта дранікі? Я проста ведаю, што брамборак – гэта вось вялізны гэты дранікі. Я яго ела, я яго не даела, ён мяне перамог, гэты дранік. Таму вось, я магу сказаць, што я яго бачыла. Так, пачакайце, я яшчэ памятаю слова. Ось, вспомнила, файнае слово. Вось, нават спалучэнне, просто за тое, што ватачка закінула грошы, вось, важнае слово, я не магу успомніць чыпсікі, але вось файнае спалучэнне словаў, дзякуй вялікі, дзікі моц, усё проста, вельмі падобна, дзікі моц, то бок як дзікі, гэта як курва дзікі, ты самае, дзікі і моц, ну як моц, дзікі моц, трэба кукінг для брамбора. Вось, карацей, дзікі моц, гэта дзякуй вялікі. Вось. Всё проста. Які ў нас адукацыйны срэм? Давайте паўторым. Што мы вывучылі за сёння? Мы вывучылі кацоур, гэта кот, кацятка, кацянятка, кочка,
гэта котка. Брамборы гэта бульбіны. Брамбарак. Брамборак, блін, складана. Дзікі моцік. Гэта дранікі. І, ну, тое, што падобнае на дранікі. І дзікі моц. Гэта дзякуй вялікі. Вось. Дзікі моц. Так, дзякуй вялікі, мегапазерскі. Чыпы гэта чыпсікі. Сур'ёзна? Так. Зараз я ўключу тут таксама у мяне пераклад на чэшскі. Чыпсы. Мяне пераклала як брамбуровы гранолка. Брамбуровы гранолка. Гэта сапраўды так чытаецца? Ось атласапеда. Чапа-чапа. Чипи-чипи, чапа-чапа. Руби-руби, рама-рама. Смажаная бульба. А, брамбуровы гранолкі гэта смажаная бульба. Блін. Складана. Я не ведаю. Чипсы як будуть. Добре. Poslouchej, Zbyšku. Так, слухай сюди, Збичек. Працуй. Я працюю, ти працуй. Фрайс. А, ну тому що чіпс... Слухайте, яно перекладає, значиться, праз ангельську, тому що там чіпс у британському варіанті ангельської мови. No jo, tak já půjdu makat. Чіпс – гэта фрайс. Pokoj. No vidíš. Ani to nebolelo. Пришпільно. О, ось бачиш, і срака не одвалилася, Збишек. Та-ту, туру-ту. Я ось успоминаю без... Намагаюся вспомнить без усіляких подказочок словом. Ну йо. Брамбурки. Брамбурки. Это так читается? Брамбурки. Брамбурка. О, сори. Так, не топчем. Брамбурки. Блин. Магчыма... Ну, я спадзяюся, што правільна. Бо чыпсікі гэта таксама вельмі важнае слово. Так, а што у нас па квестах? Я ўжо забылася. А, нам трэба пайсці да каваля. Калі я правільна зразумела. Вы з Ведні у коварже хржебыкі. Магчыма? Не, ну тата послал, тут написано, абых я визведла. Коварж маділу прыхнет под градом. Ну, ён под горадам, сапраўды, там написано под градом, значит, ён под горадам, гэта ўсё сыходзіць, потому что каваль у... А, як ты скочаш! Ой, які ты! Ой, які годны пейсак! До хлебчика и хлебчикова татки? Ага, до хлебчика идем. Можно тебе называть наша брамбурка. Все, я брамбурка. Сегодня я брамбурка, так уже и быть. Сегодня не богема, а брамбурка. Богемская брамбурка. Мне здаецца... Не, ці пераблытала? Мне здаецца, там Дамблдора у Гаррі Поттары нешта вось з бульбай пераклалі, брамбаракам, ці неяк так. Мне Краш распавядаў, неяк яго вельмі смешна пераклалі. Град, наколькі я зразумеў, гэта замак. Так, я зразумела, што гэта... Ну, у маёй галаве гэта такі радок пайшоў кшталту. Град — гэта тое, што горад па-за гарадскімі сценамі. І гэта значыцца, што гэта вось гэты замак. Ну, град, мабыць, сапраўды замак. Блін, хутчэй за ўсё, ты маеш рацыю. Гніздо. О, мы нешта знайшлі. Мы знайшлі гнездо. Тык-дык. Ну ідзем. Як прыгожа. Вы проста паглядзіце, як прыгожа.
Як у скаліці файно жить, га? Так. Ой, ой, куди ти мені, пейсик, тягнеш? Ходім. О, до речі, гэта падобна на тое месца, дзе можа жыць. Хаця, магчыма, гэта не ён, але пагналі. Гэта замка тут не відаць. О, як прыгожа. Чыста ў вёску прыехалі. Тут, канешне, насрана, дожджык быў, дакладна. А вось. Не, замак, ён вось тамак. Хадзем. Музыка неяк закончваецца зарана. Мабыць, я запавольна гуляю проста. Што паробіш? Я тут нікуды не спяшаюся. Ну, вядома, я не хачу стрыміць запозненька, таму што я спаць хачу. Я рана прачнулася, не выспалася. Мы уначы... Дайце, я перасяду. Уначы гулялі, напэўна. Да першай гадзіны ці каля таго. Во флетаут. Глядзелі, як краш гуляю у гоначкі. Тут разам у трох. Таму было весела і спаць не хацелася. Ось. Неяк я з кадра вылезла. Трэба будзе наладзіць гэты аверлей з улікам таго, што ў мяне цяпер dual screen, ну, dual output, то бок. Таму што я то там, то сям выязджаю з кадру. Трэба будзе пра гэта падумаць. Яшчэ не прызвычаілася стрыміць і на Twitch, і ў TikTok адначасова. Всё для мяне новае. Учора скончыў Tell Me Why, цяпер незразумела ўва што гуляць. Ой, скончыў нарэшце, а я вось нават ніяк не распачну. Ну, я вельмі рада, што ты даў раду скончыць. Ой, караоке. Ты хто? Хорнік. Караоке. Ну, мы выйшлі ўвогуле з горада, але чаму не пагуляцькаць? Блін, я нават не ведаю, чаго параіць, таму што гэта... Блін. Нейкая гульня Lost Records выходзіць, мне здаецца, у гэтым годзе ці наступным. Вось раю яе дадаць у спіс пажаданага, калі ты не дадаў, таму што яна мусіць быць як вось гэтая гульня /Life is Strange. Першае. О, мне паходзе Бірыл трэба рабіць. Так, хвілінку. Робім Бірыл. Разам з вамі. Хоба. Найс. Готова. Яна кароткая, але можа быць, можна за 5 гадзін прайсці. О, то, мабыць, можна на адзін стрым гэта ўсё зрабіць, сумясціць. Файна. Магчыма, як прайду Life is Strange, ты чаго там шукаеш? О. Нейкі чалік. Мастичкарш. Пошли сукенку выгуливать. Ну. А, масці, гэта маски. Ён, гэта аптэкар, атрымліваецца, фармацэут мясцовы. Зразу... Будь здрава, весняча... А, гэта веснячанка, гэта вясковая дзяўчына. Будь здрава, Терезо. Вітанкі. Маськавы майстар. Ага. Будь здрава, гэта... Ну, гэта састарэла. Мне здаецца, што гэта можна не выкарыстоўваць. Вітанкі, я з Беларусі. Так. Ось, ідзем, вось, там ужо пачынаецца. Не, ну мы можам... Давайце паганяем, сапраўды, трошачкі па краявідамі палюбуемся.
А то пасля пачнецца усялякая гаўніна. Не хачу гаўніну, хачу прыгажосці. З якога горада? О, я шмат дзе жыла, але ўвогуле я з Каменскага района. Страж. Ось! О, з Віцебшчыны! Цудоўны горад. Віцебск файны. Я там была шмат разоў. Яшчэ веду з Віцебску, па-першае, Орша таксама была праездам на вашым, у вас класны вакзал. Мне падабаецца, што там два бакі, як у Берасці, потому што я шмат была ў Берасці, потому што Каменец непадалёку ад Берасця. Красцей, у вас, як у Берасці, два бакі на вакзале. У вас, чакайце, ён у вас паўночны, паўдзённы ці заходні, усходні. Я, прабачце, не памятаю. О, Арыгана, дзякуй за падабайку. Карацей. Я не памятаю, я паўночны і паўдзённы, напэўна, але не ўпэўнена, як называюцца вашыя бакі. Просто у Берасці маскоўскі і варшаўскі бок вакзала. Я просто запомніла, і мне вельмі спадабаўся вакзал у Оршы, таму што ён, вы у Берасці блытае ўсіх, хто прыязджае. О, паглядзела максімальна са мной жыццём Мсціславе, канешне, пец. І я рассказала ось трошечку гісторыі насамрэч за 2 гады набралося, шмат. Але пра цыстит гэта, канешне, драма. Вось. Я ж нават не спаліла ось цалкам до канца драму, вось гэту любовную рэдакцыю. Я з беларускаязычных радыё знаю релакс і першанацыянальны. Я, шчыра кажучы, я толькі радыёкультура ведаю з беларускамоўных. Я не ведаю, ці яно зараз працуе. Вось, раней было. І першы канал беларускага радыё, гэта вядома. Я на мінулай працы таксама за да халеры піла. Жыццёва. Гэта файна, што ў мінулым. Вось, гэта вельмі файна, што яно ў мінулым. Такая праца. Ой. Мне туды нельга. Шосьці, ажно, не, я думала, фэпасы прапалі, а гэта наш пейсак, годны пейсак нас бумкае сваёй моськай. Ты што сваёй пыцай? Хадзі сюды, цюцік. Які ўжо малюткі. Хадзем. Цыстит быў аднойчы так, саме у цыстіце увогуле, ведаеце, самае сапраўды паганае, гэта тое, што вось ён з'явіўся, а пасля рэцыдывы яны могуць быць трыгернутыя абсалютна рандомным нечым, і гэта кабзда. І ён проста горш і горш, ён напрацоўваецца, сапраўды гэта вельмі пагана. Таму, на жаль, трэба сачыць за сабой. Тая самая хата. Што за хата? Немцы. Яна яшчэ з белым, пабеленая. Як так змяніць працу, каб кінуць піць? У мяне размеркаванне скончылася. Вядома, я ўжо напрыканцы размеркавання не сядзела, насрацца роўна, вядома, я шукала сабе новую працу, і вось у мяне 31 ліпеня скончылася моя праца на размеркаванні, і ўжо 1 жніўня у мяне была новая праца ў Менску на наступны дзень літаральна. І ўжо тады, я не магу сказаць, што вось я магічным чынам кінула піць адразу, як пераехала ў Менск. З Мсціслава не, вядома, гэтая праблема ў мяне заставалася, але я кончыла піць на прынцыпе ў 20-м годзе. Вось тады я кінула. Мне гэта дуже дапамагло, то бок я хацела, але паколькі бухло гэта вельмі важна, на жаль, у грамадстве можа быць прадмет для сацыялізацыі, што я асуджаю, вось, і мяне не атрымлівалася, але у 20-м я на прынцыпе перастала, вось. Ой, працавала з дзецьмі, спачуваю, гэта вельмі цяжка. Я нікому не жадаю. Нават калі, мне здаецца, любіш дзяцей, праца з імі, яна вельмі выматвае. Давайце умыемся, а тут чаго гэта мы? Все, як змагла, так і гэта.
Ой, дзякуй за падабайку, сказачнік. Дзеці гэта файна, але калі яны не твае і калі гэта не на ўвесь дзень. Канцэптуальна файна. Пачала 20. Я у сэнсе як? Вось я бачыла, што бухло гэта акцызы. Я не хочу плаціць акцызы. І ўсё. Ну, напэўна, гэта па-рознаму ва ўсіх працуе, але я вось на прынцыпе кинула піць, і я кинула есці малочку і мяса. Таму мне ўсё адразу. Ну і плюс, вядома, мне дапамагло, вітанкі, гаспадарства, мне дапамагло яшчэ і тое, што што пасля краш ён таксама тады не піў і не еў мяса, таму я да яго пацягнулася і ўсё. Усё проста. На прынцыпе проста захацелася. Яшчэ, ведаеце, проста быць здаровенькай, моцнай і не плаціць акцызы. Вось. І ўсё. О, скаліцы господа. Што такое господа, я не ведаю. О, таверна! Гэта карчма. Господа, гэта карчма. Але яна зачыненая. Господа, карчма. Клас. Блин, я у песні. Слухайте, дайте я вам включу песню. У Spotify. Там ёсць Господа хей. На гран... Карацей, там ёсць Господа. Я думала, что такое Господа? Вось. Мне здаецца, што... Зараз я... Гэта, мне здаецца, песня «Крал». Дайце. Зараз будзе зноў адукацыйны момант. Зараз я ўсё пакажу. Дзе тут крал? Ось. Хей. Zaspívám vám, že moudrý daně, že je rychle se vším hotov a jenom pro smích. V posteli v boji není tajemství, že je rychle se vším hotov a jenom Вітанкі. chtěl udržet alianci s králem. Почекайте. Так. Зараз я знайду гэтае месца, і мы адразу pronunciation, так бы мовім. Так, зараз будзе. Тут пра караля, які баяўся жанчын. Во. Поехали. Все, мы теперь ведаем, что Господа это читается. Изи. Блин, реально адукацыйны стрим атрымліваецца, блин. Что за жыццё? Падбой якраз падыдзе. Песня цудоўная. Дарэчы, вельмі раю гурт Деларейн. А той карой міграцыю. О, коварш. Гэта нам. Гэта наш прыпынак. О, Зелінарж. Купец. Už je všechno v pohodě. Naprosto, díky. Díky. Díky moc. Tady je naspět a jsem ráda, že jsi mě nakoupil. Ага. Так, гэта купец. Карацей, у Деларейн вельмі файныя песні, вельмі такія рушняковыя. Пад іх жыць, танчыць хочацца, ну і вядома, махацца таксама магчыма. Яны на фэстах час ад часу граюць, ну вось, з рыцарамі. О, обходніца. А што ты так, хто ты такая? Я ведаю.
Ой, яка прихожа пані. Тонка Маруна. Які я не пригожа. Так. Але нам треба йти до коваля. А ти хто такі? Так само в'язковий хлопець. О, віно. Віно, гэта я разумею. Так само прихожа пані. Паненочка. О, якая крама багацкая, вы поглядите. О, якая, о! Ну вы, конечно. Откуль у вас столько грошей? О, седнаут, гэта сесть. Это я ведаю. Крипта. Орегано. Смачно, капздец. Богема, ты любишь итальянскую кухню? Ой, пробачьте. Я не могу сказать, что я вельми шару за итальянскую кухню. Да, раз думаю, что такое я люблю. Могу любить у итальянской кухни. Мне паста подобається. Піца з піца з бурачками. Так, у нас, до речі, чого? Це моя особиста простора. У нас есть побач з хатой место там кшталту итальянской кухни, там есть пицца. Была пицца с бурачками, теперь нема. И она смачная была. Давайте подслухаем плеточки. No, dala se do toho nedávno. Vždycky večer, když je ještě trochu vidět. Na chvilku si k tomu sedne. A dej to teda celkem od ruky. To se ani nedivím. Pětka byla vždycky šikovná. Блин, погано. Плеточки не чую, не чую плетки. Každopádně jsem ukázal pár kousků, který udělala naposled hořejšímu z tábora. Jak od něj nakupuju. A on okamžitě, že je bere. A kolik, že za ně chci. Fíha. Фиха. Jsem byl Ty překvapený. šo? Ale hlavně jsem nevěděl, jestli je Běta chce vůbec prodat. Tak jsem cenu pořádně nasadil. A on hned, že jasný, platí a sázel groše na dřevo. Jen tak? Co jsem o něm zaslechla, tak je to prej pěkný škudliv. A co Bětka na to? Tak to víš, že byla pěkně šťastná. A o to víc, když jsem řekl, že mám objednávku na všechno, co upaličkuju. Vážně? No tak to je skvělý. Ну йо. Ну карацей. Ну, вядома, собаку цікаво. Карацей. Напевно, пасту люблю. Паста файная, люблю. Люблю пасту. Так, латинку. Нашу... Калі б насамрэч наадварот. Карацей, пасту люблю. Вось, напэўна, гэта італьянская кухня, і паста мне дуже падабаецца. Яшчэ, напэўна, салаты смачныя, але мне вельмі спадабалася ў Харватыі піца. Яна такая свежая, прышпільная. Магчыма, яна больш падобная на італьянскую, чым тое, што звычайна мы яму. Орегано, прабач, калі ласка. Прабач, што мы спакусілі цябе на ежу. О, глядзіце, срачки конские. І мухи, усё як жыцці. Ну куды ты пад канёў лезеш? Гэй. Негодны пейсак, негодны. Лацінка скрала беларусаў і чэхаў. Во, вось гэта праўда. Блин, якая файная вёска. Нават не хочацца ісці па квесце, таму што ўсё тут раскідаюць. Не хачу. Хачу, каб было прыгожа. О! Хорни Джейл. Ну, я ведаю, што каваль гэта тамака, але давайте яшчэ пагуляцькаем. Цікава паглядзець на ўсё. Ну, вось адразу бачна, заможна, што ў іх тут ёсць на чым весці ў рознае, усялякае не на ўласным гарбу. Якія сістэмныя патрабаванні, блин, шчыра кажучы, я не памятаю. Справа ў тым, што я гуляю праз GeForce Now, таму я не... То бок, гэта стрымінгавы сервіс, воблачны геймінг, таму я не пераймаюся зараз сістэмнымі
срэбнымі патрабаваннямі, але давайте дзеля цікаўнасці я магу сказаць, што за патрабаванні ў яе. Нават самой стала цікава, шчыра кажучы, што там, што яна патрабуе. Яна ідзе на маім кампухтары, але разам са стрымом было б не дужа камфортна, таму у воблаку значна прасцей мне зараз гуляць, значна больш зручна. Цябе на тиктоку на чат знізу. Так, я ўключыла, каб вы бачылі, што піша спадарства у чаце, я зараз магу выключыць, потому што там спадар па-азерскі пісаў словы, як правільна пішуцца. Чэшскія, якія я вам казала. Наяўнасць кампухтара, так, галоўнае. Зараз скажу, што ў нас па патрабаваннях. Значыцца так, давайте мінімалкі. Па мінімалкам пройдземся. Мінімальныя. Гэта, вядома, вінда, двух'ядравы Intel Core i3 6100 на 3,7 ГГц, не халера, нормально. 8 ГБ оперативы, GeForce GTX 660, Ti AMD Radeon HD 7850. Я блага, нормально. Месца 70 ГБ и рекомендованный SSD. Это нормально, по-человецку, слухайте, минималки. Не дарма яны ў мяне ідуць. Я пасля ўжо разбяруся, просто складана мяняць аверлэй падчас стрыма, таму што ў мяне dual output, яно трошки лагае. Я, напэўна, на наступны раз штосьці прыдумаю, як гэта наладзіць. Вось. Карацей, насамрэч, мне здаецца, галоўна, каб быў SSD, таму што калі я сабе паставіла SSD-шнік, увогуле жыццё моё геймерскае палепшылася ў разы. Просто, SSD гэта цудоўна. Вось, магу рэкамендавана яшчэ прачытаць, гэта не так файна. 4-ядравы Intel Core i5, галоўнае, што па 3-4 ГГц, пасля 16 ГБ аператывы, GeForce GTX 1060, у меня, дарэчы, 1060, то бок я на рэкамендаваных магу гуляць. Файна. Ці AMD Radeon RX 580 на 8 гигабайтов. Блин, атрымліваецца на GeForce, на NVIDIA відеакарткі трэба 6 гигабайтов, а на AMD-шнай 8. Капздец. І места трэба 90 гигабайтов. Вось, і вядома, таксама SSD-шнік. На чым? Так, я прочитаю. На Nintendo нормально робят? На Nintendo яе рэжуць жа таксама, калі партируюць. Ставила Baldur's 3 на SSD, божух, спачуваю. Я боюся запытавацца, колькі яна грузіць. Пацянет. Ой, супер, тады вельмі раю гульню, яна цудоўная, асабліва калі падабаецца вось всякія гістарычна-сярэдневяковыя сеттинги, просто цукерачка, вельмі файная. Даволі хардкорная, імерсіўная, суперскі. Войне не пацягне, ай, спачуваю. Так, я зразумела, я просто спачатку не прачытала. Правильно? Просто на свічы версіі, яны ж яго не просто кідаюць на свіч, яны яго партуюць і даволі часта абразаюць. Той же Ведьмар 3 на свічы, ён значна парэзаны. Вось, у тым сэнсе спрошчаны графон, трошки парэзаныя лакацыі, тым сэнсе, што там відочнасць горш. То бок гэта нармальна, таму што ўсё ж такі мажлівасці свіча яны абмежаваныя. Вось. Што гэта за гульня? Kingdom Come Deliverance. Тады раю карыстацца воблачным геймінгам, калі ёсць такая магчымасць. Рэальна. Топава. У мяне раней, у 22-м годзе, у мяне яшчэ быў стары кампухтар, і ён вельмі глючны, вельмі стары. І я гуляла ў топавыя гульні, менавіта праз воблачны геймінг. Мне брат паказаў GeForce Now.
І вось не реклама. Мне здаецца, GeForce Now у гэты момант ужо мусіць мне плаціць за тое, што я ўвесь час пра яго кажу, але, блін, вось воблачныя гэтыя сервісы, яны цудоўныя. Для тых, у какой няма кампухтара моцнага, але дуже хочацца ў гульні пагуляць. Вось проста цудоўнае выйсце, таму што комп купіць гэта шмат грошай, заплаціць за падпіску там на воблачны геймік на пару месяцаў і прайсці тую гульню, якую дуже хочацца, гэта значна тамней і прасцей. У чым сутнасць гульні? Ну тут гэта сюжэтная гульня. Зараз мы праходзім DLC, гэта не асноўная гульня. Сутнасць ты просто там па сюжэце ганяеш гаспадара з Чэхіі. Вось, праходзіш ягоную гісторыю, але гэта ўвогуле імерсіўны такі сімулятар у адкрытым сусвеце. Гэта значыцца, што можна проста хадзіць і рабаваць усіх. Ганяць па лесе. Атрымліваць асалоду. Так, лупіць старажытных чэхаў таксама. Можна і так сказаць. Ой, вітанкі. Ой, дзякуй вялікі, Сашок, за... Так, атрымліваецца яшчэ адзін донат у тиктоку. Гэта значыцца, што давайте зробім. Нам трэба новае слово на чэшскай мове. Так. На чэшскай гэта уложыць гру. Так, давайте новое слово. Давайте по базе пройдземся. Гэта, давайте самае галоўнае слово, насамрэч, галоўнае, акрамя коцікаў, гэта ано. Ано, гэта так. Ано, так. Вось, вельмі важнае слово, насамрэч. Калі вам кажуць, ці хочаце півечка, кажаце ано. Запомнили? Запомнили. Вас запытываюць, півечка? Што мы кажам? Што мы кажам, калі кажуць півечка? Мехапазерскі нормальны варыянт. Крыцей, мы кажам ано. Ано, наливай. Некая півечка. Все. Не, гэта не зусім. Гэта не сэндбокс. Сэндбокс же ўсё ж такі ён больш пра ўзаемадзеянне. Гэта збольшага сюжэтная гульня і імерсіўны сімулятар. То бок, карацей, гэта у першую чаргу сюжэтная гульня у адкрытым сусвеце. Вось. А я не могу сказаць, што гэта сэндбокс. О, вітанкі. Так, піва? Ано, не, ну, магчыма, гэта карэктыроўка ў цябе. Карацей, прымацца. Ано. Кажуць піва? Ано. Півечка? Ано. Котка? Кочка? Ано. П'есак? Не, пейсак? Магчыма. Але магчыма, ано. Всё ано. Пасля кажуць, не ведаю, хатняя праца? Не. Вось, не, я не буду вучыць, не буду прасіць за гэта ўсялякае, таму што не, гэта не. Паспрабуй зялёную версію ці ў стыме гадзінніку, каб што рэфаннуць у Вальгейма, напрыклад... гэта не мне, добра. Колькі каштуе GeForce Now? У мяне я па польскім коштам бяру, зараз каштуе 50 злотых за месяц, гэта 10 каля 60 беларускіх рублёў. Гэта, канешне, я ведаю, што гэта нямала. Вось, раней было танней. Вось, але кошты растуць, жыццё... ты ў Польшы? Цудоўна. Дарэчы, яны мне рэальна мусяць плаціць зараз, таму што у іх зараз акцыя проста. Я сабе сама набыла на паўгады падпіску за 150 злотых. Вось, там нармальна так сэканоміць можна палову коштаў. І вось раю, калі што, калі спадабаецца, купляць адразу пасля на паўгады, таму што файная штука. Гульня гэта ёсць мусіць быць, мне здаецца, на PlayStation 4, таму што яна выходзіла, здаецца, яшчэ падчас пазд'ену. Мне здаецца, мусіць быць. Магчыма. Мне здаецца, што так. Паходзе так, ваняе, гэта пахне. Але наколькі пахне, гэта ваняе, вось на конт пахне, ваняе, я не ведаю, але вось на конт ваняе, гэта пахне, гэта праўда, мне здаецца. Я адзін раз купіў сабе ноут, і толькі ігры цяпер дакупаю. Ну і файна.
Ой, ой, цудоўна, цудоўна. Спадзяюсь, тобі дуже сподобається. Гульня файна, вельмі прыемная. Смердзіць. Ну, смердзіць? Так. Правильно, смердзіць. Так, так. Гэта знову... О, Ружачка, дзякуй, дзякуй, дзякуй. Давай... Не, нікога рубаць мы не будзем. Гэта не тое DLC. Вы чаго? Ёсць на PlayStation 4, на ёй гуляла, піша Малпачка у чаціку на Твічы. Вось, спадарства, якое запытвалася пра ці ёсць гульня на PS4, яна ёсць. Всё. Я гэту гульню амаль не гуляла, я яе бачыла, як іншыя гуляюць, таму мне вельмі падабаецца яна атмасферай. Вось. А так, пакуль што я яе амаль не бачыла. Вось, я толькі прайшла туторыял год таму і зараз гуляю DLC. Я чакаю другую частку, мне вельмі цікава на яе паглядзець, тым больш, што там, здаецца, па сюжэце мы нарэшце будзем у Празе. Цікава паглядзець, як выглядае Прага у сярэднявеччы. Мусіць быць вельмі прыгожа. Ды ўвогуле, файная гульня. Я дуже радая, насамрэч, што на рэлізе другой часткі яна нарэшце будзе адразу на рэлізе на чэшскай мове. Ух, абажаю, клас. Я буду угаворваць Краша, каб ён пагуляў у яе на чэшскай мове, таму што гэта будзе не настолькі жудаснае відовішча, як у мяне, таму што такая проста... Po kováři ani stopu. Kde může být? О, так, нам трэба каваля з жонкай знайсці. Яны недзе... Гэта... Дзе каваль з жонкай? Што яна там робіць, гэта каваль з жонкай, а? У Кутнагоры. Блін, то бок яны будуць не ў Празе, а ў Кутнагоры. Блін, значыцца, не дарма там былі у Кутнагоры крацей. Я ўжо распавядала у мінулым месяцы распрацоўшчыкі ладзілі тры імпрэзы у гонар хуткага рэлізу другой часткі. Яны зрабілі ў Ратаі чыста п'янку з півам і рыцарамі, і яны зрабілі ў Кутнай горы таксама п'янку з рыцарамі. І мне здаецца, яшчэ была у Празе, але я магу памыляцца. Крацей. Гэта файна. Блін, ці не зганяць у Кутны горы? Паглядзець. Як яно выглядае? Ці сабе праспойлерыць? Не, напэўна, не буду спойлерыць. О, вось ягоная матуля. Так? Але на Прагу было б дуже файна паглядзець, гэта праўда. Ось, гэта ягоная матуля мусіць быць. Мы ось яе знайшлі. Вось. О, маці Індра. Чаму яго імя няма? Просто Індрыхова матка. Не, неправильно. Індржіхова. Блін, я не магу яшчэ такое. Індржіхова матка. Я пакуль што я не шару за гэты држі. Ой, так, вітанкі кацянятка. Так, Інфрек. Спадзяюся, правильно прачытала. Вітаю ў каціным клубе. Спадзяюся, табе тут спадабаецца. Мурмеў. Tak. I co? Pozdrav pán Bůh, co potřebuješ? Tata mě prosila po hřebíky. Táta mě poslal vyzvednout hřebíky, ale v kovárně... Вітанки. No jo, děvče, promiň. Martin je zrovna na hradě s panem Rackem. I on s panem Rackem. Trindit s panem Rackem. A ty hřebíky pro tátu už udělal? Bojím se, že ještě ne, neměl kvůli tomu meči čas. Ale když přijdeš zítra, určitě už je bude mít. Já mu to večer připomenu. Dobře. Вечером нагадаю. To budeš hodná. Jo, a na návsi. Já... Jaký holky? Blanka a Johanka. Měla by se za nima zastavit, než půjdeš domů. Že vy, holky, zaskujete nějaký pikle? A o co jde? To nevím, ale vypadalo to důležitě. A jak znám mladý holky, nic není důležitější než kluci, co? Holky, блін.
Не, гэта не куркі. У мяне таксама проста ноут, і гэта зручна, таму што, ну, калі ты жывеш не ва ўласнай хаце, то ты ж заўсёды думаеш пра тое, як табе пераязджаць. Ну, мабыць, не заўсёды, але час ад часу думка далятае ў галаву, таму мець ноут у гэтым сэнсе файна. Ой, добранька, дзякуй вялікі, што завітала, вельмі прыемна было, пакулечкі. Так, зноў там можна да сяброў хадзіць. У мяне новы, гэта MSI GP63. Ён не вельмі новы, але... А, голкі дзяўчаты. Ясна. Можна падслухаваць. Цяпер, калі я пра дзяўчатак размаўляю, дзякуй вялікі, мега-па-азерскі. У мяне не за дужа моцны кампухтар, але яго хапае, каб стрыміць. Гэта топава. Гігабайт. Холки. Так, все, зразумела. Ух. А як знам, млады холки, маладыя дзяўчаты. А? Гігабут. Гэтая гульня называецца Kingdom Come Deliverance. Так. O těch mi ani nemluv, paní mámo. Мы пра іх не размаўляем, пра гэтыя голкі. Víc klidu a užitku bych měla ze starého osla. No, gulňa cudowna. Teda rozumná, děvče. Ale počkej, však ještě otočíš, až ti táta najde dobrýho ženicha. To bych chtěla vidět. Не треба нам жениха, у нас є хлібчик. Já si teda pro hřebíky zastavím zítra. Nemáš za co. A ještě jedna věc, Teresko. А чого тобі? Neviděla jsi někde Jindru? Ми не бачили Індра. Kdyby tátovi v kovárně víc pomáhal, hřebíků by bylo dost. Nepotkala jsem ho. Ми не бачили Індра. Určitě se zas někde plácá s tím fechtmeisterem. Kdyby mával kladivem stejně často jako dřevěným mečem, hřebíků by bylo habaděj. Нешта ён вучыцца фехтаваць. Ай, фу. Не холера, 11 год нову-то, матка боска. Блін, а мне вельмі падабаецца мой новы MSI. Вось, я могу паказаць, вось, як яна пішацца, вось там унізе напісана. Як яна пішацца, можна паглядзець. Ой, дзякуй вялікі за тое, што ты тут быў. Дзякуй вялікі, прыемна. Файнага табе вечару. Мне падабаецца MSI, мне здаецца, яны больш заснавальна зробленыя, больш якасна, чым, напрыклад, не ведаю, нейкія Lenovo. Я, напэўна, не дужа параўноўваю, таму што Lenovo, здаецца, не самыя файныя кампы, іх не дужа якасна робяць, але проста гэта вось мой MSI, гэта вельмі файная зборка, магчыма, мне проста пашанцавала, вось ён якасны ў тым сэнсе, што можна сюды упихнуць 3 розныя, ну, карацей, 2 слоты пад SSD-шнік, 2, гэта у новуце 2 слоты пад SSD-шнік, ну, дзе вы гэта бачылі? Ой, дзякуй за сэрцайка, дзякуй, проста чмурэнна. За ночу лазню пойдзем, ну, мы можам паспрабаваць дома. Ой, а чаго там? Расцяжачка, малпачка. Ну, добра, расцяжачка. Не, я не гуляла ў RDR 2. Так. Давайте, расцяжачка. У такую спёку яшчэ і расцяжачка, матка ты боска. Ой. Насамрэч файна, бо я ўжо трошкі засядзелася, дайце я... А што там? Вадзічка, дзякуй, Аргана, за вадзічку, зараз будзе вадзічка. У мяне, шчыра кажучы, на вялізны гульні часу не хапае. Вось я ведаю, што на вялізная. Так, гэта DLC. Ну. The Sims Medieval. На максімалках. Все. Трошки поразміналіся. Трошечки, давайте я собі ще ногами покручу. О, що? О, як спекотно у гэтай сукенцы, матка боска, просто жесть. Але чаго не зробіш для поглиблення, правда? Так, водичка. Амаль водичка, Аргана.
Півечка. Безалкогольная півечка, вядома. Я спужалася! Хедхампер! Хто ви це зробив? Хто ви це зробив? Що ти наробив? Я спужалася. Ай. Так, ну что? Ну, жыццё сярэднявечча гэта жесть, так. Так, чаго нам трэба, дайце я вспомню. О! Зразумець, чаго хацела Бланка, зразумець, што хацела Йоханка, і вярнуцца да бацька. Всё! Ізі. Lenovo трохі дорага, але заўсёды надзейна. Ну, блін, у мяне стары Lenovo, ён быў ненадзейны. Магчыма, ён занадта стары проста. Ён шмат ламаўся, усяляка з ім здаралася, а вось гэты MSI пакуль што тьфу-тьфу-тьфу. Файна працуе. О, 180 гадзін, ні халер сабе. А чаму было? Ён што, знік? Ці што? Ну, я разумею, што Lenovo Legion, вось гэтая серыя, яно мусіць быць неблагое, і там класныя кампы. Вось. Гау. Годны пейсак. Давайце яго, гэта. Хадзі сюды. No to je můj kluk. Годны пейсак. No jo. Ну, калі ты ненавідзіш беларускую мову, то ты можаш проста сыходзіць з гэтага стрыма. Што ж такое? Я разумею, што вельмі хочацца выказаць сваё меркаванне, але можна заўсёды сысці. Окей. Скажы, што гра спадабалася, не сказаўшы, што гра спадабалася. Ну так. Не магу сказаць, што мой стары ас вельмі надзейны, але яго заўсёды было лёгка рамантаваць. Ну вось, насамрэч, у нашыя цяжкія часы, калі карпорацыі хочуць з нас взяць як мага больш грошай, кансюмерысцкія, тое, што кампухтар і новут лёгка рамантаваць, гэта насамрэч вельмі файна. Вось MSI цудоўна файна рамантуецца. І калі новут, мне здаецца, файна рамантуецца, гэта адзнака ягонай якасці і надзейнасці, таму што, ну, кшталту, ён табе праслужыць больш, калі яго лёгка рамантаваць. Так, у гульні чэшскі інтэрфейс і чэшская агучка. Гэта арыгінальная агучка і арыгінальны інтэрфейс, таму што гульню, ну, арыгінальная мова. Таму што гульню рабілі ў Чэхі. Пра Чэхію, пра Багемію, калі быць дакладнымі. Вітанкі. Як сёння шмат людзей. Всім падабаецца Kingdom Come Deliverance, ці як? Ці нарэшце TikTok вырашыў мяне не баніць падчас стрыма. Ой, дзякуй. Так. Спадзяюся, правильно прачытала, хутчэй за ўсё не, але вітанкі ў каціным клубе. Мра. Lenovo Legion у 2020 годзе ўзяў, дзесь паўроку таму вентылятар мянялі, бо рычаў жах. Такое здараецца, у мяне таксама вось на гэтым новуце рычаў. Такое здараецца, файна, што мяняецца. У краша, дарэчы, Lenovo Legion, і ён файна працуе, вельмі файна кампухтар, і не магу нічога сказаць. Проста ён, мне здаецца, яго не так лёгка рамантаваць, як вось гэты MSI. Падабаецца, ўсё прайшоў. Ой, цудоўна. Ну, гульня сапраўды вельмі файная, мне таксама дуже падабаецца. Так, нам трэба да дзяўчатак завітаць. Я зразумела, проста вось што трэба мне стрыміць. Нават, ведаеце, неяк няёмка, я зараз такая застрыміла, а я ж на вакацыі сыходжу на 2 тыдні. Я не буду стрыміць у бліжэйшыя 2 тыдні. Прабачце. Калі я вас зараз заахвоціла, то прабачце, таму што бліжэйшыя 2 тыдні стрымаў не будзе, я буду адпачываць нарэшце. Вось.
Кого? А, ты новочай, ну, кшталту гарбаты напаіць новую ці клавіатуру, гэта, так бы мовіць, кананічны івент у жыцці кожнага геймера, мне здаецца, не толькі геймера. Ой, шкада, канешне, шкада. Вельмі шкада. Ну, калі цікавы канал, то ўзаемна дома. Ці квасам, у квасам таксама, блін. Вельмі пагана, калі салодкае нешта праліць, вядома. Калі праліць нешта салодкае, то гэта кабзда. Калі яшчэ проста вадзішкай. Я неяк кавай напаіла свой новут стары. Вось гэты новут, я баюся на яго дыхаць, шчыра кажучы, просто далёка атрымаю ад яго вадзішку, таму што страшна. Я не пацягну. У мяне бібліятэцы гэта ёсць, толькі месца на дыску няма. О, трэба вызваляць, таму што просто паглядзі, якая гульня цудоўная. Дарэчы, вітанкі. Гарбату без цукру. Усё цудоўна, ну тады квас ён заўчасна прыйшоў. І ўсё запсаваў. Які пейсак. Божухна, кола, мне здаецца, яшчэ горш за квас. Так, нам туды нельга. Так, давайте на Б зганяем. Што на Б? Гэта лазня? Ці што? Што гэта такое? Пабачыла стрым у TikTok, вырашыла перайсці сюды для зручнасці. Вельмі радасна бачыць беларускамоўных стрымераў. Ой, дзякуй вялікі. Вельмі прыемна. Тут, ну, сапраўды, на твічы трошки больш зручна, плюс можна ў фончык просто кідаць. Насамрэч, беларускамоўных стрымераў зараз стала шмат, іх становіцца больш, і гэта вельмі круто. Можна зайсці на канале, калі просто перайсці на мой канал, там можна пакруціць уніз, і там ёсць спіс рэкамендаваных стрымераў. Гэта не ўсе беларускамоўныя стрымеры, але можна там паглядзець, хто зараз стрыміць. Мабыць, хтосьці з іх зараз таксама ў онлайне. Можна паглядзець. Насамрэч, вельмі шмат людзей, можна абраць кагосьці яшчэ па цікавасцях. Літаральна стрыміць ужо ўсё, што заўгодна, гэта вельмі крута і прыемна. Шагрэль, вядома. Шагрэль у нас штодзённа. Амаль про ўжо. Ясна, так. Pozdrav Bůh, Terezo. Так, господаре? Так, пачакайце, слова трэба ўспомніць. Так. Господа, так, господа. Гэта карчма. Всё, дзякуй вялікі, Арагано. Всё, вось вучымся разам. Господа, гэта карчма. Добрый вечер. О, немец. Не, ну немец нам не трэба, нам трэба паненкі. Алесь. Алесь. Ты шо? А што ты тут робіш, Алесь? Так, гэта господскі, гэта просто Адам ці Адам. А дзе пані, да якой нам трэба? Вось пані мусіць быць. Ты, Бланка. Гэта пані. Гаспадыня сэрца нашага Індра. Б'янка, так. Blanko, cože si tak brzo na nohou? Táta mě prohání od rána do večera. Však to znáš. To mi povídej. Dobře, že seš tady, Terko. Potřebuju pomoc. Терко. A nemohla bys nejdřív rychle skočit za Indrou? Je v ohrádce Індра треба nad vama. знайсти. Jako vždycky. Co? To už si zase hraje s tím dřevěným mečem? No jo, připravuje No se jo. od velkýho válečníka. Aspoň víme, že nás někdo ochrání před všema parouchama s dřevěnýma mečema. No jo, kluci a jejich hry. Poslyš, doneseš mu jedno na kuráž? Ale proč mu ho nevezmeš ty? Kdyby táta viděl, že za ním zas utíkám, tak by mě spráskal. Přece ho tam nemůžu nechat na suchu, ne? Tak jo, já mu to pivo vezmu. Děkuju. A nezapomeň mu říct, že je ode mě.
Každý přece ví, že všechno pivo ve Skalici je od tebe nebo tvýho táty. Які вони милі, як Víš, jak to капздец. myslím. Обожаю. Terko, až mu to pivo dáš, tak se za mnou vrať. Vymluvím se u táty a pak potřebuju, abys se mnou někam zašla. Ale to ti řeknu pak. Яны там нешта плануюць. Но Jo, donesu to. Йо-йо. Так, все, навучуся. Так, я з Беларусі. Адкуль я яшчэ? Я ж по-беларускі размаўляю. Так, гульня файна. Не, у нас все вельмі чынна, вельмі файна. Гэтым дзелсе прынамсі. З немцам? Ну, мы можам паразмаўляць з немцам. Добра, Мега па-азерскі. Ты хочаш, каб мы паразмаўлялі з немцам? Добра, давайте паразмаўляем. Да, паразмаўляем з немцам. Будь здравá, Terezo. Будь здравый, немец. Tebe někdo přepad? Vypadáš hrozně. Co je nového? Co novýho, sousede? A my sousedzi. No, však si to neslyšela? Říše se králi rozpadá pod rukama, holka. Jak to myslíš? Uherský král Zikmund oblehl Kutnou horu. A co si budem povídat, udělal tak po právu. Protože král Václav vládne, jako kdyby nevládl. A nejsem rozhodně sám, kdo by radši viděl králova bratra Zikmunda na trůně. Пішов за політику трындець. Так, ну, Ale Václav je přece pořád po právu náš. Вітаночки. Ну, вядома, што польская падобная на беларускую, як і украінская, нават чэшская. Это же мова адной моўнай групы. З Богом. О, ну, вось, дарэчы, з Богом. Это ўжо не працуе ў Чэхі, таму што Чэхія насамрэч даволі атэістычная краіна. Dobře, jdu proto. Так, гэта, давайте покажу. Это алдовая моя. По атмосферному. Pán Bůh tě opatruj, Terko. Ах, ё. О, так, у нас есть разные сорты ё. У нас есть о-ё, не, но-ё и ах-ё. Зараз я живу не ў Беларусі. Ну, гэта краіна атэістычная зараз. Ужо шмат часу. З коцікаў. Так. Ну што, нам трэба знайсці хлебчыка, то бок Індра. Я не буду казаць поўнае імя, цалкам імя Індра, таму што я зламаю язык. Я яшчэ не навучылася гэта жык казаць. Індржык. Блін. Галоўна, каб гэта крашнічу. Ужо перад Мега па-азерскім я ганьбіцца прызвычаілася. Імбрычак. О, імбрычак. Вось. Перад крашам хочацца файна выглядаць ужо. Ну, няхай будзе. Так, ну так, гэта атэістычная краіна зараз. Ну там, вядома, ёсць веруючыя, але збольшага там людзі атэісты. Ну, амаль як шо. Слухай, гэта шмат чаго тлумачыць. Прышпільна. Файная перспектыва на гэта. Ну ё. Гэта гульня называецца Kingdom Come Deliverance. Цудоўная гульня, зробленая ў Чэхіі, пра сярэднявечную Багемію, то бок частку Чэхіі. Зараз я жыву ў Польшчы. Але мы вучым чэшскую. Шмат адценняў. Ну так, що ж можна сказаць? Вельмі шмат пра чаго. Так, Б гэта шукаць Індра, С гэта ісці па бацьку, А гэта з'їсці цох цела Йоганка. То бок, добра. Так,
Стапе. Гэта што высветліць, што хацела Юханка. Добра, нам трэба данесці Індра піва. Ну, з Індра ўсё зразумела. Усё, што яго ў жыцці цікавіць, гэта півік. Півічка. Вось. Гульня называецца Kingdom Come Deliverance. Блін, напэўна, слухайце, трэба ў назву дадаваць наступны раз 3, таму што шмат запытваюцца. Вось. Не, у мяне контакта не... Мабыць, ён жа ў Твиттары ёсць, напэўна. Я не прайшла асноўны сюжэт, я прайшла толькі туторыял і зараз гуляю DLC. Дзякую, хто піша адказ на пытанне пра тое, што гэта за гульня. Дзякую вялікі за тое, што дапамагаеце. Генры ці Індржік? Вядома, Індра. Генры гэта ўсё падман для тых, хто не можа вымавіць яго на сапраўднае імя. Кшталту, мне здаецца, толькі на ангельскай мове. Хаця не ведаю, мабыць, на іншых мовах ён таксама Генры, але вы бачылі ягоны твар? Гэта Генры, гэта Індржік. Сэнсе, што гэта за сціранне гісторыі? Ну, няхай яго на імя Індра. Хендры. Гульня цудоўная, так, мне вельмі падабаецца. Трошкі, напэўна, заскладаная для мяне, тому што яна ж даволі хардкорная, насамрэч, асабліва ейная баёўка. У нас зараз няма баёўкі, таму у нас все цудоўна. Ой, дзякуй вялікі за ружачку, дзякуй. Так, нам далі ружу, напэўна, трэба вспомніць яшчэ слова на чэшскай, якое я магу вас навучыць. Так, так, дайце падумаю, чаго я вас час не навучыла. О! Ідэальна, хедхампер. Чыгунка. Чыгунка, я ведаю слова чыгунка на чэшскай мове. Гэта драгы. Але гэта не пра нешта, нейкія рэчывы непаганыя, так? Гэта драгы. Гэта... Ось. Давай, погнали. Драгы гэта чыгунка. Ось. Калі вы хочаце сказаць чэшская чыгунка, вы кажаце чэшскі драгы. Всё. Ось цяпер вы ведаеце больш. Я не ведаю, як яшчэ скласці якія сказы. Карацей, драгы. Драгы. Яно пішацца Д-Р-А-Х-И. Не-не-не, драгы. Не, магчыма, я зараз падманваю. Во, драгы. О, Мега па-азерскі напісаў, значыць, я маю рацыю. Драгы. Ось. Всё, цяпер вы ведаеце. Я не ведаю, я не памятаю, як цягнік, але я ведаю, як чыгунка. Драгы H. Моя улюбёная гульня. Драгы гэта чыгунка. Ось, гэта як... Я не ведаю, як беларускі, ну, па-чэшску. Але беларускія драгы, гэта калі вы хочаце сказаць беларуская чыгунка. Але, так бы мовіць, з пярчынкай. Але з такой пярчынкай не могуць Беларусі пасадзіць на 6 год, таму не рызыкуйце сваімі ведамі. Мега па-азерскі яго эксклюзіўная лацінка. Вось, бачыце, Мега па-азерскі сёння ратуе нас усіх і робіць гэты стрым сапраўды адукацыйным. І гэта цудоўна. Колькі мы сёння даведаліся шмат. Я вось забылася, што я ведаю столькі слоў у чэшскай мове. Оказывается, я А0 ужо амаль. Ты што табе? Што табе не ты? Ty tady něco hledá? Що тобі треба? Pane bože, co se ti stalo? No jo. Byl oslušný v oblečení. Що тобі ти? Jak to, že nejseš v dolech, Tondo? У мяне відеакартка 1060. GTX NVIDIA. У не тым парадку. NVIDIA GTX 1060. Я глядзела амерыканскія фільмы, не залівайце драгы, то такі парашок, які нос дыхаць. Не! Драгы гэта чыгунка. Ой, дарэчы, файны, гэта кашак, нік у тиктоку, файны, ухваля, люблю коцікаў. Коцікі гэта жыццё.
гэта атрымліваецца кацоўр. Не, вось гэтыя драга я асуджаю, а чыгунку не асуджаю, чыгунка топ. Ну, мы, карацей, увесь стрим сёння будзем проста гойсацца па вёсцы. Іван Драго. Гэта не туды, Джакамат. Не туды. Гэта DLC. Я гуляю не асноўную гульню, гэта DLC. А, пожахну, у мяне няма коня. Куды ты? Вось, я гуляю за Терезу. Так, дзе там Індра? Ён там махаецца драўляным мечам. Усё мы пра яго ведаем. Індра, імбрык, хлебчык. Імбрык. Ай. Спадзяюся, дуже падабаецца гульня. Вось тут для калі хочаце атмасферы, можна ўключыць вось чэшскую агучку. Ну, вядома, я разумею, гэта я лясну, я зараз гуляю яшчэ з сабамі і інтэрфейсам чэшскім. Вось, але можна для атмасферы ўключаць чэшскую агучку. Вось, таму што ўсё ж такі гульня ў Чэхіі, вось дадалі нарэшце чэшскую агучку, таму нядаўна, адносна, таму можна прасякнуцца. О, уключу. Цудоўна. Значыцца, будзе паглыбленне. Можна паціху памалу вучыць. Напрыклад, слова півечка. Вельмі важнае слово. О, ты хто? О, Йоханка. Чого треба, Йоханка? Ptala jsem se po tobě na návsi. Musím s tebou něco probrat. A za to je atmosféra. Kingdom Come Deliverance. Ráda bych se přišla podívat, když bude čas. Proč? Chceš si zase půjčit šaty? Ne, nic takového. Půjdu ve svých šatech. Ale víš, nechtěla bych tancovat sama. Víš, jak... Я хочется потанчить с кимсь. У нас отказы. Не мам поєнче. Не, добре, не мам поненті. Не маю, я не ведаю. Ти chcesz танцовать со мною? Хочеш танцевать со мною? Chcesz, аби ти нашла клука? Я не ведаю, што гэта значыць. Так, гэта Тереза. Так, гэта яна. Дзякуй вялікі, што адказваеш на конт гульні. Ну рэальна, я ведаю, я наступным разам просто у тиктоку я заўсёды буду пазначаць назву гульні у назве стрима, таму што, як высветлілася, вельмі часта пытаюцца. Я не ведаю просто, як у тиктоку працую. На твічы, калі ты глядзіш... Я вось не магу сваю трансляцыю паглядзець на тиктоку, каб усё высветліць. Таму, дарэчы, хто яшчэ ёсць зараз у чаце, на твічы ці ў тиктоку, калі вы можаце зараз мне зрабіць запіс экрану у тиктоку, як усё выглядае знову, гэта мне вельмі спатрэбіцца, то бок вы можете там паганяць па менюшках і ўсё такое. Я хочу высветліць, як гэта выглядае, таму што тикток мне чамусьці не дазваляе паглядзець мой уласны стрым. Вось, таму я не магу ўсё нармальна пратэсціць. Дык вось, просто на твічы унізе заўсёды напісана, у якую гульню я гуляю, катэгорыю. Вось, на жаль, у тиктоку я не ведаю. Я пазначаю катэгорыю, калі я раблю, ну, пачынаю стрым на твічы, то бок дзесьці яно мусіць пісацца, але, відаць, гэта не так відочна, не так зручна, як на твічы, таму што на твічы вельмі проста. Вось, апошні варыянт. Што значыць клука? Я не ведаю. Не ведаю, што значыць клука, я не хачу яе абразіць. Ты чаго, Хэтхампер? Што ты мне раеш, Хэтхампер? Подписка, дзякуй. Так, шмат людзей на мяне подписываецца. Кажу, мне так няёмка, таму што гэта мой апошні стрым перад 2-тыднёвымі вакацыямі. Я буду адпачываць бліжэйшы час. Вось, я просто вырашыла зрабіць гэты стрым напрыканцы, каб пасля я адпачыла, набралася сіл. А тут столькі людзей прыходзіць, столькі людзей на мяне подписываецца. А што адбываецца? А як? Але я ўсё адно іду на вакацыі, соры, таму што мне трэба адпачыць.
Я ўжо трошки задзяўбалася на працы. Не тое, каб задужа стамілася стрыміць, але мне варта. Всё, адпіска. Вітанкі, летуценнік. Адпіска. Дизлайк, адпіска. Ну всё, что значит клука? Всё, я буду гуглить. Я не ведаю, я не хочу її образити. Хедхампер мяне падгаворвае, каб я абрала апошні варыянт, але... Хлопчык, chcesz, аби ти знайшла клуку? А, хочеш, каб я табе знайшла хлопца? Я зразумела. Клук – гэта хлопец. Яна кліча свайго сабаку клукам. Гэта значыцца, клук – гэта не сабака. Клук – гэта хлопчык. Яна кажа, ты годны клук, значыцца, ты файны хлопчык. Адукацыя. Вау. Вось гэта я разумею. Просто неверагоднае, цудоўна. Культурнага і справы пытанне. Колькі я намагаю высілкаў, каб казаць па-беларуску. Ёсць словы, которые я не ведаю. Вядома. Я шмат словаў не ведаю па-беларуску, і гэта нармальна. Так, гэта DLC Woman Slot. Гэта так. Вядома, насамрэч, амаль аніякую мову нельга вывучыць, напэўна, дасканала. Мне здаецца, гэта працяглы працэс, але мне казаць па-беларуску, размаўляць па-беларуску даволі проста, таму што просто справа ў тым, што, па-першае, я вучылася ў універы, у мяне часткова палова, напэўна, ці амаль, ці палова заняткаў была на беларускай мове. Праз гэта я даволі файна ведаю беларускую мову, не вельмі проста на ёй размаўляць. Гэта па-першае. А па-другое, яшчэ я ўжо стрымлю амаль 2 гады, і, напэўна, калі я толькі пачынала стрыміць, у мяне былі пэўныя затыкі. Вось мне вельмі складана часам было падабраць словы. Мне насамрэч час ад часу мне мешанінка з моў у галаве, і праз гэта часам я не магу падабраць правільнае слова. Яно на палічцы ляжыць слова з іншай мовы, і гэта нармальна, калі ты ведаеш больш за адну мову. Карацей, з часам становіцца значна прасцей. Я кажу, стрымлю амаль 2 гады, і мая мова вельмі зараз ужо флоу вельмі файны. Яна просто нармальна цячэ ідзе, і не вельмі складана. О, толькі учора за Тэрэзу прайшоў. Атрымліваецца, можа глядзець, як я тут пакутаю. Вось. Гэта, вось зараз мова ў гульні, гэта чэшская ўвогуле. Гэта гульня пра Чэхію, яе зрабілі ў Чэхіі, і тут чэшская мова. Я просто ляснутая. Я не ведаю чэшскай мовы. Просто я люблю выклік. Вось, гэта цудоўна. Практыка, гэта файна. Так, я навучалася зараз гэта журфак БДУ, але тады яшчэ называўся Інстытут журналістыкі БДУ. Так, я дадала да мяшанкі сваіх моваў чэшскую, але не тое, каб яна ў мяне толькі зараз дадалася. У мяне хлопец размаўляе на чэшскай, таму што ён вучыўся з Чэхіі, і ён усё адно дадае, хоча ён не хоча, словы на чэшскай мове, і праз гэта я, напрыклад, кажу кочка заўсёды на котак. Ну, не заўсёды, час ад часу, гэта ўжо чэшская мова. Всё, трэба казаць псіхічная. Ну, Ано. Гэта правда. Добре, давайте шукаць клука. No, ne tak úplně. Už mám někoho vyhlídnutýho. Яна себе знайшла. Матея? Ano, přesně tak. Tak. Co je za problém? Tak mu to běž říct. Teď po něm pokupuješ těch dožínek. Toho už si musel Klas. všimnout, ne? No, nevšim. Už nevím, co víc mám dělat. Так, блин. Что-то, походе, я пропустила. Походе, ейный хлопец не запрашаю ее на танец. Прочь за ним просто не идешь. Co się ty nie lubi ніхто інний. Ну, гэта зразумела. Табе не падабаецца ніхто іншы, гэта другі варыянт. І апошні варыянт также chcesz ісці з Мацеем, але не chcesz яго позваць. Ты хочаш ісці з Мацеем, але не хочаш яго паклікаць. Закулаўціць яе. Вось.
Перший варіант, чому ти просто не пойдеш по його і не запитаєшся, віддать. Другий варіант, ці тобі не подобається ніхто інший. І третій варіант, значить так, ти хочеш йти з Матеєм, але не хочеш його покликати. Нормально. Не, сорки, я не буду зараз перасоўваць партрэты на аверлеі, таму што праз dual output вельмі напружвае гэта ABS, і ўсё будзе вельмі лагаць. Я ўжо спрабавала гэта зрабіць на гэтым стрыме, трошкі наладзіць аверлей, але, на жаль, падчас трансляцыі ім вельмі складана. Вось. Чаго ён яе прыпамінае? Не, такого не бачу. Добрый вечар. На жаль. Так што вам прыйдзецца верыць, таму што я вам прачытала. То бок, у нас першы варыянт. Чаму ты за ім не пойдзеш? Другі варыянт. Ці табе не падабаецца хтосьці іншы? Трэці варыянт. Гэта дае даябацца к сталту. Ты хочаш ісці за Матеем, але ісці з Матеем хочаш, але па яго пайсці не хочаш запытацца. Ось. 3 варыянты. Чому мы адказваем? О, дзякуй. О, яшчэ донатик, божухна. Так, яшчэ слова на чэшскай. Добра, я вам сказала, я сказала, як будуць чыгунка, драга. Я не памятаю, як цягнік, я яшчэ не ўспомніла, але я ведаю, як будзе вакзал. Надаржа. Надаржа – гэта вакзал. Галоўны вакзал, главні надаржы. Надаржы. Магчыма, гэта поцяг. Там нешта падобнае, мне здаецца, на поцяг, але я не буду зараз спекуляваць. Вось. Надаржы – гэта вакзал. Главні надаржы – галоўны вакзал. Всё. Теперь вы ведаете больше. Хутка вы скарыстаеце весь мой словнікавы запас, весь мой лексікон. Я не змогу нічога адказаць. Справа файна, вось файна, бавім час, гуляемся. Трошкі я тут заспёчылася, бо я сижу у сукенцы ільняной, з камізай, як мае быць, усё па-гістароваму, і я спяклася ўжо. Надаржі. Так, ці правільна яго? Я, здаецца, я правільна сказала. Мне здаецца, гэта слова памятаю. Дарэчы, чэшская ёсць у дуалінга. Вось пасля мяне ўсе пойдуць у дуалінга, я зразумела. Вось неадукацыйны стрым які. Абсалютна дакладна неадукацыйны стрым. Так, дзе гэта бачна, каб дзяўчына хлопца запрашала? Спалясне вогнішча, відзьму, ну, магчыма. Яна тут яшчэ рэлігійная, таму... Блин, ну я б, напэўна... Шо адказаць? Такая сітуацыя, ведаеце, складаная, таму што, зараз я б сказала, хадзі, перакладчык кажа, цягнік гэта влак. Не ведаю. Я гэтага слова не чула. Магчыма, я нешта не ведаю проста. І гэта окей. Так. Блин. Ну, ёй дакладна ніхто іншы не падабаецца, гэта Матей, ёй гэта падабаецца. Давайте. Напэўна, яна захоча, каб мы ішлі па Матея. Можам запытацца, чаму ты за ім проста не сходзіш? Ці, мабыць, трэці варыянт, гэта кшталту мы намікаем, што мы можем дапамогчы. Всё. Takže ty chceš, aby s tebou Matěj tancoval, ale nechceš mu to říct. Přesně tak. Zrozuměla. Jak to chceš pro Boha udělat? Snadno. Ukradneš mu jeho šťastnou kostku. Čaho? Jak to pro Krista pána pomůže? No, my musím jeho šťastlivou kostku? Vezmeš, začne ji všude hledat. Bude chodit všude možně a říkat. Не, я на ютубе не стримлю. Kingdom Come Deliverance. Objevím já. Pozdrav pánbu Matěji. Nestratil si náhodou kostku? A on řekne. No jo, Johanko, ztratil. A kde si prosím tě našla? Ale ležela u hospody. Tam, jak bude dneska večer tancovačka. Plán kapkán. A najednou Pastka. mu to všechno dojde. Johanko, tancovačka. Nešla bys se mnou? Ale to víš, že jo. Tancovat půjdu moc ráda, Matýsku. Děkuju za pozvání. Нормально є план. Цікаво, це спрацює.
a podívá se mi. To už není důležitý. No, Згодна. tak zhruba takhle mi to pomůže. План... Ну... Так, то было але блбост. Что это значит? Я не ведаю. То е хеска похатка. То было але блбост. Что это значит? То е хеска похатка. Я не ведаю нічога з гэтага. Не. Мега па-азерскі дапамажы. Мы ў срацы мега па-азерскі. Чаму не вам варыянту но ё? Ну, нам трэба варыянт но ё. Ну, з таму гэта хардкорная гульня. Мы не бачым, што... Ну, блін. Добра, я скарыстаюся перакладчыкам. Вось гэта той момант, калі мне варта скарыстацца перакладчыкам. Блбост. Дзярмо. Гэта дзярмо. Так, блбост гэта нешта недобрае, кажа Джакамат. І нам кажа Google перакладчык, што то дзярмо. А хэска даволі похатка. Ну, гэта нешта файна. Мусіць быць задзіра. Бля. Ну, я не ведаю. Ну, давайте скажем дзярмо. Що нам не... Ty ses úplně pomátla. Зусім з глузду з'ехала. Ale zabere. Terezo, prosím. Tu Просім. kostku má moc rád. A jak mu ji vrátím, Добре. bude mít Нам треба strašnou буде radost. обкрасти Чаліка. Давайте допоможем. Мабуть, хоча б костку скраднеш сама. A proč mu tu kostku neukradneš sama? A kdyby mě načapal? Myslíš, že by mě pak vzal na zábavu? Leda tak krychtáři. Ale ty... No... Ty seš dcera mlynáře. A víš, co se říká? Кстати, а ти дочка млинара. Ви там все кримінальники. Ну ти, конечно, жанчина. О, добре, давайте допоможемо. А чого ні? Dobře, pomůžu ti. Я не ведаю чеську, я просто ведаю, як читати і все вже проходив гульню. Kde ji mám jako najít? Слухай, а виглядає так, ніби ти ведаєш. Že si ji zamyká do truhly, když nejde hrát. Ти вже експерт, і все, Zastav se прийдеться nejdřív з za гэтим plicku. жити. Říká se o něm, že má u sebe vždycky paklíče, Bůh ví proč. Ale každopádně by ti mohl ukázat, jak je používat. Já. A pak klíče? Nepřeháníš už to trochu náhodou, Johano? No, tak ještě můžeš zkusit nějak sehnat klíč od truhly. Ale hlavně se prosím tě nenech chytit. A u všech svatých ne, že něco řekneš Matějovi. Вам нормально все чутно? Просто мне здаецца, што я... мой мікрафон крычыць значна гучней за гульню. Ці вам окей? Капец, до крымінала нас давяла. Окей, калі окей, то значыцца добренька. Дзякуй вялікі за адказы. Pánu s tebou, Terezo. Ян, як кажа, што пан Бог няхай будзе са мной, то і няхай будзе. Так, що у нас па гэтых літарках? Врач за отцем, доніч Індрові піво. І... Так. Значиться так. Зарідь, аби Матей позвал Йоханку на танцувачку. Танцувачка. Дискотека. Мы будем красці? Конечно, будем. Мы ж гэта girls girl. Мы дапамагаем сваім дзяўчаткам. Вядома, мы дапаможам ёй. У ёй крытычная сітуацыя. Яна хоча пайсці на танцы з Мацеем, а Мацей хлебчык, ён не разумее, што кабета хоча з ім танчыць. Таму мы дапаможам на танцавачку, каб у яго была жанчына, і у жанчыны быў ён. Ну і хочацца Мацея, разумееш? Мацея. Ці я магу яе вінаваціць? Не, ну хочацца Мацея, ну няхай будзе Мацей. Добра. Значыцца так.
Донісь Йохансе Матьйові костку пораче з Фріцьким огледні виламуванню замку. Ми можемо виламати його на замок, і ми можемо паради запросити у Фріцька. Фріцьк – це хто? Це хто? Фрітик. У клубі будуть танці. Танці. Ой, Адарка, дякую великі, вітанки. Так, Адарка дослала некий кришталік, а гэта значыцца, што мы знову, у нас знову адукацыйны момант на стрыме. Так, якое я слово яшчэ? Так, блин, я не памятаю, як будзе жабка. Таму я зараз штосьці іншае успомню. Капец. О, так, хвілінку. Складана. Усе словы страціліся з галавы. Хвілінку, трэба падумаць, якія я словы яшчэ ведаю. То што усе галоўныя ў мяне скончыліся, але я штосьці яшчэ ведаю. Добра, будзе... гэта Марозіва, я проста сляпая, я не бачу. Марозіва не памятаю, як па-чэску. Блін. Я дакладна яшчэ штосьці ведаю. Блін. Добра, будзе ганебнае слово, але гэта ўсё, што мне зараз далезла ў галаву. Карацей, ну не ганебнае, нармальнае слово. Карацей, просто адразу зразумела мае зацікаўленасці. Карацей, ёсць, так бы мовіць, квас лідскі, ёсць звычайна з бутэлькі, а ёсць квас лідскі з краніка. І вось, калі ты хочаш, каб табе налілі з краніка, то ты кажаш чіпавана. Напрыклад, ты прыходзіш у месца некаторае, кажаш, хачу, напрыклад, квасу лідскага. Цябе запытваюцца, табе проста з бутэлькі ці чіпавана? Чіпавана гэта значыцца з краніка. Вось, чіпавана гэта з краніка. Всё. Мне здаецца, чіпавана. Правильно. Хачу квас чіпаваны, вось. Чіпаваны квас, гэта квас з краніка. Всё. Напрыклад, я звычайна прыходжу, я вельмі люблю кафолу, гэта лідскі квас, але па-чэску. І вось я прыходжу, і такая з нагі, чіпаваны кафолу мне, каля ласка, і ўсё, я атрымліваю свою чіпавану кафолу. Спіўка так, спіўка там сама працую, прыходзіш, кажаш, півечка, каля ласка, чіпаваная, і ўсё, ты атрымліваеш свой чіпаваны півечка. О, спадар з нікам глістоў даслаў мне нейкі напой, а гэта значыцца, што мне зноwu трэба прыдумаць слова на чэшскай. Так. О, я придумала. Слово, яким може описати себе кожен, хто себе ідентифікує як мужчина, напевно, у гэтым чаце. Крал. Крал – гэта король. Крал. Все. Крал – гэта король. А Дарка отправила яшчэ не. Вось. Карацей, крал. Не, о, до речі, я магу мат. Вось написав мне ў чаце Бапал, калі ўжо казалі, што непрыстойней, я думаў, ой, пиздачий ассортимент магазина. Я ведаю слово, як будзе не вельмі файнае слово на чэшскай. А Даркі трэба пра жабку. Я не памятаю, як жабка. Калі вось я гуляю гэта шчыра, я намагаюся успомніць з галавы нешта. Але я, на жаль, не памятаю, як жабка. Вось не памятаю. Магчыма, я і не ведаю, як жабка. Але мне здаецца, мне хтосьці казаў, як жабка. Але я забылася. Таму я не буду хлусіць і падманваць Адарку і прыдумляць слова. Таму я не ўпэўнена, як будзе каралева. Я не хачу хлусіць, таму я зараз успомню нейкае яшчэ слово, якое я веду
дакладна. Ці я ведаю яго. Ось! Адарка! Вось файнае для цябе слова, таму што жабка, яна жа можа быць яшчэ кем? Прынцэсай. Вядома, жабкі яны прынцэсы ўсе насамрэч. Слова прынцэса на чэшскай. Прынцэзна. Прынцэзна гэта прынцэса. Прынцэзна. Вось ты, Адарка, ты прынцэзна. Усе, хто ідэнтыфікуе сябе як дзяўчаткі ў гэтым чаце, прынцэзны. У прынцыпе, усе вы прынцэзны і прынцэскі, і Магільшчык, ты таксама прынцэзна. Вітанкі. Вітанкі. Магільшчык даехаў да хаты і паспеў мяне злавіць на стрыме. Вітанкі, Магільшчык. Ось. Паспела, з вакзалу прыехала, у сукенку ускокнула і на стрым. Так, ты прынцэзна жабка. Все правильно. Так, жаба. Ну, мабуть, значит, жаба. Ты принцесна жаба. Все. Комп глистов отправил 4 морозів. Блин, ну 4 слова я не успомню про пачку глистов. Это занадто для меня складано. Добре. Тяжко. Блин, ну гэта, канешне... Я столькі не ведаю. Я ўжо прынцэзну, ведаеце, з апошняй шуфляды дастаю. Ой, мо ежа якая. Блин, каб я магла ўспомніць. О, ежа, так, пачакайце. О, ежа, ёсць. Татарак. Татарак, гэта ежа такая, яе яшчэ могуць татарам называць. Гэта такое сырое мясо, якое мажацца, яно з яйкам і соллю і з нейкімі прыправамі, яно мажацца на хлебчык. Вось, на хлебчык мажацца і есца. Яно даволі смачна, насамрэч. Вось, гэта татарак. Гэта па-чэшску. Ой, матка ты боска. Яшчэ 3 слова я не ўспомню. Блин, вось мне сёння краш нагадваў, як будзе па-мараўску трамвай. І яшчэ слова на чэшскай. Магільшчык, так. Добра, значыцца будзе руганіна. Всё. Вы дайшлі да гэтага пласту. Я ведаю, як будзе похва на чэшскай. Гэта піча. Піча. Гэта тое самае слово. Хочаце сказаць похва не цэнзурна. І пры гэтым вельмі, так бы мовіць, таксама не абы-як піча. Вітанкі. Не, мы вучым чэшскую проста. Лепусе. Піча, карацей. Амаль. Дарэчы, наконт персіка. Вы вось чулі гэтую песню з мультика пра Марыо, дзе ён пяе піч. Вось, у Чэхі усе так угараюць з гэтай песні. Ну вось, вы цяпер разумееце, чаму проста піч. Ну вось, піча. Вось. Можаце вывучыць гэтае слова вельмі простым спалучэннем. У горадзе Польшы, у Польшчы ёсць горад Лодзь. Дык вось, Лодзь да пічі ходзь. Лодзь до пічі ходзь. Все, вы все ведаеце. Можете кідаць персікі, калі вельмі хочаце палаяцца ў гэтай гульні, гэта будзе піч. Блин, яшчэ 2 слова. Дайце я подумаю. Гэта ўжо складана. О, заклінач! Я ведаю слова заклінач. Гэта вядзьмар. Калі вы хочаце сказаць, хто такі Геральт, вы кажаце заклінач. Заклінач гэта вядзьмар. Яшчэ одно слово. Ё, заклінач, вядзьмар. І у нас засталося... Блин.
Гэта складана. Гэта складана. Якое яшчэ дачытаць тэкст, што за партрэтам вісіць, усё адно не бачу. Што, дзе? Там няма тэксту. Там просто назвы. Не, я ўсё хачу справядліва. Так, дзе у нас якое яшчэ слово? Я ведаю слово на чэшскай, але... Рыціш, рыціш. Вось, я ведаю слово рыціш. Гэта рыцар. Всё, хух, адстралялася. Не донатьте мне. Не, донатьте, конечно, але мне трэба перапынак. Мне трэба успомніць, нешта падняць яшчэ. Карацей. Рыціш. Рыціш, не рыцаш, не рыцар. А рыціш, гэта рыцар. Всё. Трэба піць. Так а што, ідэнтыфікаваць сябе можна па-рознаму, гэта нармальна. Таму што ёсць жа небінарныя людзі. Небінарныя людзі... яны могуць сябе ідэнтыфікаваць не як мужчына і не як жанчына, таму я гэта удакладняю, гэта нармальна. Рыціш праскі. О! Аргана гэта ўжо C2. О, сабака хоча, каб яго пакладзілі. Хадзі сюды, хадзі сюды. Хадзі сюды. Значыцца так, ты годны пейсак. Годны пейсак. Hodnej kluk. Годний клук. Добрий хлопчик. Годний клук. No jo. Ну йо. Все, все. Ну йо. Все, все. Так. Мы хотели обрабовать хлопчука. Матка боска, чого нас довели? Да що ти гэта? Так. Я знову забываюся. Я пачынаю успамінаць гэтае чэшскае слово і забываюся пра ўсё. Так, гэта актуальна. Актуальна наша? Актуальна. Нам... Здраво, Терезо. Вітаночки. Поруч з Фрицьким огледне виламування замку. Де Фрицик? Фрицик на С. Ідем на маленькое С. Гэта маленькое Б. Ось, маленькое С. Ходім шукать Фрицика. Крадем Матея. Так, можна просто выкрасці Матея і будзе ўсё файна. Вельмі проста. Не, ўжо вучы адну мову. Да рэчы, калі вучыць адначасова чэшскую і польскую, яны будуць перашкаджаць адна аднаго. Ля Карлов мост, йо рыціш. Всё, всё. Орегано цяпер у нас флуент у чэшскай. О, якая водичка. Зараз бы поплаваць. Ну, хаця б не поплаваць, а памачыць сабе шыю. Ну йо. Все, капздец. Карацей, яны перашкаджаюць дужа адна адной. Просто праз тое, што ў іх вельмі ёсць вялізны пласт лексікі падобнай. Яно будзе лепш спачатку вывучыць файна адну, а пасля другу, хаця, напэўна, ўсё адно будзе перашкаджаць. Гэта складана. Так, дзесь тут вось. Нам трэба, каб носьце нам дапамогок. А нельга просто падысці да Матея і сказаць, вось там кабета вельмі хоча з табой муціць на танчыках. Чаму б не пайсці? У польскі ўпёрся у адні паўтарэння, толькі перапрыгнуў на ангел. І ну можна паспрабаваць кшталту жыццё адно. Чаму б і не? Ty? Matuś. Bože, co se ti to stalo? Vypadáš, jak by tě někdo okradl. Čeho nového? Čemu vděčíme za takovou vzácnou návštěvu? Přišla se podívat na největší div světa? Jaký pak div? Fricek, pracuje. О, Фрицик. Тут побач Фрицик. No to říká ten pravý. А давайте спробуем. Йо, вядома. Вядома, йо. Kolik asi tak udělal trámu, co? Matúši, No. nerouhej se. Ale teď jenom vtipkuju. Я не скажу Терезо. Nemusí se hnedka tvářit. Не Тереза, а Терезо. Když mu kuneš nablil pod lavici. Раз О, Терезо.
To mi ani nepřipomínej. Fuj. Tak já radši půjdu. Ještě mám nějakou... No jo. Jen to nepřehání. No jo. Ну, так, ти Фріцик. Фріцик. Nazdar. Наздар. О, це вітанки. На здоров'я, напевно. Наздар. Так. Зеплат ще на покліче. Ну, добре, запитаємося спочатку чого нового. Ні, гэта про реалізм. Тут чисто історичне все, гэта не фентезі. A prej bude dokonce i zítra. A bude tam pečený prase. O to nemůžeš přijít. No jo, slyšela jsem. Ну йо, Divím se, že s tím pan Racek vůbec souhlasí. нормально. Головне ми вивчили, ну йо. За сьогодні гэта ну йо. Pan Tobiáš Fejfar? Proč by to dělal? To já nevím. Asi se chce ukázat jako bohatý pán. Kdybych měl peněz jako on, tak bych pek prasata a pořádal tancovačky každý den. Він у мене не включається. Тут освітлення. Я думаю, чому у мене таке світло? Не таке прихоже, як мусить бути. А у мене з гэтага боку освітлення не працює. Холера. Чого ти не працюєш, а? Дайте я йому хвилиночку дам. Гэта 1404 год, або гэта яшчэ да Грунвальдскай бітвы? Сур'ёзна? Капздец. Няма жоднага заклінача. О, заклінач, так. Так, Арыгана. Всё, Арыгана адданая вучаніца. Ось, заклінач, гэта вядзьмар. Цудоўна. И оно так называется? Блин, напевно, оно жудаснее на смак. Так, зептать ще покліче. Poslyš, Fricku, říká se, že prý umíš otevírat zámky. Bez klíče. No jasně. Stačí se rozběhnout a narazit ramenem přímo do dveří. Ale já nechci rozmlátit žádný dveře. Potřebuju vylomit zámek. Aha. Давай, навчи нас. Ne tak nahlas. Můžu ti nějaký dát. Ale víš, jak se to říká? Zadarmo ani kráva nešlape. Takovou blbost jsem jak tě živ neslyšela. Kdo to říká? No, hlavně já. A všem to přijde svinsky chytrý, tak si trhni. Фу. Так, ён хоче, каб мы яму заплатили за гэтыя навыки, але ці мы хочам. Магільшчык! Добра, да мне адпачыць трошки, добра. Какое яшчэ ведаю слово на чэшскай? Дайце падумаць. Я, походу, ведаю як універсітэт. Пачакайце, ці не? А, не, я лепш придумала. Ізі слова. Ну, мы ж я не памятаю. Я нават, напэўна, не ведаю. Давай, пагнали. Добра. Я ведаю. Ну, зараз гэта будзе чытеринг, напэўна. Гэта чытерство, карацей. Летадло. Гэта самолет. Изи, раскидала. Летадло, самолет. Все. Oh shit, I'm sorry. Ну, ось ты ведаю. Ну, ось что я вспомнила. Гони лапки еще. Так, а задарма не хочешь мне дать гэты урок? Так, гэта гульня пра сярэднявечча ў Багеміі чэшскай. Не саромцеся... гэта мой... Добра. Гэта у меня отвечай. Пра кліпы. Летадло. Так. Я яшчэ ведаю як карабель. Здагадайцеся як карабель. Здагадайцеся як карабель. Давайте. Амаль, Арыгана, Амаль.
Круто, а я пройшла. Ні, до речі, ось я зараз проходжу. Я ось за її проходжу. Це Woman's Lot, женський уділ. Ось DLC. Ось я зараз літерально за її гуляю. Каратей плавідло. Плавідло. Корабель – гэта плавідло. Калі я не памыляюся, і будзе, конечно, супер крынж, калі я памыляюся, але мне здаецца, гэта плавідло. Вось. Мне вельмі падабаецца, дарэчы, гэта ў чэшскай мове кшталту літадла, плавідла, ну ўсё зразумела, кайфова, ізі. Подź ідэме. Што гэта? Гэта паліска? А в польскі статак. Статак гэта багатства. Давай. Погнали. Пойдзе дэма. Добра, блін. Ну, у нас ёсць грошы, так, насамрэч. Мы можам набыць яго. Магільшчик, колькі у цябе лапак. Добра. Я не буду чыцерыць, я успомню з галавы. Але гэта проста складана, тому што я кажу, я не ведаю чэшскай ты насамрэч. Мне трэба з галавы ўспамінаць, якія ўвогуле ёсць словы. Мне здаецца, я зразумела, чаму TikTok мой мінулы стрым палічыў не арыгінальным, а гэты лічыць, таму што ўвесь гэты стрым я балбачу. Але не кожная гульня, акей, калі балбатаць. Я ўвогуле сюжэты ў гульнях люблю, гэта ненармальна. Блин, дайте я подумаю. Щось це такое, зараз з песняй. Сняданок. Ну, гэта занадто ізі. О, дайте я подумаю. Безкоштовно. О. Світань. Добра. Добра, пойдзем па ізішнаму. Світань – гэта світанак. Всё. Адгаварылася. Світань – гэта світанак. Калі я не памыляюся. Світань – світанак. Всё. Ух, перажила. Блин, мне здаецца, хутка я просто пачну такая бегаць да краш. Якое слово я мушу ведаць на чэшскай, якому ты мяне вучыла, але я забылася. A zadarmo, choď. Co kdybys mi takhle dal pár paklíčů zadarmo? Vždyť se známe už od malička. Dobře, ale jenom jednou. Když je zlomí, Easy. další zadarmo nedostaneš. Zekonomili гроші. Říkala jsi pár? О, ён нам даў гэтыя адмычкі. Кайфы. Навучы. Ukážeš mi, jak se vylamujou zámky? No, za pár grošů klidně. За некалькі грошай. За пару грошай. Так, ну я не хачу табе даваць за шмат. Што ты гэтае... Мы... Го. Spokojen? Споко? No vidíš, tak ještě něco přihoď a můžem si plácnout. Ну давай. О! Старгануліся. Го. Je to snadný jak facka, když nemáš obě ruce levý. Poslouchej, musíš nejdřív najít stavítko, který ten zámek Nice. zatlačit. Pak teprve můžeš otáčet. A hlavně pěkně zlehka. Žádný prudký pohyby. Jako když rozehřejváš holku. Teda... Chápu. Каб я разумела. А божухна. Не, ну давайте, слухайте, заўсёды ёсць магчымасць, но піў манеты. Будзем гэта, палову манеткі будзем вінныя. Пасля аддамо. Мы можам проста падысці да гэтага хлопца. Мы набылі урок па таму, як абкрасці Чаліка, Мацея. Так, мы набылі не Мацея, на жаль. Так, ідзі сюда. Слухайте, давайте зганяем до хаты, возьмем мяска і покормим сабачка. У нас уже ўсё адно Sims стрым, тут нічога эпічнага не будзе.
Таму давайте просто покормім собачку. Ён такі ласкавы і мілы, ідзе з намі. Так. Неяк мне шкада яго. Так, дзе тут мапа? Дзе... Блін, дзе наша хата? Вось гэта півечка. Ці... Блін. Господа. Флек. Блін. А дзе наша хата? Годны клуб. Хі-хі-хі. Добра. Давайте я паспрабую сама знайсці, калі што, просто вернуся, не буду карміць годнага клука. Вось, годны клук, годны пейсак. Вось. Мы вывучылі. Барашкі! Овечкі! Ой, якія яны! Якія пухнастенькія. Соркі, што напужала. Гэй, гэй! Пейсак, пейсак. Клук. Ходи сюда. Файны. Хадзем са мной, клучак. Зараз новатворы нейкія. Я просто... Уявіце сабе, зараз стрим скончыцца, і я такая крашу. Ну ё, годны клук. Давайте, давайте погладим. Ходи сюда. Ходи сюда. Hodnej pejsek. Годный пейсак. Уйди, уйди, уйди. No jo. Tak schválně, jestli tu něco vyčmucháš. Hledej. Аф. Ой, ён можа шукаць нешта. Ён шукае. Што знайшоў? А што ты знайшоў? Хадзі сюды, несі сюды. Ну що, от там. Годны пейсак, годны пейсак. Хадзі. Глядзіце. Свіння. Гэта я. Зараз у гэтым строі сяджу. Добра. Блін, ну гэта не наша хата. У нас не такая багацкая. Нам трэба млын шукаць. Дзе наш там млын? Мы на мапе будзе млын. Мы зараз... Млын, млын, млын. Вось гэта, мабыць, млын? Якая вялізная вёска. Гэх. Скаліцца топчык. У цябе адзін з квестаў вярнуцца да хаты. Ну тады не будзем вяртацца, не хачу. Гэта адзін з асноўных, ён нам не трэба. Тады давайце... Тут Йоханка. Давайте пагонім да Мацея. Я, шчыра кажучы, хачу проста Мацею ўсё сказаць, тому што мне здаецца, што з косткай гэта ускладненне нейкае дзіўнае. Кшталту, ну, няўжо ён будзе супраць таго... Калі яна яму не падабаецца, ён все адно не пойдзе з ёй танчыць. Праўда, праўда. А калі яна яму падабаецца, то ён і без косткі зганяе. Мы можам проста закінуць яму гэтую дымку. Кшталту, слух, там гэта Йоханка, гэта... Няшчасная, ніхто яе не запрасіў на танцы. А ты такі прывабны, файны. Ой, Мацей, всё. Кажам Мацею у твар. Всё, Мацей, ты не дурны хлопец, всё зразумееш. Поздрав, пан Бух. Пан Бух. Ну, ось пан Бух, дакладна. Зараз у Чэхіі чыста парофля, напэўна, толькі можна сказаць. Не, ну што жорсткі пранк? Ну, не даверышся, не атрымаеш гэта партнерку на танцы, таму... Так. Не нападнеш же се зептаць на Йоханку. Всё, просто кажам. Давай нормально кажы. Йоханка хочеш на танцы. Ты... Магчыма, таксама хочаш на танцы, да, памажыце адзін аднаму. Што думаеш пра Йоханку? Йоханка? Ну, то є годна голка. Тарка махлад. Блін, треба поїсти. Власне, є на нас vždycky hodná. Proč se ptáš? Бля. Так. Любиш ще її, але стидиш ще то жіт.
Яна тобі подобається, але ти її любиш, але кохаєш її, але соромишся їй сказати. Gdyż її позвеш на танцовачку, затанчую з тобою так. Коли ти її покличеш на танцовачку, і вона з тобою на танці, і вона пойде з тобою. Позві її танцовать, небо будеш літовать. Ой, яку рифму. Позві її танцовать, небо будеш літовать. На кшталту. Поклич її танчить, іначе буде тобі кабзда. Мне не трималася в рифму, гэта перакласці. То я также... Пофиг, это не такий варыянт. Давайте... Блин, ну... Можем ему... У нас ёсць бонус на шляхетныя дзеянні, мы можем шляхетны, давайте. Real Infamy, меню школьные годы одна... Ясно. Их... То бок тебе пранканули ці што такім чынам? Я разумею, што такое могуць казаць. Мне такое таксама казалі ў школе, пранкавалі, што хтосьці, што я там камусьці падабаюся. І гэта насамрэч дужа пагана, таму што яно вучыць цябе не давяраць нікому, а потым табе чалавек кажа, што ты яму падабаешся, і такі не, дакажы. Вось, і гэта пагана. Але мне такое таксама было, на жаль. Ну, я спадзяюся, што ён паверыць нам. Поехали. Jdeš na tu tancovačku, co bude dneska večer? Jdeš na tancovačku? Na to máš skýník. Подобається мені слово, капець, танцовачка, вельми файна. Když jich pozveš, zatancuju si s tebou i já. Neuraz se. Bля, я не поверю. Tancovat s tebou, tak pozvu tebe. A ne Johanku. A vůbec. Stejně nechci zvát nikoho. Radši se jenom ožeru s klukama. Не, ну що ти? Що ти? І він каже, блін, я лепш нікого не покличу, увогуле буду сядзець і пердзець. Тебе лепш покличу, чим я, каб не обосраться. Нормальные. Давай. Johanka je vážně moc hodná holka, to je pravda. A nechtěli by si Блядь. zajít na pivo? Я нам не вірить. Vždyť sama víš, že Johanka nepije. Nevím, o co ti jde. Nemám zájem. Развал Петрович, у тебя был супер канонічний геймплей. Читаю для тых, хто глядзіць на тиктоку. У мяне ў стиме ёсць гэтая гульня, мне местны пянчуга троечы накавыляў, і я выдаліў. Ты атрымаў, разумееш, супер кананічны, аўтэнтычны досвед. Ты прыйшоў у Багемію, да цябе дакалупаўся пянчуга, даў табе капзды, і ўсё. Я ведаю, гэта на самом пачатку гульні. Ён, мне здаецца, першы раз таксама накавыляў. Але я не выдарила, тому што я стрыміла. Лайфхак. Стрым гульні, і тады не будзе спакусы выходзіць з гульні занадта рана, тому што цябе ўжо людзі глядзяць і сорамна трошкі. Я так сябе прымушаю, можна сказаць, у гульні гуляць час часу, які я б не пагуляла па-за стрымом. Ты не гуляй з дрэннай. Гульня складаная сапраўды, і баёўка тут не самая простая. Тут не про то, что ты дрэнны гулец. Тут разобраться складана по першасці. Так, блин, ну мы ему не будем погрожать, у нас... Jen tak mě to zajímalo. Nech to bejt. Ну и пошел ту сраку. Poslyš, Matěji. Fricek s Matúšem se Fricek s Матусем. Vypadalo to dost důležitě. Měl by ses pospíšit. Opravdu? Ну, прийдеться зараз його красти. Vůbec nevím, o co jde. No, ale když to vypadalo důležitě, tak já za nima radši zajdu. Ну, ось, ти повірив у то, що... Хлусні мою повірив. Chtělo by to něco k jídlu. Бля. Давай, иди. Так. Где там той куфар? Яго, ось куфар може бути. Я не ведаю, як гэта... Ух ты, матка боска. Я ж не ведаю, як гэта гуляць. Так. Туторіал на чеській. Аби можеш виламувати замки, мусиш мати в інвентарі, але спон один пакліч.
Ага. Так, недзе націснуць пасля наследніе трэба пралажэнтой памоцы L отачыць цэлым механізмам замку. Жаровень мусі скоординувати похиб механізму в похибом поклітце. По тоже отраченням запозиція ідеального міста по поклічмі. Гэта будзе пот. У нас толькі дзве две адмычкі, блядь, ну трэба было больш набыць гаспадарства. Я нешта пажыдзілася. Сябар казаў, што гэта вельмі цудоўная гульня. Гэта сапраўды цудоўная гульня. Яна для мяне таксама заскладаная, але яна вельмі атмасферная. Я бачыла, як іншыя гуляюць. Вось вельмі цудоўна. Тым больш, што зараз там ёсць машына пераклад на беларускую мову. Гэта я ляснутая гуляю на чэшскай, але зараз я можна пагуляць з трошкі патрачаным, але перакладам на беларускую. І гэта цудоўна. Блин, я не ведаю, що рабіць. Походзе, Яханка пойдзе сама на свае танцавачкі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля. А як? Я же гэта... Блин. Я ж раблю. Да шо ты, блин? Блин, не. Мне здаецца, ён вярнуўся, нам кабзда. Блин. Я не разумею. Нам трэба... Нам мусіць падказваць. Вось. Падказвай месца правільнае. Поехали. Ой, матка боска. О. Я нават нічога казаць не хачу. Мне неяк супер склада. О. Ой. Гэта было так потна. Так. Блин, я спадзяюся, што ён не вярнуўся. Я яго абсалютна абчысціла. На ўсялякі выпадак. Бро вярнуўся. Zdravím, Terezo. Нас спалі. Potřebuješ ode mě něco? Не, нічого, не хочу нічого. Ідзем. Што мы вучым на чэшскай? Добра. Мы вучым слова на чэшскай. Зараз я ўспомню нейкае яшчэ слова на чэшскай. Блин, нібыта я ўжо ўсё, што магла, успомніла. Зараз. Крушовец. Ну, гэта не цікава, напэўна. Крушовец, гэта чыста ўжо... Я ведаю яшчэ словы, звязаныя з півам, але я не магу яго ўспомніць. Кшталту ёсць піва гарачае, халоднае, і мяне краш вучыў гэтым словам. Яшчэ, мне здаецца... Чакайце. Мне здаецца, я памятаю, як глінтвейн по-чешску, так. Зараз просто, ведаеце, гэта сляды думак цяжкіх. Іменю Сэм Нікіта, як сімаш. Не халер сабе, о, якія веды.
Якія веды? Ну ё. О. Так. Вось гжанец гэта па-польску, а я не магу ўспомніць, я ведаю дакладна гэтае слово на чэшскай. Вось 100% я ведаю яго. Блін, добра, добра. Я ведаю, я зараз просто знову начыціру. Я дакладна ведаю, што гэта слово, гэта па-чэшску гуры. Гуры гэта горы. Прабачце, я не прыдумала нічога больш цікавага, не змагла ўспомніць. То што я не ведаю чэшскай мовы, я просто ведаю некалькі слоў. Ты жыў у... Ты... Так. Быдл єсем в Празі 2 роки. Ты жыў у Празе 2 гады. Прісты 2 роки. Гэта значыць, што ты жыў у Празе 2 гады, так? Потому што быдл гэта значыцца мінулым час. Так? Так. Моц. Мы вучымся. Блін. Гэта сапраўды такі ценны стрым. Капздец. Ты, значыць, там вучыўся ці проста жыў у Празе? У Богемии. Капздец. Ты як атрымліваецца, ты як Франциск Рына. Ану, так. Ану, вось я навучыла казаць Ану. Но ё. Все як мае быць. Крыху вучыўся. Ой, круто. Гэта супер круто, насамрэч. Праўда. Так. Так, я донесу Яханце косточку. Несем костку. Я шторазу, калі мы прыязджаем ў Чэхію, я заўсёды запытваюся, вось усё як перакладаецца, тому што мне вельмі цікава. Ну, в прынцыпе, я памятаю, я не памятаю, каго цытавала моя настаўніца па беларускай мове, выкладчыца па беларускай мове, давайте, ва універсітэце. Колькі моў ты ведаеш, столькі разоў ты чалавек. Мне вельмі падабаецца гэтая фраза, таму што мова, яна вельмі трансфармуе і мяняе мысленне. Вось, і яна трошкі, мне здаецца, рэальна, чым больш моваў ты ведаеш, ты нібыта разгортваеш свае межы разумення гэтага свету, таму што кожная мова гэта насамрэч адлюстраванне спосабу мыслення кожнай нацыі, кожнай краіны, і з дапамогай, калі ты вучыш новыя словы, ты трошкі па-іншаму глядзіш на сусвет, і гэта проста неверагодна. Таму я заўсёды карыстаюся магчымасцю, калі я ў іншай краіне, вывучыць хаця б нейкія словы, таму што гэта вельмі займальна, і ну вось дапамагае, вось нават калі ты атаясамліваеш гукі са словамі ці пэўныя гукі з пэўнымі прадметамі, ты нібыта гэты прадмет трошкі па-новаму даведваешся яго, і не ведаю. Мабыць, гэта трошкі па-дзіўнаму гучыць для кагосьці, але вось для мяне гэта нібыта я свет трошкі з іншага боку разумею, гэта вельмі займальна і вельмі цікава. Вядома, я магу не запомніць гэтае новае слово. Вось, нават калі я буду вельмі старацца, але ўсё адно, ну гэта вельмі прышпільна. Я зараз шмат працы маю па гульне CS2, там шмат турніраў у Бразіліі, крыху партугальскую мову вывучаю, таму што шмат гледачоў з Бразіліі. Вау, круто, блін, ты атрымліваецца паліглот. Капздец, круто. Гэта круто. Асабліва, я разумею, што быць паліглотам гэта ў прынцыпе вельмі круто, калі ты ведаеш некалькі моваў, увогуле разумееш некалькі моваў, гэта топава. Вось, але, вядома, гэта такі асаблівы шык, калі ты ведаеш мовы розных моўных груп, ці даволі далёкіх адзін ад адной кшталту. Вядома, што ты больш круты паліглот, калі ты ведаеш не проста 4 славянскія мовы, а ведаеш адну там не ведаю, кітайскую, гішпанскую, англійскую і яшчэ не ведаю, чэшскую. Вось гэта, канешне, капздец. Я калі раней ездзіла на вакацыю, заўсёды рыхтавалася, трохі нешта пра мову падвучыла, з вінскай не зналася. Яна складаная настолькі.
Ну так, калі падумаць, своеасаблівыя. Увогуле фіно-угорскія мовы. Цікава. Блін, я хацела раней казаць, што літоўская складаная, але капздец, вугорская. Вось вугорская, гэта пакуль мова, з якой у мяне абсалютны дысканект. Вугорская складаная, гэта капзда. Не, ну гэта нармальна, што ты хутка забываеш, таму што гэта ўсё некалькі словаў, і калі веда не актуалізуецца, гэта з любой мовай, яна забываецца. Ну ё. Вугорская гэта капзда. Я вось вугорская, я вельмі хацела вывучыць што-небудзь, таму што, ну, хочацца там сказаць дзень добры і дзякуй. Але вось гэтае слово ў мяне выветрыліся праз дзень, таму што цяжка. Кіберспорт там вельмі папулярны, гэта файна. Так, Бразілія гэта вялізная краіна, крута. Цікава, якая ў іх сцэна, які ў іх драмы, як у іх все працуе, вельмі класна. Вось вугорская яна дужа не падобная на іншыя еўрапейскія мовы, вось праўда. Вось ты просто чуеш вугорскую, ноль асацыяцый, просто ноль. Ты вось бачыш слова, як яно напісана, і просто не. Не, просто увогуле ноль у галаве, белы шум. І гэта зразумела, калі такая асацыяцыя з нейкай кітайскай, але, мне здаецца, у некаторых выпадках кітайская больш зразумела, чым вугорская, гэта капздец. Так, яна нейкая не толькі каб агрэсіўная, але ёсць у яе такія вайбы, ведаеце, жорсткія, напэўна. Яна, здаецца, падобная да латышскай ці фінскай. Я не ведаю, да якой яна падобная. Я просто не ведаю латышскую, я не чула ніколі латышскую мову, я і літоўскую чула. Вось. Не ведаю, мне здаецца, яна ўвогуле ні на што не падобная, і у мяне вось рэальна складана з ёй. Вось рэальна не зразумела. Ноль. Шмар'я панно. Гэта, напэўна, пра Мар'ю. Гэта Езус Мар'я. Латышская, балтская, фінская, вугорская, фіно-угорская. Ну так. Гэта праўда. Але яны ўсё адно ж падобныя, некаторыя могуць быць лексічныя. Так, о Матеёве. Матеёве. Мы абкрадли Матея. Мам ту костку. Nesu ti tu kostku. Пійте водичку, до речі. Děkuju. To je skvělý. Tak já mu ji odnesu. Hlavně mi drž palce. Drž пальцы, гэта значыцца скрысціць пальчики, трымаць кулачки. Колькі там склон... Я не ведаю, колькі там склонаў вугорскай, шчыра. Ходім. Танцевачки, так? Танцевачки. На танці. Let's go. Танцовачки, мои танцовачки. Тем. Так вугорская, навіть не індоєвропейська. Ага. Pozdrav pambu, Matěji. Ну що ти там? Poslyš, našla jsem tuhle kostku. Není náhodou tvoje? Cože? Moji kostku? Myslel jsem, že je v truhle. Ne, byla venku. Našla jsem jí ležet na zemi u hospody. Tam, jak se bude večer tancovat. To je divný. Přísahal bych, že jsem ji uklidil. Vrátíš mi ji? Lidi tam budou dneska tancovat všude okolo a... Já na vše tančíky. Do země. Ještě, že jsem si jí všimla. I když já asi večer tancovat nepůjdu. Nikdo mě nepozval. Давай, погнали. No, jo. Tu kostku. Prosím. Vzala bych si moc hezký šaty. A večer po té tancovačce bych se nechala doprovodit domů. Ён намёку не разумее абсолютно. Já tě tam vemu, jo? A ty mi vrátíš tu kostku. Блин, ну ты хлебчик. No jo. Ну jo. А нормально. Яна пакуль да яго просто прамым тэкстам не звярнулася. Počkej, co moje kostka? Pro Kristovy rány. Драма. Terezo? Що Тереза? Co blbneš? А шо я? А я тут просто сидела. Процна цистіння хра. Nemáš co dělat. Co vymýšlíš? Ну гэта на у Чехії ж гульня.
Тереза... О, так, пробачте, я забылася. Мне казали, что Тереза хочет есть. Давайте поему. Блин, у нас только яблок. Мы поели? А, блин, я заховалася сейвовицей. Ну, добре. А что мы сейвовицы подъели? Не, мы не доели! Фу, вспомнила не латышская, а эстонская. А. Tady nemáš co dělat. Ну и он дурень, конечно. Nemyslí si, že na tebe nezavolám stráže. Ну что ты дурень. Hele, Fricek s Matušem mi vůbec nic nechtěli. Co to má jako znamenat? No, asi si z tebe dělali jenom srandu. Vždyť tě znáš. No někdo tu ze mě dělá vola určitě. Ти дурень, з тебе не треба робити дурня, ти сам дурень. Тьфу, капздец, ну і он, і... Няўжо ёй гэты Мацей усраўся? Ён жа дурень. Ой. То што табе? Ой, ідзі ў сраку. Хадзі, у пічу хадзі, да пічы ходзь. Ходзь да пічы, всё. Ну ё. Шукаем ежу, так. Так, гэта Масі. Пагналі тады на да гандляроў, сабе замуцім маські. Ой, ну ё. Потым да Індра пойдзем. А Фэлак, ну сапраўды, дурань. Дурань. Пані яго запрасіла, вось літаральна, словамі ўжо праз рот. Усё адно яму. Дай яму гэтую костку. Ну, костка гэта, канечне, каштоўна. Я не тое, каб хачу зняцэніць ягоную любоў да косткі, але... Дарэчы, дзякуй за падабайкі ў тіктоку. Дзякуй вялікі. Vážně mám celkem hlad. Да, добра, Тереска. Мы зараз паемо. Прабач, калі ласачка. Зараз будзе ежа, Тереска. О, якая пані прыгожая, вы паглядзіце на яе. Гэта панна нібыта. Шарка. Якая яна прыгожая, матка боска. От у пані. Якая у яе сукенка цудоўная. Дарагая, багацкая. Так, дзе... Хочу гандляроў знайсці, чакайце. Мапка. Дзе тут у нас? О, мы з ракай павярнуліся да гандляроў. Ідзем. Жонка немца. А, вось яна. Вось тая панна. Зразумела. Дзякуй вялікі. Ось, мы прыйшлі да гандляроў, дзе наша ежа. Эй. Песак. Ну я. Я Тереза. Так. Гэта шмоткі. Гэта... О, ежа. Не, красці мы не будем. Не. Купец. Размаўляем. Здравічко. О! Вось гэтае слово мне падабаецца. Здравічко. Пра дурня прыказка была на вёсцы. Вырас пад неба, а дурань як трэба. Ха-ха-ха. Піў-піў, а што гуляеш? І танкі, гуляю Kingdom Come Deliverance. Гэта DLC. Якое пра жаночую долю. Ой, хлеб. Колькі? Не, нормально. Так. Вложить до кошіку. Кошік. Прымаем. Чеснок, гэта я люблю, чеснок. Ой, я вспомнила яшчэ слово. Можете загадать? Загадать можете, я вспомнила слово. Ура. Галоўна, каб я не забылася зараз. Куды? На кампутары. Ну як? Я гуляю праз стрымінг GeForce Now. Вось. Але на ПК. Я гуляю проста з геймпадам.
Толькі фінская, угорская, ага. Ой, як у нас шмат адукацыі. Гэта кабзец. О, прэцлік. Прэцлікі гэта файн. Прэцлікі мы бярем. Нам трэба мяска, напэўна. Сайвовіца нам не трэба. Ой, сайвовіца каштуе. Матка боска. О, заечы масу. Заечы маса мы ямо. Ну, не мы ямо. Так. Кощик. А як купіць? Давай пытаем. Смоулуваты. Гэта, напэўна... О, погнали. Я недавно набыў Xbox Series X, усё жыццё гуляў на ПК, цяпер пакутываю ад кантролера. Ой, тут я цалкам разумею. Гэта не тое, каб просто пераходзіць на кантролер. Давайте скинем до 26. Co bys řekl na tohle? Що скажеш? Když ještě něco málo přidáš, tak se dohodne. Нормально, не занадто. 28. Давай 27,5. Dobře tedy. Скинули. Уф! Насамрэч, я не ведаю, мусіць быць нейкія гульні, напэўна, на Xbox Series X, таму што ёсць на PlayStation 5 гульня, якая, ну, нібыта туторыял вучыць, і там на Steam Deck ёсць гульні туторыял, гульня туторыял, якая дазваляе навучыцца карыстацца. Я спадзяюся, што на Series X таксама ёсць нейкая гульня, таму што трэба навучыцца, але я вось што магу сказаць. Вялікая, ну, даволі шмат гульняў зроблены пад геймпад, і яны сапраўды вельмі файна гуляюць на геймпадзе, і пасля таго, як ты прызвычаешся гуляць менавіта на геймпадзе, яно будзе вельмі натуральна і прыемна. Кшталту, тут галоўнае навучыцца, запомніць проста механічна. Ой, F1E. Магчыма, гэта чытаецца неяк больш спрытна. Вітанкі ў акційным клубе, спадзяюся, табе спадабаецца. Цікава, ці ў нас уже ёсць 666 фолавераў? Магчыма, ёсць. Вось, карацей, вельмі раю трошкі пацярпець, ну, такое, карацей, прынаравіцца, даць гэтаму час. Вось, таму што мне спачатку таксама было складана дужа гуляць на геймпадзе, але я ўжо некалькі год гуляю на геймпадзе ў некаторыя гульні, і гэта сапраўды вельмі зручна, вельмі натуральна і вельмі прыемна адчуваецца. Вось, тут галоўнае Вуфі. Добра, Вуфі, дзякуй вялікі, што падказваеш. Так, штосьці мне пісаў Разал Петрович. Адзін раз узяў на 24 гадзіны PS4, мне так не спадабалася гуляць у Ведьмара 3, таму што Ведьмара трэба на ПК. Так, Ведьмар, гульні CD Projekt трэба гуляць на ПК. Всё, я все сказала. Ну ё. Я вам гэта кажу, так бы мовіць, слоў распрацоўшчыка, не мяне, просто. Знаёмага распрацоўшчыка, там бы мовіць CD Projekt, што там трэба гуляць. На ПК. Всё. Не, Elden Ring я не буду гуляць. Я не такая, вы не падумайце. Купіў Зеляню World, павінен выйсці 15 кастрычніка. Ну, спадзяюся, будзе файна. Дарэчы, на кансольках выходзіць гульня Footbik. Footbik ад беларускіх распрацоўшчыкаў Strikers. Вось UFL, мне здаецца, ці неяк так называецца. У іх быў уже бета-тэст. Магчыма, яшчэ будзе, таму што я не ведаю, калі ў іх рэліз, таму сачы. На Xbox, магчыма, будзе файна. Так, гульня чэшская, гульня чэшская, і яна на чэшскай, чыста таму што, чаму не? Казалка, ну я. Все, так, давайте яму, бо так і памерці можна. А мы тэрэску любім, таму їдло хлеба. Так, сніст. Насиченість. Амаль. Прецлік. Мы наеліся, мы нават трошки аб'еліся. Найс. Ой, ходь сюди. Годний пейсак.
Годны пейсик. Koukej, co tu pro tebe mám. Гляди. Гэдзі, чаго ў мяне ёсць? Будзем нямка. Будзем нямка. Ну, Хрук, ну я. Ході, гляди. Все, поел. Ну что ты там? Я не люблю футбол, я по MMORPG яшчэ ў верасні Трон Ліберці выйдзе на прасоку. Я ўвогуле не чула пра гэтую гульню. Што за яно? Я шчыра у MMORPG не гуляю. Вось я, напэўна, гуляла апошняе, во што гэта The Elder Scrolls Online. Яна прышпільная, імерсіўная, але рабіць там амаль нечага мне. Конечно. Ці гуляла я Skyrim. Я у Skyrim... Блін. Я не ведаю, колькі я нагуляла, не 1000 гадзінак, але, мабыць, нейкіх 300-500 будзе. Вядома, я люблю Skyrim вельмі. Я стрыміла некалькі разоў Skyrim, калі выйшаў пераклад на Skyrim на беларускай мове, я таксама стрыміла яго. Не, у Oblivion я не гуляла, тому што калі выйшаў Oblivion, у мяне не было кампутера, які пацягне. Вось, і у мяне з'явіўся нармальна ўжо свой новут, ужо ў часы Skyrim. Таму я гуляла ў Skyrim. Так, Skyrim топ. Люблю Skyrim, гэта такое. І гэта не Mountain Blade, гэта Kingdom Come Deliverance. Дарэчы, у GFN дадаюць Skyrim. Дадаюць Skyrim? А на що? Мені здається, у GFN немає сенсу додавати Skyrim, тому що, мені здається, шмат людей вельми гуляє у Skyrim з модами. І сенс. Ти у GFN не можеш гуляти з модами. Тільки коли... Я навіть не ведаю, ці, навіть коли ти їх додаєш праз майстерню Steam, ці вони долучаються, але... Не, я не гуляла у Mountain Blade. Шчыра кажучы, нават трошки не мой жанр. Вось. Хаця я не спрабавала, не могу казаць. Я, напэўна, занадта казуальная. Так, я шмат чаго файнага чула пра Oblivion, але, напэўна, мне ўжо не зоце, просто праз тое, што я ўжо вырасла, так сказаць, на Skyrim. Моя першая з Elder Scrolls — это Skyrim, таму я ўсё адно буду параўноўваць. Я не тру, так бы мовіць. Лепшая гульня Baldur's Gate 3, кажа Арагана, і дабраноч Арагана, салодкіх табе сненяў і файных выходных, таму што ўжо пятнічкі, ты абавязкова дажывеш да канца гэтага тыдня і будзеш гуляцкаць у гульні ўсе выходныя. Файна адпачуваць. Які мой жанр? Я казуальшчыца, насамрэч. Я вельмі люблю кінцо. Я вельмі люблю інтэрактыўнае кіно, point-and-клікі, усялякія казуальныя гульні. Ну, звычайна, збольшага вельмі люблю сюжэт. А, так, я люблю РПГ-хі. Люблю РПГ-хі, але не хардкорны, там кшталту Драгонагі. Ну, кшталту. Я занадта, ну, як больш лайтовая у гэтым сэнсе. Я не люблю напружвацца ў гульнях. Моя філасофія такая, што навошта напружвацца, калі за гэта не плацяць, і навошта напружвацца ў гульнях, калі жыццё можа быць дастаткова напружаным. Я пакутваю ў жыцці, навошта мне пакутваць яшчэ ў гульнях. Таму я не пакутваю ў гульнях, мне нармальна. Я люблю адпачываць. О, Detroit Become Human. Яна ў мяне купленая, яна ў мяне, так бы мовіць, у маім спісе на калісьці пагуляць. Я думаю, што рано ці позна мы да яе дойдзем, тому што зараз я ўвогуле гуляю у серыю Life is Strange. Я вельмі хачу пастрыміць усю серыю Life is Strange да рэлізу Double Exposure, то бок наступная частка, яна выходзіць у кастрычніку, калі я не памыляюся, і я вельмі хачу паспець пастрыміць усё. Зараз мы гуляем у Life is Strange Before the Storm, то бок у прыквел. Мы ўжо прайшлі асноўную першую частку Life is Strange, вось зараз амаль нам засталося на палове мы Before the Storm, пасля будзем ужо гуляць у другую частку, вось. Толькі Legendary і Special Edition, ну а шо? Ужо у базовую, мне здаецца, яна на калькулятары ідзе. О, настолачкі я люблю настолачкі, гэта так. Я гуляла ў Лёхі Цмокі, вядома, мне нават дайсы прыгожыя ружовенькія ёсць. Ну так, я вось разумею, я не асуджаю, на тым сэнсе я разумею, што ёсць людзі, якія любяць гуляць у складаныя гульні, і для іх гэта асаблівы смак,
у гэтым кшталту, і гэта як калі ты галаваломку вырашаеш, вось табе трэба на калі у той момант, калі ты гэту ўсю напругу яна высвабаджаецца, ты атрымліваеш свой дафамін, і гэта нармальна. Просто я не вельмі люблю такое гуляць. Вітанчыкі. Беларусы люблю складанасці. Магчыма, я паспрабую. Я спрабавала гуляць у Elden Ring, але гэта было па працы, таму гэта было па маёй філасофіі. Але мне не дужа спадабалася, просто я яшчэ не дужа люблю гульні ў адкрытым сусвеце, калі яна занадта вялізная, таму што я ўжо дарослая, і я просто гляджу на адкрыты сусвет, такая, блядь, гэта столькі часу трэба вытраціць, каб атрымаць контент, за які я заплаціла, і ўсё, я не хачу. Я так у Baldur's Gate не магу пагуляць, хаця Baldur's Gate 3, вось на яе як паглядзець, мы ніколі не пройдзем гэта DLC за сёння, дакладна. Карацей, у Baldur's Gate 3 гэта гульня, якая мусіць мне 100% спадабацца, ну кшталту no chance яна мне не спадабаецца, але я просто пачынаю яе гуляць, я там пагуляла 50 гадзін, і я разумею, што я на самым пачатку, і мне трэба пагуляць яшчэ гадзін 300. Я разумею, што не, я не готовая, у мяне столькі часу няма, мне трэба вакацыі браць, каб прасякнуцца і гуляць. Я лепш на вакацыях зганяю кудысьці, таму не, на жаль. І плюс, напэўна, дапамагае толькі калі я ўжо люблю сеттинг, тады мне прасцей прасякнуцца. Я ведаю дакладна, што калі выйдзе наступная Драгонага, я возьму вакацыі на працы хаця б на некалькі дзён, і я буду гуляць. Узламалі, Мацея, узламалі, вядома. Не, гэта не другая частка, гэта DLC. Без anniversary. Так, давайте гуляць. Ужо, чаго мы... Так, на A мы мусім, напэўна, знайсці Індра. Я ўжо забываюся. Так, квесты... Не, B. Донеш Індрові піво. Нясем Індра піво. Бежа? Все, трэба спаць ісці. Пабег гуляць у дотку, файна гэта без стрыма. Дзякуй вялікі, табе файнай гульні ў дотку. Толькі учора згадала пра Kingdom Come і пра тое, што варта яе прайсці. Вось твой знак. Вось твой знак, што трэба прайсці. Трэба вяртацца. Я прыйшла, і все. Я даўно пачала стрыміць, упершыню бачу беларускамоўнага стрымера, працягваю, гэта вельмі крута. Насамрэч, я стрымлю амаль 2 гады ўжо. І я разумею, што, магчыма, калі ты ў тік-току, то мы не дужа відочны ў тік-току. Я зараз працую над гэтым, я намагаюся паказаць у тік-току. Вось з'явілася нарэшце магчымасць далучыцца, ну, стрыміць увогуле адначасова на Twitch у тік-ток. Вось, і я вось хачу гэта выправіць, каб людзі ў тік-току таксама ведалі, што беларускамоўныя стрымеры існуюць, і насамрэч нас шмат. Я не адна такая, зусім не адна. Нас вельмі шмат, вельмі розных. Мы ўсе стрымім розныя гульні, то бок ёсць і такія, як я, больш казуальшчыцы. Ёсць Інвель, напрыклад, якая стрыміць выключна казуальныя гульні. Ёсць Лепус, які па хардкоры, карацей, нас вельмі шмат. Ёсць людзі, якія проста голасамі, якія з тварам, якія вітуберы там з прышпыльнымі сваімі мадэлькамі. Карацей, вельмі шмат розных людзей. І усе робяць нешта сваё, вельмі класнае кам'юніці. Калі вы зойдзеце на мою старонку на Твічы, вы можаце прагартаць уніз. Там у мяне спіс рэкамендаваных стрымераў. Гэта нават не ўсе стрымеры, а проста тыя, якія першыя вам трапяцца. І сярод іх хтосьці можа быць онлайн, вы адразу можаце іх паглядзець ці проста пагартаць. Блін, трэба стварыць нейкі спіс у Google таблічках, напэўна, каб яго закідваць у чацікі ці з пасылкай кудысьці, таму што каб людзі ведалі, таму што мне хочацца, каб вы, нават калі я не дужа падабаюся, заўсёды можна знайсці, калі вам цікава глядзець стрымы на беларускай мове, заўсёды можна знайсці іншых стрымераў, якія вам спадабаюцца. Вось. І знайсці кам'юніці, і будзе файна. Так, у нас ёсць кам'юніці, яно, на жаль, не дужа вялікае, таму што, ведаеце, вялізная праблема для нас, беларускамоўных стрымераў, у тым, што нам вельмі цяжка знаходзіць сваю аўдыторыю. Напрыклад, на Твічы, мне здаецца, мы ўжо знайшлі ўсіх беларусаў, якія маглі хадзіць па іншых стрымерах. Так ці інакш мы іх знайшлі, але іх трэба шукаць і іншых месцаў. Вось, напрыклад, у тік-току я вас шукаю. Вітанкі. Вось, таму...
файна, калі вы знойдзеце, калі вам цікава, вы можете до нас долучыцца. Так. Заданне зараз прынесці Індра півка. Півечка. Ой, клас, клас, клас. Цудоўна. Трэба, значыцца, стварыць гэты спіс. Вось, Індра, сядзіць. Гэта толькі скальца. Гэта самы пачатак і гэта DLC, дарэчы. Ну, можна гледачоў сотнямі збіраць, але я спадзяюся, што ну, вядома, я не хачу адразаць магчымасць таго, што я магу стрыміць у TikTok, але, вядома, для мяне больш прыярытэтная платформа гэта Twitch. Усё ж такі, таму што мае гледачы на Twitch, яны іх... Так, мы... Вітанкі. Так, Ліс Фаф. Спадзяюся, правильно прачытала? Магчыма, не? Вітанкі. Welcome to the club, buddy. Нас 666 на Твичі. І ти 1000? У меня уже 1000 на ТикТоку. Бля, капец. Дякую. Что за день? 666 фолловеров на Твичі і 1000 фолловеров у ТикТоку. Вау, дякую вам велике. Ну что за свято? Капец, трэба святочную музыку включать, почекайте. Зараз вы пошкодуете, что вы на меня зафоловили. Ці вы ведаеце, якая у меня святочная музыка? Люди на Твичі такі, ага, мы ведаем, мы все про тебе ведаем. Яны уже, так бы мовіць, яны бачылі некаторае дзярмо ў гэтым жыцці. Добра, давайте зараз пераключуся, дзе там мае плейлісты на Ютубе. Гульня цудоўная, гэта праўда. Так, блин, дзе? Ось яна. Так, плейлісты. Святочная музыка. Дзе яна? Дзе моя святочная музыка? Я вспомнил, у мяне яшчэ спампавана яшчэ больш святочная музыка, якая, дарэчы, вельмі падыходзіць пад тэму. Прабачце, што я такая хаатычная. Я не была падрыхтавана да таго, што мы сёння набярэм столькі людзей, і ў мяне не было падрыхтаванае аніякае віншаванне, падарункі, івэнты. Нічога ў мяне не было падрыхтаванае пад гэта, шчыра кажучы. Таму я зараз трошкі разгубленая. Як мне адзначыць гэты цудоўны момант? Дзе у мяне відосы спампаваны? Прабачце за хаатычнасць. Блін, ну яны былі. Так. Добра, я паспрабую зараз знайсці відосік, які я хачу знайсці, але калі я яго не знайду, прабачце. Зараз будзе заміначка, мы такія сидзім у цішы, пярдзім. Зараз усе сыйдуць, спужаюцца, што ў мяне насамрэч нецікавыя стрымы. Так. Блін, ну гэта не той відос. Зараз. О! Найс! Я знайшла. Все, вось вам музыка. О! Ти Максимін. 3 дні, 3 ночі. 3 дні, 3 ночі. Кривавячі. 3 дні, 3 ночі. Кривавячі. Хотів. Ой, не бій. 3 дні, 3 ночі. 3 дні, 3 ночі. А ми граючи 3 дні, 3 ночі. А ми граючи ой, ти потрапив мне 3 дні, 3 ночі. 3 дні, 3 ночі. А ми шалячи 3 дні, 3 ночі.
Дік. Там жалячи, скокав. Master. Ой, ти патрі, там 3 дні, 3 ночі. 3 дні, 3 ночі. Hey, no. Трубячи. 3 дні, 3 ночі. Hey, no. Трубячи. Master. Finger. Stick. На старім м'ячі, на старім м'ячі, чужинця Suck dick. на старім м'ячі, чужинця Suck dick. Не показвайце гэта старому Ольсе, калі ласка. Гэта стрым. Вітанкі да Мінск. Вось, я люблю гачаміксы, цяпер вы пра гэта ведаеце. Вось, вы паглядзелі на Індра. Гэта саундтрэк Індра. Усяго жыцця Індра. Вось, дзякую вам вялікі, божагна, за 1000 фаловераў у тиктоку і 666 фаловераў на твічы. Вельмі дзіўна, ведаеце, разумець, што ў мяне на твічы, дзе я стрымлю амаль 2 гады, 666 фаловераў, а на тиктоку 1000, але прышпільна. Вось. Дзякую вам вялікі. Спадзяюся, вам святкаванне зайшло. Ой, все. Хадзем, трэба прынесці вось гэтаму цудоўнаму Літвіну. Прынесці ягонае півечка. Ну шо, капец, які ён небарака. Жесть, просто жесть. Ну шо ты? О. О. Я ведаю гэта слово таксама. А шо, а як? А як? Мы можам да яго завітаць сюды? А можем яго палкай таксама адхерачыць? Не? Індра? Хай. Hello. Hello. Блин, вось реально, такая актыўнасць. У мяне даўно такога не было. Вось. І мне неяк сорамна, таму што я кажу, у мне вакацыі. Мне пачынаюцца паслязаўтра вакацыі. Гэта апошні мой стрым перад вакацыямі на 2 тыдні, прынамсі. Мабыць, я і 3 хачу перадохнуць, таму што мне, ну, гэта важна адпачуваць. А тут... А, праскок. Можна праскокнуць цераз плот? Ну, давай паспрабуем. Ну, сабака скоча. А як тут скочыць? О, на X? Я думала на A. Давай, давай, Тереско. Терко. Ну чого ти? Чого ти єнчиш? Ну не можем перескочити. Shift. Я гуляю на геймпаді. Ну, я вернуся до вас праз 2 тижні, пробачте. Але, ну, сенсі, я... А, во, божухна. Треба було туди подійти. Я зрозуміла. Вось, карацей, я вернуся до вас просто праз 2 ці праз 3 тижні, тому що відпочивати важно. Вось. Тому у мене вже було по плані, і я буду не каля комп'ютера. І все-таки летом у мяне яшчэ не было вялізнага адпачынку, таму я вельмі хочу адпачыць. Вось, і вярнуцца да вас з новымі сіламі. І гэта пасля цудоўнага безалкагольнага чэшскага піва на месцы. Я ўсё піва выпіла, Індра, прабач. Вось,
Добре, поїхали. Індра, що ти? Що ти? Що ти на мене замахуєшся? Індра. Принесла 7 ti pivo. Přinesla jsem ti pivo. Řekla bych, že ti po té úmorné bitvě bodne. Skvělý. Dneska je vedro jak v tátově kovárně. To je od tebe moc milý, to pivo. От кого гэта? Гэта ад Бланкі. Ну чаго мы будем трындзець? Vlastně posílá ti ho Blanka. Její táta nechce, aby jsem chodila. Aha, chápu. Večerí to vynahradí. Radši nechci vědět jak. Zgodné. Dneska trénuješ sám? Normálně tě tu vídám s tím Vandrákem. Jakže se jmenuje? Vaněk. No jo. Ale potulný fechtmeister. No, dneska se asi zatoulal pořádně. No jo. Jo, asi ještě někde vyspává opici. Vlastně, když dnes nemám žádného soupeře, nechceš si to zkusit? Mám na mysli trochu šermování. Já? Šermovat? Ой, он хоче мене навчить махатися. Я вмію трошки. Поїхали. Tak dobře. Dobře. Přijímám tvou výzvu, mladý pane. Ale musím tě varovat, než koštětem trefím i s zavřenýma očima. Věděl jsem, že máš srdce bojovníka. Tak pojďme. Серце бойовника? А я ж не ведаю, як гэта робіцца. A co když ti něco udělám? Nebo já to Oh zvládnu. shit. F. Так. О, я нечто натиснула. Так. Курва, давай. Блін, нам треба туторіал. Терміново. Махать? Ну, я геймпадом, я не могу просто махать. Так. О! Так. О! Бой. Сек. Ляснуть. Сильный. Помалейший урок збрані. Хак сильний. Помалейший. Угу. Бот. Слабший. Рихель. Коп. Крит. О, крит. Крит гэта файна, але я не думаю, што да яго дойдзе. Смерть утоку выбереш помоцы R. Так, гэта я зразумела. Матка боска, добрий вечір. Добрий вечір. Стаміна. Добре, стаміна, дякую велике. Здрав'я так само зрозуміло. Боже, не, чудовно. Самеров в утоки. Так. Я зрозуміла, нам треба те саме ляснуть. Зранені, часовані і перфектний крит. Блін, ну это будет тяжко, господарство. На, курва. На. Я умею, меня краш научил. Куди ти лезеш? Я панію, до речі. Не аби хто, по-твоєму. А, курва, я не пам'ятаю, що значить блакитне. Куди? Блін. І він нас побив. О. О, як мило. О, і не б'ються. Это, ну, мы скрашем. Так, это было не по-рыцарску. Я мушу оборонить свою... Все, лох, на. Ale to nic není. Promiň, to jsem nechtěla. Ой, ну ляснула по руце. Ой, минус рука. Vůbec. Můžu si za to sám.
alespoň odnaučit plácat Loch. suši a bohabojný holky po zadku. Ukaž mi to. Ale nic, je to jen pár třísek. A navíc jsem nechtěl. Это будет наименьшая из твоих проблем сегодня, Индра. No, však víš, jak to chodí, ne? Kdo s dřevěným mečem zachází? Třískou schází, co? О, пошпільно. У її нос, як у мені. Бачите? У мені подобний нос. Пришпільно. Класно. Вона, звісно, більш пригожа, чим я, але у нас подобні носи. Пришпільно. Так, до речі. Dlužíš Blance za to pivo. О, мусиш Бланце за то пиво, так. На, Индра. Гэта Kingdom Come Deliverance гульня. Так, мне закинули нейкія знову нейкая донатную штука, гэта значыцца, што знову мушу успомніць слова на чэшскай. І ў мяне ўжо было падрыхтаванае, на шчасце, я ўспомніла. Часнечка. Часнечка гэта такі вельмі файны суп з часнаку. Магчыма, гучыць не дужа, але ён вельмі ён некі з сырам, мне здаецца, там сыр і часнок. Ён вельмі такі часночны, вельмі смачны, і там вельмі шмат сыру. О, ён вельмі смачны. Калісьці будзеце ў Чэхіі ці ў нейкай рэстарацыі чэшскай кухні, прасіце часнечку, вельмі смачная. Ну добра, развяла на каментары. Ватачка, ты дагэтуль тутака! Ой, прыемна! Зноў вітаю. Все, цяпер у Гінт фіха пералом лох. Ну, які ён, ну афэлак. Гэта... Паглядзіце на Тэрэску. Яна проста гром жанчына. Супер-мега. Класная. Выкінула, ты вернулась. Просто так тебе не выкінуць. Прывітанкі, дарэчы, Васілю і Людвігу. Таксама гуляеш у Kingdom Come? Ха-ха-ха. Што, падчас заладавання гульні гэта вырашылі паглядзець тиктокі, а тут я такая, hello, hello. Як справачкі? Вось табе і тут і Kingdom Come паказваюць. Всё. А ведаеце што? Всё, тиктоку я не спадабалася больш. Тиктоку я перастала падабацца, і ён абмежаваў ўсё ж такі відочнасць майго стрыма і сказаў, што мой контент недастаткова арыгінальны. Вось так. Гэта ўсё ж такі адбылося. Пакуль у нас 0. Былі 0 стрымоў, калі тикток да мяне не даябаўся. Вось такое жыццё. І вось так... Таму тиктоку не дуже хочацца стрыміць. Ось твічу мае стрымы падабаюцца. Твічу ўсё нармальна, з арыгінальнасцю. У мяне з твічом вельмі цудоўныя стасункі ў гэтым сэнсе. Нічога благога твіч не бачыць у маіх стрымах. А вось тикток дакалупваецца да кожнага. Дзякую вялікі Мегапазерскі, што напісаў часнечку. Чакаю другую частку, першую ўжо 3 разы прыйшоў. Ой, класна. Гэта круто. Ну, вось такі ён тикток, гэта яму не дагодзіш. Спадзяюся, што другая частка будзе таксама файная і крутая, як першая. Так, мы мусім... Nazdar, Terko. А, Бланка. Ježipi, ty vypadáš, jako by tě někdo přepad. Я неяк погано выглядаю? Чакай, давай я умыюся. Што табе гэта? Ці штосьці са мной не так? Яна кажа, што неяк я жудасна выглядаю. Ай, всё, не чапляйся да мяне, пані. Хочу пагаварыць. Не хочаш са мной пагаварыць? Не хочу, яна занятая. Добра. Дзе тут умыцца? Шэйміць мяне тут, капздец. Ой. Тут не умыцца. О, умыйся. Это мне. Так. Аполоснулася, як магла. Па адчуваннях праз тикток сапраўды зашмат людзей трапляюць сюды. Ну гэта круто. У тым сэнсе, што
калі гэта працуе менавіта такім чынам, то гэта супер, што калі людзі з тиктоку прыходзяць на мой Twitch, таму што нягледзячы на тое, што я ўсё адно маю надзею на тое, што TikTok можа быць файнай платформай, пакуль што ён паводзіць сябе вельмі пагана. Ну вось што, TikToку не спадабалася ў маім кантэнце знову. Я стрымлю, весела. Гэтым разам мне здавалася, што яму не падабалася. Ён лічыў, што ў мяне не арыгінальны стрым, таму што я маўчу. Але на гэтым стрыме я літаральна не замаўкаю. Мы не паспяваем пачуць, што кажуць падчас кат-сцэны. Я размаўляю, узаемадзейнічаю з чатам увесь час. І ўсё адно тиктоку не падабаецца. Ну халера цябе зары, ну што табе не так? Я не разумею. Гэты стрым настолькі арыгінальны, наколькі ў прынцыпе можа быць гульнявы стрым, мне здаецца. То бок гульня, я сяджу, балбачу, паказваю гульню. Часам картинка статичная, часам я нешта не гавару, але гэта нармальна. Я не разумею, як гэта працуе, шчыра, трошки фруструе. Але я таму радуюся, што ёсць людзі, якія з тиктоку прыходзяць на мой Twitch, таму што вось там, дарэчы, вось, не. Тут. Карацей, вось тут. Калі вы ў тиктоку, то вось тут у вас спасылка на мой Twitch, ну, карацей, дзе мяне знайсці на Твічы, калі вам хочацца, таму што я не ведаю, усе гэтыя абмежаванні і баны тиктока, яны акумулююцца, і я вельмі баюся за свой аккаунт, што калісьці яго забаняць, таму што вось такое абмежаванне па неарыгінальнасці яго нельга нармальна апеляваць. Нельга падаць апеляцыю нармальна. Яе нельга адсычыць, ну, наколькі я пакуль зразумела. І я разумею, што калі гэтыя баны акумулююцца, мяне забаняць. Я не хачу гэтага. Таму калі... І атрымліваецца, мы з вамі страцім адзін аднаго, і я страчу магчымасць стрыміць на тиктоку. Я гэтага не хачу, але я баюся, што такое можа стаць. Таму калі вам вельмі хочацца сачыць за мной, то, магчыма, варта занатаваць дзесьці мяне на Твічы, каб гэта быў дадатковы, так бы мовіць, варыянт для вас. Вось. Мяне там глядзець. Хаця я разумею, калі вы ніколі не карысталіся Твічом, я цалкам магу зразумець, што гэта такое ускладненне жыцця, таму што новае нешта. Так, а колькі гадзін я ўжо стрымлю, дарэчы? Колькі гадзін доўжыцца стрым? Я пачала 4,5 гадзіны. Так, матэматыка. Ну так атрымліваецца нібыта. Ну да. Нормально. Напэўна, яшчэ паўгадзінкі я пастрымлю і буду паціху зварочвацца, таму што ўжо позненька. Я рана прачнулася сёння і мяне пачынае цягнуць да сну. 4:20. Ну, у правільны момант мяне забаніў TikTok. Правільны момант. До 4:20 мы не дацягнулі аніводны стрым у TikToku. Мабыць, яму проста не падабаецца, што я стрымлю зашмат. Таму што ў мяне стрымы гэта звычайна 3 ад 3 до 5 гадзін. Было б пару разоў, там 6 і 8. Тому гэта працяглыя вельмі стрымы. Нібыта для яго гэта мусіць быць наадварот вельмі класна. Таму што гэта ж значыць, што давайте яшчэ адзін раз у горад схаджу, пакуль яго не разганялі. У тым сэнсе, што нібыта яму мусіць быць класна, таму што я у тиктоку, вось мяне глядзяць, ствараю шмат, але вось яму не падабаецца. Не арыгінальная я, такое вось жыццё. Эх. Напэўна, у палац, ну, у замак нас не пусціць. Які лес, паглядзіце, які лясок прыгожы. Ну, нас не пусціць. Соркі. Ну і проста, я паглядзець. Не гэта. Не хапае, ведаеце, фразачак зараз, як у Скайрыме. Так, мы можам, напэўна, маці сказаць, дзе Індра. Мы, напэўна, і мусім гэта зрабіць. Ці не? Дзе?
Давайте спалім, дзе Індра. Чаго гэта ён ад працы хаваецца. Увогуле бацька зачым... О, сяму сесці. Прыселі. Ці чула я пра новую гульню, якая выйдзе ў 2026 Tales of Meadows. Мне здаецца, я нешта такое чула. Прынамсі, мне ну, неяк... я пазнаю гэтую назву. Але... Нешта знаёмае. Я не магу зараз успомніць, што гэта дакладна. Але штосьці знаёмае. Так. З маці Індра мы не можам пагаварыць. Блін, штосьці знаёмае. Ну, гэта дакладна нешта фэнтэзійнае. Блін, я ўспомніла, гэта беларуская гульня. Я ўспомніла. Так, беларускія студэнты робяць. Так. Я, шчыра кажучы, я чула пра яе. Мне вельмі цікава паглядзець, што іх атрымаецца, але, шчыра кажучы, рэалістычна, я не думаю, што яны рэалізнуцца ў наступным годзе, таму што, хаця было б файна, я не хачу сказаць, што гэта немагчыма, і што ў іх не атрымаецца ўвогуле ўсё гаўно. Не, я спадзяюся, што іх усё атрымаецца, але проста мне здаецца, мне хочацца, каб яны, вядома, гэтая мэта асталася рэалістычнай, яны сапраўды змаглі яе рэалізнуць за такі час, зрабіць. Мне вельмі цікава паглядзець, што за яна, і, вядома, калі я яшчэ буду стрыміць на момант ейнага рэлізу, то, вядома, я яе пастрымлю на рэлізе, таму што не так часта ў нас выходзяць гульні беларускія ад беларускіх студый. Хаця яны выходзяць, і гэта вельмі файна. Я вельмі чакаю рэлізу Hollywood Animal, таму што там ёсць пераклад на беларускую, афіцыйны. Вось там, канешне, будзе файна. Я гуляла ў дэмку, вельмі спадабалася. Крыцей, буду гуляць у яе, хутчэй за ўсё, на рэлізе. А куды мы ідзем? Што ў нас на гэтым Б? Я ўжо ўсё абсалютна згубілася. Квесты Б. Враче за бланкой взісці... Нам трэба знайсці бланку і сказаць ёй, што мы ўсё зрабілі. Яна проста з намі не захацела размаўляць мінулым разам. Бланка. Вось перакладу на беларускую вельмі не хапае ва ўсіх гульнях. Так, але я мушу адзначыць, што іх... Так, Hollywood Animal Forever. Так. Не трэба оверхайпіць. Так. Карацей, я проста хачу больш рэалістычна да гэтага ставіцца. Мне хочацца верыць, што яна выйдзе, вось, але я не буду занадта быць захвочана. Карацей, пераклады ёсць на беларускую, і мне здаецца, мінулым часам іх стала з'яўляцца больш, і гэта супер крута. Кшталту вось з'явілася нядаўна пераклад GTA San Andreas. Нядаўна пераклалі, уласна, Kingdom Come Deliverance машынна, то бок гэта такі трошкі патрачаны пераклад, але ён ёсць, ён існуе, ён працуе, і мне здаецца, прынамсі, Lepus 81, гэта адзін з беларускамоўных стрымераў, ён таксама стрыміў яе, і ён стрыміў яе менавіта па-беларуску. Я вось па-чэшку я стрымлю, а ён стрыміў на беларускай мове з гэтым самым перакладам. Яго можна, напэўна, недзе сцягнуць, знайсці ў гугле. Прынамсі, у Твиттары быў анонс. Вось, магчыма, каго ёсць... гэта ў Тиктоку, напэўна, проста так спасылку не кінеш. Зараз перакладаю з Лепусам, дапрацоўваем яго. Вось, мне пішуць у чаце на Твічы, што яго дапрацоўваюць зараз гэты пераклад на Kingdom Come Deliverance. І, у прынцыпе, за апошні час шмат чаго выйшла, вельмі класна. Той жа Baldur's Gate 3 ёсць пераклад на беларускую мову, ён таксама часткова зроблены машынна, але там удзельнічалі людзі, яго дапрацоўвалі жывыя людзі. Вось, і гэта супер крута. Вось. З Darkest Dungeon таксама выйшаў пераклад, і ён зроблены не машынай, ён зроблены чалавекам. Вось, вельмі крута. 3 разы студу будаваў, хачу пагуляць на рэлізе. Ой, клас. Я таксама вельмі хачу у Hollywood Animal пагуляць. У гэтай гераіні зусім няма харызмы. У цябе ёсць. Ну чаму? Яна файная, яна класная пані. Мне падабаецца. Яна проста дзяўчына і вельмі моцная і класная.
Вось, карацей, пераклады ёсць на беларускую. Яны з'яўляюцца. На Skyrim у нас ёсць пераклад на беларускую, вельмі файны. Вось, мне дуже падабаецца. Карацей, супер, класна, файна. Тітары людзі сруцца пра ўсё. Про ўсё. Ім абы дай пасрацца. Я ўжо стамілася, шчыра кажучы, мне нават з гэтага срача порвало, і я падумала, ўсё, сраку. Я не магу больш ва ўсім гэтым удзельнічаць. На што тут срацца? Як могуць быць пераклады гульняў на беларускую непатрэбнымі? Гэта ж чмурэнна. Нават калі у іх пагуляе там 100 чалавекаў, што не так шмат, але гэта круто. Чаму не? Файна. Ну не, мне яна падабаецца. Ну, гэта справа густу, вядома. Вось. Крацей. Спадзяюся, шмат інфы новая прынесла, што ў нас ёсць пераклады на беларускую, і я кажу, мне здаецца, зараз нейкая хваля пайшла, у тым сэнсе, што стала з'яўляцца больш. Мне здаецца, такога ніколі не было, у тым сэнсе, што іх стала з'яўляцца, ну, некалькі за год, і год не скончыўся, а ў нас ужо ёсць некалькі буйных перакладаў папулярных гульняў. Я люблю Тьютор, я яго не буду выдаляць, я просто, відаць, буду ігнорыць гэта ўсё гаўно. Tak co jsi to ještě chtěla? Počkej, dala si Jindřichovi to pivo? Dala? Tak. No, a co І říká? що казав? Neměl s kým trénovat, tak jsme si trochu zašermovali. Блін. Ty jsi mávala dřevěným mečem? Ну я. Jo. Мені є, до речі, древляний меч. Docela šlo. Možná až moc. Praštila jsem Jindru do ruky, až mu tekla krev. Teda, Terko, kdo by to byl řekl, že jsi taková válečnice? Ну я. Валечніца, гэта... Aspoň ho Валечніца, přijdou гэта... v chutě. Ваяўнічка. No dobře, už ti můžu říct, co jsem chtěla. Co bys řekla na procházku do lesa? Zrovna teď? Chceš se mi snad dvořit ve stínu borovic? Ne, potřebuju nazbírat bylinky do pálenky. Dělám Jindrovu oblíbenou. Гэты Індра. Добре. Co potřebuješ za bylinky? Так, нам трэба траўкі сабраць. Блін, напэўна, мы наступным разам дагуляем. Мне падабаецца, насамрэч. Вельмі чыловая DLC, ходзіш, трындзіш, мне здаецца, вельмі пасуе на мае стрымы. Neboj, ještě se mi nikoho otrávit Плюс мне падабаюцца гульні з дзяўчынамі пратаганісткамі, таму мне класна. Так, яшчэ шмат напісалі, я зараз пераключуся на чат, каб пачытаць. Хадзі сюды. Я перакладаю зараз з думкай, што пераклад не проста ў пустую пройдзе, з часам мадэлі гэтымі дадзенымі можна будзе... Так, я згодная. І нават калі не будзе папулярнасці ў перакладзе, ён ўсё адно будзе карысным. Так. Гэта праўда. Чыловая. Так. І гэта дзякуй вялікі ўвогуле за то, што гэта робіш. Гэта неймаверная справа, вельмі крута. Я лічу, што на гэтай глебе важна працаваць у любым напрамку. Jindrova oblíbená. Aha. No, ráda bych mu ji zítra dala. To jsem si mohla myslet, že půjde zase o Jindru. Vždyť víš, jak to je, Terko. Neboj, taky si jednou někoho najdeš. To se ti snadno řekne, když děláš v hospodě, kde kolem tebe kluci běhají každý den. Já si ve mlejně najdu leda tak pytel mouky. A co třeba Zbyšek? Не, фу, Збіщик, фу, хапфу. Не, тільки не Збіщик. Pravda. Tvůj táta by tě Zbyškovi stejně v životě nedal. Nedávno v hospodě, když už měl trochu na koupínu, vykládal, jak ti sežene toho nejbohatšího ženicha široko daleko. Táto, doufám, že z něj mluvilo jen to pivo. A proč nejdeš na ty bylinky sama? Táta mě samotnou nepustí. Prej tam v lese nedávno viděli vlka. Vlka? Tady? Říká se to. Ale vyprávěl to starý bláha a ten je věčně ožralej. I tak tam ani nechci jít sama, víš? A tvůj brácha by nešel? Adam? Ten by si z vlka nachcal do bod. A navíc se tu někdo musí starat o hospodu. Ale mohl by nám půjčit svůj luk. Dobrý nápad, Terezo. Děkuju.
Jo, takže ty si půjčíš od Adama luk a chceš, abych pak s tebou šla do lesa na růd. No víš, ono to tak snadný nebude. Mě ten luk Adam nepůjčí. Jednou jsem mu přetrhla tětivu. Тут серйозна розмова, але... A já... Тільки перший день йшло, ви там шмат дзьон? Клас! Мені подобається. Можна 30 годин ось гэтага? Файно. S lukem, tak si netroufne. Ой, блін, господарство, треба сапраўды мне будзе скончыць стрим, бо я ўжо так запарылася ў гэтай сукенцы. Вы просто не уяўляеце. У мяне... Мне реально мокрая срака зараз. О, капздец. Ой, ляшечка. Ой, до речі, сапраўды, і ляшки так само. Добре, дапаможам, а чаго не? Мы тут сабраліся, што, просто лясы точыць, дапаможам. Не туды, хі-хі. Спалілася, што ты тут. Всё, Тереза, всё файно. Так, ой, ну куды мы ідзем? Чуть-чуть. Пушчай. Пусти. Ну куды? Я тут такая. Шо, Бланка? Куди ти? Tati, my jdem s Tereskou na bylinky, jo? A. Adame, postarej se zatím o hospodu. No, jasně. Ale koukej se vrátit, než se... Та не потелі яны, я просто сяджу не ў вельмі... не вельмі зручна. Так як я сяджу, не сядзелі жанчыны, напэўна. О. Добраноч, вось. Ватачка, табе слова. Тут мне нагадалі яго, я ганебна ім скарыстаюся. Вілк, гэта воўк. Вілк, гэта воўк. Вельмі проста. Напрыклад, калі ты хочаш сказаць воўчы, кажаш вілчы. Ну, аднойчы прыйдзе, але галоўнае, што не зараз. Крыцей, я вось зараз сиджу просто... Ой. Просто зараз ноч, і яна спякотная, і спякотнай ноччу увогуле, ведаеце, як трэба рабіць? Зараз будзе... Так, хрысціяне сярэднявечныя, калі вы глядзіце гэты стрым, калі ласка, не глядзіце, зараз будзе распуста. Усе астатнія можете заставацца. Бо я ўжо так не магу. Не глядзячы на тое, што я зараз скончу стрыміць, бо я ўжо, правда, я так больш не магу. Я просто вся мокрая. О, так, мы здымаем пас. О, зараз будзе больш файна мне жыць. І мы здымаем... Блін, я забылася, гэта Кіртл? Не. Гэта Котта. Успомнила, гэта Котта. О! Мы здымаем Котту. Все. Все. Стало значно простей. Все, ночка. Блин, трошки рвала. Блин, шкода. Треба будзе зашить. Дзе я бяруся гэта? Вось гэта маці мне шыла, я ёй дапамагала. Всё. О, я не уключила. Блин, я не уключила вентилятор і думаю, чому мне так погано? Зараз ще в окно відкрию. О, просто... Ой. Добре, що жонка не паліць. Так, все. Так, гэта руки на стол. Я зараз у камізе, гэта вельмі не па-хрысціянску. Але руки на стол, каб я іх бачыла. Дзе ваши ручки? Ну, дзе же ваши ручки? О, як файна стала. Жыць стала лепш. У адной камізе сядзець, ну ноч. Боженька нас не закэнселіць, я спадзяюся за гэта. І сярэднявечны боженька.
А. Где Бланка? Бланка. Где ты там? Лепш, каб я їх бачила. Так, а ти хто? Що? Zdravím. Jsem slyšela, že jsi prej docela dobrý střelec. A prej máš i svůj vlastní luk. No, jo, mám luk. No jo. Sám jsem si ho vyrobil. A do stromu vzadu za hospodou se trefím i z 20 kroků. Блін, мені To тут... je vážně О, úžasný. капзец. Nemohla bych si ten luk na chvilku půjčit? Půjčit můj luk? Holce? No, Ну ти сексіст. já ti nevím, Terezo. Ну голка, і що ти там мені? А, поїхали. Adamku, když mi ten luk půjčíš, tak se spolu příště na veselici zatancujeme. Hm? Tak dobře. Блін, ну я не хочу з ним танчить. Але добре, погнали. Tady máš ten luk. A ještě šípy. Vem si to. Děkuju moc krát. Файно. Ми отримали ягоний лук і навіть 20 стрел. Клас. Ця перка нам треба. Чого нам треба? Врачі за отцем, ні. Потки ще з Бланкою у мосту. Споткатися з Бланкою для моста. Ізі. Мені здається, ми робимо поспіхи у розумінні чеської мови. Уже Амаль усе зрозуміла. Насамрэч. Але будемо робити вигляд, що нібито зрозуміло. Ой. Нагадує, видите, Medieval Dynasty, але з сюжетом. Мені подобається. Хедхампер! Добре. Ми вчимо знову слово на чеській. Дай подумаю. Слово на чеській. Якое я ще веду слово на чеській? Зараз. Просто весь мой лексикон, литерально. Угу. Блин. І з Кунешем можна порозмовляти? Ну... О, Войцек. Ти що? Zdravíčko. Здравічко. Треба запомнити Tak jak слово. to jde, Kutno? Блін. Kutno. Já myslel, že takhle mi říkají jen chlapi z dolů. Jo, promiň. Šimek o tobě občas mluví a nějak jsem si na to zvykla. To by to vadí? Ale ne. Toho už se Ne. stejně nezbavím. Pitomec Kutna, který kutal tak moc, až si ukutal 2 prsty. Все, походу у меня скончилися слова. Мне Краш казав, як буде меч по-ческу. Але я не пам'ятаю. Як буде меч по-ческу. Блін. Все, моє... Ні, мені здається, я ще веду як добраноч. Ці ні. Не хочеться, я не упевнена, тому я не буду казати. То, чим я не упевнена, мені складано раїть і казати. Тому, блін, невже я усі слова більше нічого такого не пам'ятаю? Блін. Холера! Холера, Хедхампер, ти мяне подловіў. Я, походзе, сапраўды больш нічога не памятаю. Але можна падумаць.
Дайте яшчэ хвілінку. Ще є класне слово про півас з мьодом. Слово я не пам'ятаю, пам'ятаю, що є півас з мьодом. Мабуть, треба... Добре, знову буде... Буде, карацей, знову читерство. Гэта, напэўна, ну, гэта не назоўнік, гэта, напэўна, тое, што ведаюць знову ўсе, нічога арыгінальнага, карацей, свежы. Калі вы хочаце свежы хлеб, то хлеб свежы гэта чэрствы. Чэрствы, ну, гэта не толькі адносна хлебу, можна казаць. Чэрствы гэта свежы. Всё. Вось табе слова хэтхампер. На чэшскай гэта чэрствы. Гэта свежы. To je hrozný. V těch dolech jsou pořád nějaký zranění. Jak se ti to přesně stalo? Asi jsem nedával pozor. Razili jsme chodbu a prostě jsem se krumpáčem trefil do nohy. Projel mi botou, jak horkej... Єсем гэта як єстем в польській, зрозуміло. Черсти. Дякую, великий мегапозерський. botu na jedné straně vycpávat slámou, jinak pajdám. Все, мушу йти. Мусím Mám ještě nějakou práci. їсти. Dávej na sebe pozor, ano? Блін, ну яны так файна размаўляюць, тому што ў чэшскай у рэальным жыцці, калі яны размаўляюць, яны супер хутка просто такі і ты такі... А що було? Не пам'ятаю. Таму гэта толькі тут у гульні, гэта проста з'яўляецца думка пра тое, што ўсё, чэшская мова, яна ўсё. Я флуент, просто прынамсі C1, а мабыць C2 ўсе. Але гэта ўсё падман. Падман. Бо ты прыязджаеш у Чэхію і... Ой, як прыгожа. Ух. Добра, трэба шукаць гэты масток. Так, сюды нам не трэба, нам нельга. Все, знайшла мосток. О, ти що? Jsem přišel a střechu nad hlavou už nemám. Що ти помираєш з голодухи? А, жебрак. Это жебрак. Ну давай. Ty Už kto? jsem tě ve stanici viděla, ale nikdy jsme spolu nemluvili. Jo, moc lidí se mnou nemluví. Jak to? Proč? Jsem cizinec, nepatřím sem. A lidi se radši starají o vlastní, než o cizáky. Proč žebráš? Přišel jsem o všechno. Měl jsem dům, ženu, děti. Měl jsem krávy a ovce. Ale přišli cizí vojáci a všechno mi to vzali. Zabili, spálili. Jen já se zachránil. O jakých vojácích mluvíš? Nevím, voják jako voják. Utekl jsem do tohohle míru milovního kraje co nejdál. Нешта яго жыццё паматала па ходзе, ведаеце. Něco ti dám. Давайце дамой яму чагосьці. Stačí pár grošů. Каб ён зусім не скапыціўся. Ты... Тады маш, ніц ці не дам. Подманули, подманули, подманули. Добре. Nemáš. Kup si za to alespoň něco k jídlu. Все, дамо яму грошку. Bůh tvý konání vidí a dohlídne na... Мабуть, ён купіць сабе... А, 0,5. Нормес, нормес. Я пайшла адпачываць, дзякую за вечар і зычу добрых вакацый. Дзякую, вялікі малпачка. Я шчыра кажучы, вось праз 5 хвілінак. Я вырашыла вось пагуляць да апоўначы па Беларусі і таксама пойду спаценькі. Дзякуй, дзякуй табе вялікі. І файнай пятнічкі табе таксама і цудоўных выходных. Цягнікі. Блін, як цягнік? Блін, добра. Я не ведаю. Давайте... А, ці мы ўжо гуглілі гэта. Як цягнік. Мне вось цікава. І тое, што я ўпэўненая, што я бачыла гэтае слова. Я запытвалася ў крашы.
Тягнік. Тягнік. Чеська. Влак. Сапраўды влак. Блін. Добре, значить, це я не пам'ятаю гэтае слово. Там нешта іншае было. Мабыць, то вагон быў. Там вагон гэта поцяг, напэўна, а влак гэта цягнік, ну, кшталту лакаматыў. Ці цалкам. Карацей, влак. Сапраўды, дзякуй вялікі. Для мяне, канечне, чэшская гучыць дзіўна, нібыта схожа на польскую, але такая не схожа адначасна. Вітанкі, Дон Дабідон, так, у гэтым сэнс. Поцяг, так, але там нешта падобнае было, просто разумееце, там нешта падобнае было, мне здаецца. А мабыць, я просто ўсё пераблытала. Влак. Дзякуй, вялікі мегапазешкі. Значыць, вось як гэта паехаў влак. О, глядзіце, якая хатка. Нам туды нельга, 100%. Тут ежа бясплатная. Нам трэба. Упсі. Блін, я спадзяюся, што гэта не валацухі хата, тогда і будзе вельмі няёмка. Напэўна, не трэба было нічога браць, але я ўжо ўзяла. Так, калі я памятаю краш, то... Карацей, калі крашу раней польскую, ён казаў, што гэта паябаная чэшская. А калі я чула чэшскую, то мне падавалася, што гэта паябаная польская. Ну, вядома, мы разумеем, што гэта розныя мовы, але сапраўды такое адчуванне, што гэта вельмі дзіўнае. Для мяне чэшская вельмі дзіўная. Польская была па-першасці. Цяпер я праз тое, што больш яе разумею трошкі, яна мне падаецца менш дзіўнай. Ой, глядзіце, якая івушка. Глядзіце, якая прыгажунечка. О, блін, слухайце, прабачце, я не магу не заглядзецца. Гэта выглядае, вось гэты масток, гэтая рачулка, гэтая івушка, гэта вось выглядае так па-хатняму. Просто паштоўка. Вы просто паглядзіце на гэта. Літаральна, ну паштовачка. Ух, як прыгожа. Яшчэ вось бачыце гэтыя парасткі. Ух. Рамончкі гэтыя. Ой, блін. Я напэўна, бабуля гэтая гучу, якая побачыла такая прырода. Люблю прырода. Ці школьнік, які напісаў 5 дыктовак за дзень, такі прырода. Люблю прыроду. Добра, напэўна, вось гэтым мы з вами зоймемся на наступным стрыме, там з лукам, усім астатнім. Ось, ух, дзякуй вялікі за гэты стрым. Блін, было супер кайфова, шчыра кажучы, мне вельмі дужа спадабалася. Вельмі класна атрымалася, вельмі цудоўна пасядзелі. Я вельмі здзіўленая, што такі актыў з'явіўся асабліва ў тик-току, і людзі прыходзілі... О, вадзічка, дзякуй вялікі, Хедхампер, за вадзічку. Каб мне... Я яшчэ больш хацела ў прыбіральню зараз пабегчы пасля стрыма. І дзякуй вялікі, Будзьма. Яны самі кажуць, што адна гучыць... Так. Вось. Карацей, дзякуем вялікі ўсім, хто завітаў. Мне вельмі прыемна, што так шмат людзей актыўных. Знову кажу, што зараз плот-твіст, таму што я сыходжу на вакацыі. Мяне не будзе 2 ці 3 тыдні, адпачываць буду. Вось, але я да вас вярнуся. Вось, магчыма, яшчэ трошкі пагуляем у Kingdom Come Deliverance. Дакладна вернемся да праходжання серыі Life is Strange. Вось, допройдзем Life is Strange Before the Storm, бонусны эпізод і 3-й эпізод, і будзем з вамі ў файным бавіць час. Калі я праз тыдзень прыйду на стрым, ганіце мяне, бярыце, інструкцыя, бярыце ссаны анучы і ганіце мяне са стрыма, таму што я сабе абяцала адпачываць, вось вы сведкі. Я не стрымлю. Гуляць дыснеўскую гульню я буду, але па-за стрымом. Магчыма, зараз трэба там
пофарміць трошки. Але гэта я па-за стрымоў. Я не буду стрыміць, я сабе абяцала, я адпачываю, нічога не раблю. Вось, будзе, магчыма, і дыснеўская гульня, добра. Будзем глядзець на тое, як у нас будзе час. На што у нас будзе час. Карацей, всё. Кажу, убачыце мяне, калі я стрымлю, нават калі я шмат буду посціць у твітары, а-та-та, нельга. Ганіце з анучамі. У Беларусі пятніца. Я гэта... Блін, я не магу паўтарыць гэты голас, як нарада. У Беларусі пятніца. Вось. Таму ганіце мяне, каб я адпачывала, і калі я не адпачну, не будзе файных стрымоў. А мы хочам файныя стрымы. Я дакладна хачу файныя стрымы. І сілы на гэта, моц і ўсё астатняе. Вось. Дзякуй усім яшчэ раз за тое, што завіталі. Было супер крута. Спадзяюся, і будзе гэтаксама крута далей. А цяпер давайце завітаем, хто у нас сёння стрыміць зараз у гэты час, акрамя Шаграэляму. Так, у нас толькі Шаграэль. Добра. Тады завітаем гаспадара Шаграэля, які зараз гуляе ў Little Company. Перадавайце прывітанне спадару Шаграэлю і заскоквайце зараз у скрыначку. Так, тыя, хто на твічы, тыя, хто ў тиктоку, вам просто дабранач, салодзенькіх сненняў. Сустрэнемся праз 23 тыдні з вами і файна адпачніце у гэты час. І тыя, хто на твічы, заскоквайце зараз у скрыначку гаспадара Шаграэля, кацяняткі. І дабранач. Сустрэнемся пасля адпачынку.